Добрый дзень, добрай раніцы. Я сумняваюся, у кагосьці вельмі раніца, таму што нават у мяне 10 ужо. Але віншую ўсіх з панядзелкам, з пачаткам працоўнага тыдня. Мы сёння будзем праходзіць Blueprints, і Blueprints мы праходзім ужо пэўны час. Мне падаецца, я не ведаю дакладна, колькі як доўга цягнецца гульня. Мне падаецца, мы дзесьці у другой палове гульні. Я спадзяюся хаця бы на гэта. І я вельмі жадаю яе ўжо скончыць. Яна мне падабаецца, але ў той жа момант я жадаў бы, мне было бы добра, калі б яна скончылася, ну там, у нейкую разумную колькасць часу, таму што калі яна такая ж па памерах, як мы прарабілі ўжо шлях дагэтуль, будзе трохі, ну, трохі ўжо падзадзяўбе, але мне вельмі цікава і мне ўсё яшчэ хочацца, я вельмі жадаю скончыць гульню, і там я жадаю, каб яна скончылася, і ў той жа момант я жадаю яе прайсці да канца. Я не жадаю яе кідаць, я жадаю пабачыць канец ужо і пабачыць 46-й пакой, які мы ўвесь гэты час шукаем. Вось. Я разумею, што у мяне ёсць некалькі умоў, як гэта зрабіць, як хаця бы прасунуцца далей. На жаль, я пакуль мне не выпадае і не шанцуе з тым, што мне патрэбна. Вось, хоць я і падвышаю свае шансы, як магу на гэтую сітуацыю. Ну, карацей, вы зараз усё пабачыце. Сёння будзе доўга стрым, мы будзем праходзіць даволі доўга. То бок я буду гуляць да таго моманту з-за таго, што мне выходны. Я ў прынцыпе магу сабе дазволіць вельмі доўгі стрым. І можа з пэўнымі перапынкамі, там можа на 10-15 хвілін у пэўныя моманты. Але можна дазволіць сабе амаль увесь дзень. Ёсць верагоднасць, што я проста зламаюся і стамлюся. Пакуль не пройдзем, пакуль не пройдзем, я не ведаю, наколькі яшчэ шмат. Можа быць, там больш, чым разумная колькасць нейкая, можа быць яшчэ некалькі слаёў пазлаў, і можа быць нешта вельмі складанае. Вітаю, Рведак. Вось, так што спрабуем. У нас 42-й дзень у Blueprints. Мы будзем праходзіць як мага далей, як мага больш. Паспрабуем закрыць, скажем так, гульню. Вось, мэтанакіравана. У нас ёсць некалькі пазлаў, якія у нас актуальныя, і ўсе яны залежаць ад таго, як мне пашанцуе зараз. Вось, паспрабую праводзіць як бы забегі у нас для тых, хто не знаём з гульнёй. Гэта рагалік, і пры гэтым гэта пазл з пазламі у пазлах і пазламі на версіі яшчэ вельмі шмат розных пазлаў, і у нас ёсць па тыпу, ну, я не ведаю, у мяне атрымліваецца 3 асноўныя пазлы. Гэта пад маёнткам знаходзяцца шахі, якія можна расставіць, калі мы атрымаем правільныя пакоі маёнтку. У нас ёсць нейкая надпіс, нейкая надпіс знаходзіцца ў маёнтку. Маёнтак сам прадстаўляе сабой надпіс. Мы яе можам ужо прачытаць, але яна амаль не мае ніякага сэнса. У нас ёсць сейфы, ад якіх няма ключэй, няма кодаў, ніводнага увогуле. І я не разумею, чаму так. А нам патрэбна, як я разумею, нам патрэбна адчыніць... Пачакайце, мы адчынілі адзін сейф за ўвесь час, і ён у бункеры. У нас, калі прадказанне не глусіць, у нас яшчэ 6 такіх сейфаў. Вітаю, Арэгана. Вось, у нас 6 яшчэ сейфаў, якія патрэбна, хутчэй за ўсё, для праходжання адчыніць. У нас ёсць праход знізу пад маёнткам, у падвале ёсць праход, дзеля якога нам патрэбна, каб тут нам выпала сярод гэтых 3, нам выпала грабніца. Вось, склеп. На жаль, ён не выпаў, таму мы ідзем з тым, што ёсць. Давайте возьмем мы з гэтым. Металлодэтэктар или рыдлёўку. У прынцыпе, няблага для старта. Вельмі няблага. Але гэта спрашчае забег, пры гэтым нічога не даючы нам на потым. Вось. Ну ладно. У нас ёсць яшчэ молат, якім можна разбіць сценку у гэтым самым у парнічку. Мы можам парнічок сабе адчыніць, паспрабаваць. Давайте. Пойдзем управо, паспрабуем. Так, брейкер нам патрэбны. Не, давайте крокі возьмем зараз. Я буду трохі паскарацца, то бок, некаторыя штукі... Зараз мы не атрымалі патрэбнага нам склепа. Можна было бы зараз проста грындзіць склеп, пакуль мы яго не атрымаем. Вось, і проста не атрымаем патрэбную нам сітуацыю. Царква. Блін, нічога з гэтага добра не ідзе нам. Нічога не падходзіць нармальна. Царква плюс-мінус нармальна, але я і не жадаю браць гэта згубленыя грошы пакуль што. Давайте дворык, можа нам пашанцуе далей. Таму што ў дворыку мы можам пакапацца яшчэ ў зямле.
Вось, спрабуем, зараз я буду выстаўляць пакоі. Мне патрэбна, вітаю, Метэйгорый. Мне патрэбна глобальна, у гэтым забеге, вось у бягучым, які мы зараз запусцілі, мы ўжо не можам адчыніць праход унізе ў склепе, потому што склеп нам не выпаў, ён даволі рэдкі пакой, і гэта нармальна. Што мы можам зараз у гэтым забеге зрабіць? Гэта паспрабаваць сабраць запальнічку, карацей, там па тыпу як лазер такі невялічкі, дзеля таго, каб потым адчыніць праходы ў склепе і схаваць іх у, як ён называецца ж слова, і схаваць яго у шафе, ну, гардеробе. Гэта наш, у прынцыпе, адзіны варыянт, што мы можам нармальна зрабіць. Яшчэ мы можам паспрабаваць зрабіць... яшчэ адна штука, якую мы можам зрабіць у гэтым забеге, гэта спалучыць бойлер і помпу і высмактаць усю ваду у гэтым самым у падзямеллі, карацей, мясцовым гэтым. Так, эксперыменты ў доме. Давайте эксперыменты запусцім. Дарэчы, я мог не браць. Не, я мог запусціць эксперымент нават без гэтага. У мяне тут 2 пакоі з тэрміналамі. Ну ладно. Эксперымент. Любы перманентны эфект. Так, атрымай одну зорку. Альбо атрымай 3 золота за кожны чырвоны пакой. Не, давайте атрымай одну зорку за калі мы выкапваем рознае смецце. Няхай будзе такое паляпшэнне. Зоркі перманентны апгрейд, так што будзе карысна. Просто працягваем. Я не буду вельмі уважліва аглядаць зараз пакоі, ты, якія я ўжо ведаю. Ну, я буду прабягацца, дзякуючы металодэтэктару, я хутчэй за ўсё самае карыснае з пакою забяру. Але там як трапіць. Трэба вярнуцца і адчыніць яшчэ левую частку маёнтка. Тут пакуль лепей не кранаць. Я шукаю зараз грінхаус, домік, парнічок. Каб у гэтым парнічку потым скарыстацца... Так, у нас склад, 2 склада і калідор. Калідор яшчэ спатрэбіцца, я калідор не буду выкарыстоўваць. 2 прадметы альбо гарантаваны ключ тут будзе. Давайте вось гэты. Вось гэтую шафу. Тут ключик усё роўна трапіўся. Ну, не тое ж, каб я жадаў. Я думаў, што спецыяльны прадмет трапіць. Воркшоп нам спатрэбіцца. Даем адразу яго. В воркшопе можа быць яшчэ вось прадмет выпасці. Гэта цудоўна. І мы якраз таки можам зрабіць металодэтэктар, аб'яднаць, напрыклад, з гэтым самым, з павелічальным шклом, і тады мы можам атрымаць сабе якраз таки запальнічку, якую я жадаў. На жаль, нам яна патрэбна будзе, гэта запальнічка, потым, не ў гэтым забеге, таму мы, можа, захаваем яе на потым. Так, у нас тупікі ў любым выпадку будуць. Ну, вось гэта паў-тупік, класны пакой. Не, давайте вось гэта, налево. Што у нас? Бяром. Звычайнага шкла я тут не бачу ў гэтым пакою. Так, нічога такога няма. Белая скрыня кажуць праўду. Белая скрыня кажа, што 2 іншыя скрыні кажуць хлусню, то бок гэта ўжо не мае сэнсу. То бок, ну, яна можа бы казаць праўду, але гэта тады хлусіць. Гэта ў любым выпадку хлусіць. 2 іншыя скрыні пустыя. Хутчэй за ўсё хлусіць абедзве гэтыя, і гэта чорная кажа праўду. Это найбольшая верагоднасць. Як і думаў. Бойлерная. Бойлерная нам можа быць карысна. У залежнасці ад таго, ці атрымаецца нам правесці электрычнасць. Так. А чаму? Ага, яна адчынілася тут. Запускаем бойлерную. Оп. А чаму не актывавалася? Што за халера? Ёсць, паехала. Адчынім яшчэ дзверы. Усё фігня. Давайте Dark Room. Это адзіны шанец нам нармальна прасунуцца наперад. Ён, на жаль, выключыцца зараз. Вось мы халера тут не побачым. І наугад просто выцягваем якую-небудзь. Лавільня, больш чырвоных пакояў. Ну, гэта не вельмі ідэальна. Зато і ёсць плюсы. Ёсць невялічкі плюс ад пэўнай сітуацыі. Тое, што мы можам электрычнасць сюды правесці. Бяром.
і праводзім электрычнасць управа. Яна пайшла. Яна праходзіць скрозь увесь гэты пакой і трапляе сюды. І ён нам зробіць, гэтае плавільня нам зробіць ключ. На жаль, гэта звычайны ключ. Я бы чакаў чагосьці больш крутога ад плавільні. Альбо, можа быць, мы можам нейкім чынам паўплываць на гэтую плавільню і зрабіць іншы ключ. Ну ладно. Так. Што яшчэ мы можам? Я прапаную зараз сысці адсюль. Нам ад бойлернай патрэбна, вельмі патрэбна правесці электрычнасць да гэтага самага. Як ён? Ад бойлернай паспрабуем правесці электрычнасць да помпы, а да помпу мы можам атрымаць толькі ў выпадку, калі мы ўжо атрымалі басейн дагэтуль, то бок перад гэтым. То ускладняе задачу. Зараз з гэтага пакою Грінхаус. Гэта будзе тады тупік у нас. Але Грінхаус, калі я жадаю молотам адчыніць дзверы ў ім, то, ну, сцяну ім, то мне патрэбна ўсё ж такі яго атрымаць сабе. Я зараз, хутчэй за ўсё, будзе забег, у якім я нічога не атрымаю. Ну, па выніку. Вось, але зноў жа спрабуем. Таму што мне не той, каб мне вельмі на шансы зараз. Гэта я скажу мінус трохі. Ну, не той, каб вялікі мінус гульне, той, як зроблены пазл, гэта ачмурэнейшы. Але зараз я як бы ведаю пэўныя штукі, каб прасунуцца наперад. Ну, ёсць пазлы, якія я ўсё яшчэ не ведаю, не разабраўся, вось музыкальны пазл, напрыклад. О, лейка. Цудоўна. Так, першы раз, калі вы ўваходзіце, можна яшчэ атрымаць сабе. О, пачакай-ка, рычаг можна адрэмантаваць. Я магу яго сюды ўставіць. Я гэтага рабіць не буду, нам не патрэбна адчыняць гэты самы пакой. Античембер. Ідзем. Лейку. Оп. Атрымалі гема сабе, так? Цудоўна. Вітаю, Яск Бласк. У нас сёння будзе доўга стрым. Мы паспрабуем як мага больш прайсці блюпрынца. Калі пашчасціць, можа поўнасцю пройдзем. Але я не ўпэўнены. Я не ўпэўнены дакладна, колькі гэта яшчэ па часу будзе. Бо, у прынцыпе, я так не вельмі абмежаваны, я магу проста стаміцца. І тут я ўжо нічога не зраблю. Бяром архівы дзеля таго, каб працягнуць электрычнасць. Нам патрэбна электрычнасць далей цягнуць. Так, это нас не вельмі цікавіць. У левы, давайте наперад паспрабуем прасунуцца. Басейн. Вось гэты. Будем браць толькі чырвоныя пакоі. Хоць яны дрэнна на нас адгукаюцца, таму што я хутчэй за ўсё за гэтага правалю зараз забег. Але мы эксперыментуем. Электрычнасць, дарэчы, павінна... Можа вярнуцца зараз у бойлерную? Давайте зараз у бойлерную вернемся, пераключым электрычнасць, каб яна ўлева шла. Пакуль у нас крокі яшчэ засталіся хоць якія. Бо іх ужо 16. А мы толькі палову дома адчынілі. Ёсць. Пойдзе ўлева. І тут ужо будзе электрычнасць увесь час. Тут у нас у некалькі праходаў. Царква. Ну, давайте возьмем царкву. Толькі ў царкве, наколькі памятаю, электрычнасць не вядзе. Так, электрычнасць не вядзе ў царкве. Ідзем далей. Толькі не кажыце мне, што зараз будзе ключ. Так, гімназіум. Зноў крокі. Але павінна быць электрычнасць. Не, у яго няма электрычнасці. Гэта правал. Добра, ідзем далей сюды. Гэта хутчэй за ўсё проста запораты забег будзе. Таму што я зараз не вельмі кудысьці прасунуся. Гараж. А ў гаражы ёсць хоць нейкая электрычнасць, не? Ёсць электрычнасць, дарэчы. І электрычнасць працуе сама, нават мне няма неабходнасці. Куды ты вядзеш? Ага, зразумеў. Гараж можна адчыняць двумя шляхамі. Дагэтуль я ведаў толькі пра тое, каб у пакоі з коркамі гэтымі выставіць і ўключыць электрычнасць у гаражы. Але вось альтэрнатыўны шлях гэта ўзяць ды і правесці электрычнасць у сам гараж. І тады аўтаматычна адчыняецца дзверы гэтыя, уваход. Ну добра, ну добра. Трошкі карыснай інфармацыі, якая насамрэч глобальна не тое, каб суперкарысна. Я за пару... у меня есть ключы. Давайте апошнія тут
літаральна апошнія крокі засталіся. Забег на гэтым скончыцца. Вітаю, Нан Рэвенс. Арыгана, то бок дагэтуль там не было электрычнасці, ўсё працавала на энергіі кола, а якой круціць Фауст. Не зусім. Яно ж па тыпу... Блін, ну карцей, складана патлумачыць. О, трохі ежы. І леечка. Яно як працуе? Можна у доме і так ёсць электрычнасць, але гэты бойлер дае дадатковую электрычнасць у асабістыя пакоі. Я магу рабіць ланцужкі з гэтых пакояў. Я эксперыментую з рознымі пакоямі і на жаль, большасць пакояў насамрэч не мае пераходу далей. А мне патрэбна зрабіць вельмі дзіўную камбінацыю. Мне патрэбна па маёнтку знайсці басейн, таму што басейн адчыняе, дадае ў драфт нам сярод пакояў, дадае помпу, якую можна пераліваць ваду. І мне патрэбна ад бойлернай, вось ад гэтай, які сродак электрычнасці, правесці электрычнасць да гэтай помпы. Звычайна бойлер з'яўляецца ў першай палове. Ён даволі... Ну, зараз я зрабіў так, каб ён актыўна ў мяне з'яўляўся. Шчыра, можа быць, трэба было яго проста не браць і забіць, і трохі пазней яго забраць. І карыстацца тым, што ёсць. І ў выніку можна дацягнуць да больш позніх этапаў, калі ў нас ужо ёсць басейн, і паставіць бойлер літаральна каля вось помпы дзесьці паблізу. Не ведаю, нешта такое прыдумаць. На жаль, гэты забег прокляты ўжо. У нас 7 крокаў, і мы не той, каб шмат чаго зробім. Nine Ravens, які сэнс праходзіць гульні? Яны ж тады скончваюцца, і трэба нанова пачынаць. Ну, у мяне ёсць яшчэ... Наконт наступнай гульні у мяне планы трохі разбегаюцца. О, давайте крокі сабе атрымаем. Зараз мы трохі вернем сабе крокі. У нас павінна быць плюс 5 і плюс 5, то бок 10 крокаў. І плюс бананчыкі нам трапілі. Дарэчы, вітаю, Фауст. Знаёмцеся, хто не знаём з Фаустам, вось Фауст, ён тут галоўную маёнтку. Наконт праходжання я жадаю, у мяне трохі... Я не паспяваю праходзіць гульні. Яны выходзяць крутыя гульні, выходзяць значна хутчэй, чым я паспяваю іх праходзіць. Значна хутчэй. І я разумею, адкуль мяне... Нават не гледзячы, я думаў, калі ў мяне з'явяцца стрымы, і ў мяне будзе заўсёды па тыпу 2-3 гадзіны для праходжання, і ну, па тыпу гулін, і тады я буду прасоўвацца, хоць свой лонгліст закрываць пакраху. Гэта апынулася няпраўдай, гэта так не працуе. Гульні выходзяць усё яшчэ хутчэй, чым тыя гульні, які мяне цікавяць, выходзяць хутчэй, чым я магу ў іх пагуляць. Вось. Блін, не гледзячы на 15 крокаў, у нас амаль няма куды ісці. Давайте, можа быць, паспрабую вось так. Яшчэ. Сакрэтны праход, давайте яго. Блакітны пакой я не магу. Мне бы... Gold Sync, давайте паспрабуем Gold Sync. Куды-небудзь нашых грошай выкарыстаць. Адмыццё, ключы. Вось гэта сакрэтны план, давайте паспрабуем. Ага. Добра. І кошты тут занадта дарагія. Мастер-ключ. Што-то такое? Я ўпершыню так і бачу. Адчыняе усе звычайныя дзверы. Добра. Гемы не патрэбна плаціць? Ну, такое, карацей. У меня столькі грошай няма на гэта ўсё. Так, вялікая заля. Ну, гэта ўсё фігня, насамрэч. Тым больш, што ключэй у мяне няма. Давайте вось гэту дзіўны пакой, нейкі невядомы. О, крама. Што ў краме? Можна набыць сабе гемы, можна набыць сабе ключ. 2, насамрэч, толькі ключа. Давайте адзін набуду. Астатнія пакіну. І вось толькі зараз ёсць басейн, які нам быў патрэбны вось там раней. Ну, карацей, гэты забег нікуды не прывёў, на жаль. Так, яшчэ. А, вось ключ. Акварыум. Давайте акварыум возьмем. Там яшчэ разгалініванне. Можа быць, мы нешта знойдзем, я не ведаю, здагадаемся. Яшчэ што-небудзь. Заўсёды ёсць верагоднасць, што мы штосьці знойдзем, чаго не бачылі. Механарыум. Ён мае адну дзверь за кожны механічны пакой у вашым маёнтку. У нас упершыню выпадае механарыум. Ага, вось, то бок і гэтага няма. І ў яго ёсць, рэальна ён можа мець да... Раз, два,
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 дзвярэй. Можа механарыум мы атрымалі пад маёнткам. Можа гэта вельмі нейкі асабісты пакой такі? Так. Давайте брейкер. Я ў ім включу святло ў даркруме, у гаражы і адключу карткавую сістэму. Калі мы вернемся да карткі, то я у гэтай самай security, можа быць, адключу. Малаверагодна, што мы так далёка зойдзем, але можа я ў security адключу тады карткавую сістэму. Ну, пераключу яе ў іншы рэжым. Так, рычаг, добра. То бок механарыум, можа механарыум гэта самы просты спосаб адчыняць вось гэты пакой? Ну, антычэмбер. А, тут хутчэй за ўсё рычага не будзе, тут ключик ёсць толькі. Срэбраны ключ, гэта пакой з вялікай колькасцю дзвярэй. Ну ладно. Механарыум не блага. В прынцыпе, не блага. 3 гема у нас няма, тут ёсць толькі на 1 гем. Давайте за 1 гем возьмем, гэты пакой невядома. Ежа ў краме яшчэ ёсць. А, дарэчы, так. Не падумаў нешта. Так, гэта невядома, я зараз разумею, што гэта спецыяльны ключ срэбраны. Просто так яго прадзяўбем. Нам нічога з гэтага не патрэбна, давайте зархіваваны. Фігня, я нават заходзіць не буду. Я не вельмі разлічваю на гэты пакой, забег гэты увогуле, ён не ўдала, ўсё не тое, што мне патрэбна. Так. Давайте зэканомім гемы зараз. Распаўсюдзіць гемы па ўсіх іншых зеленых пакоях. У нас іх не так шмат. Акварыум ёсць. Ну давайте вось гэта возьмем, насамрэч. Няхай будуць гемы яшчэ. Вітаю, мега па-азерскі. Можна будзе на кухню зайсці? Хачу адну рэч спраўдзіць. Кухні у нас няма, на жаль. Ну, зараз яна не адсутнічае, карацей. О, батарэйка. Вельмі няблага. На жаль, у нас ёсць майстэрня, так? Можа быць, батарэйку можна кудысьці праткнуць, паглядзець, што атрымаецца. Так, гэта зачынена і няма ключа. Ну, добра. Так, ключ сюды не распаўсюдзіўся. Халера. З басейна мы можам куды-небудзь выйсці? Не халера, тут толькі тупік мы сабе зробім. У любым выпадку, таму адчыняю гэта і пакідаю як ёсць. Давайте крокі сабе набудзем. Бананы. На ўсё насамрэч, таму што калі мы жадаем хоць штосьці яшчэ парабіць сёння, нам патрэбна крокі. Мы можам зайсці ў пакой. Не, уже ўсё. Мы уже ўсё тут заблакавалі. Няма выхаду. Ну гэта канец тады. Давайте зайдзем у воркшоп, паглядзім, што мы можам зрабіць з воркшопам. Найлепшае, што мы можам зрабіць. Опа. Металлдэтэктар спрацаваў. Ну і ладно, калі раз'ем, насамрэч, не вельмі важна. Бо я нам толькі металлдэтэктар знойдзе. Што? Нешта спрацавала? Падалося? Ну ладно. Тут, дарэчы, унізе бывае час часу месца для такого, каб раскапаць. Ну, не ў гэты раз. Як-небудзь сёння. Добра, добра. Я магу, на жаль, забыцца трохі і... О, давайте завітаем у Даркрум. У Даркруме не той, каб часта... Блин, трэба ўключыць электрычнасць. У Даркруме даволі рэдка ў мяне была электрычнасць. У большасці выпадкаў ніколі не была электрычнасць. Давайте паглядзім, куды яна ідзе. Тут ёсць нейкая асаблівая нейкая прылада, у якую утыркалася бы... Не, Даркрум проста праводзіць электрычнасць, у ім няма нейкай штукі такой. Ну ладно, пофиг. Ну, пофиг. Ну, уже нам толькі воркшоп правяраем, і што я магу зрабіць з тым, што ёсць? Не? З батарэйкай. З рычагом можна нешта зрабіць, і рыдлёўкай. Джекхэмер. Давайте збяром. Мы не ведаем, што гэта такое, паглядзім. Новы прадмет.
На жаль, мы его на наступный забег не захаваем. Что-то такое. Больш эффективна, чым рыдлёўка для раскапывания. Капае глыбей і знаходзіць лепей прадметы. Ну, я так разумею, гэта не тое, каб круто у нашым выпадку, дык увогуле, ну, канкрэтна зараз, таму што я ўсё раскапаў, што ёсць. Ёсць одно место, дзе мы можам паэксперыментаваць з гэтым. Адное адзінае. Гэта Foundation, да якога мы у 5-6 крокаў дабяромся. І там ёсць трохі месца, зямля, якую можам падраскапаць. Монеточки. Вось. Хоць паэксперыментуем. Мы ўпершыню яе зрабілі. Знайшоў 3 ключы. 3 старых ключы. У прынцыпе, неблагі прадмет, ведаеце? 3 старых ключы яшчэ раз. І гем. У прынцыпе, гэта моцная штука. У асабістасці і срэбраны ключ, і асабістыя прадмет таксама. Гэта моцная штука. На жаль, яна толькі для прыапшэння забега. То бок яна... Грошы забраць? У сэнсе, якія грошы? Нам няма сэнсу зараз грошы нейкія забіраць. Гэта канец забега. Ну, мы як бы ўсё, мы зламаліся тут. Можна яшчэ... у нас 8 ключыкаў, дарэчы. Можна вось тут паадчыняць рознага. Можа быць, мы нешта знойдзем. Сомневаюся, але чому бы не, правильно? Нам нават няма куди так еще карыстаць. Ну так, асабліва няма куди. Нататка. Кіркдарен гэта псевдонім. Гэта мы ведаем, што гэта праўда. Таму што зялёныя хлусяць толькі ў адным пакоі. А гэта значыць, што гэта праўда. І Кіркдарен гэта псевдонім. Абутак, цудоўна. Які нам не патрэбны ўжо. У нас 3 крокі засталося, нас гэта не выратуе. Ну і тым больш няма куды ісці проста. Емы. Ну я проста больш хутчэй гляджу, што можа ў шафу гэтых трапіць потым. Таму што іх яны даволі розныя. О! Ну гэта мы ведаем, гэта адказ на пазл. Няма нічога. Опа. Блин. Ну вось літаральна. Ключ ад 149 ячейкі у сейфе. Ну, на жаль, у нас няма сейфа і якая нам розніца, правильно зараз? Таму кожны раз я знаходжу гэтыя ключы, я знайшоў гэтых ключэй уже даволі шмат. Я сейфаў столькі не знаходжу. І кожны раз, калі я знаходжу сейф, у мяне няма ключа. Халера. Там перманентныя анлокі ляжаць, па тыпу, і звычайна вельмі цікавыя адказы на некаторыя пытанні. Ну ладно, конец дня. Пачынаем наступны. Будем даволі грындзіць зараз, таму што у мяне ёсць пазлы, для якіх у мяне няма ключэй. Вось. У мяне ёсць шмат пазлаў, для якіх у мяне няма ключэй. Напрыклад, музыкальны пазл. У мяне ёсць ноты, я не разумею, як іх разгадваць. І я шчыра, я не вельмі майстар па музыкальных пазлах, это моя слабая кропка, я не вельмі іх разумею ніяк. Можа, там і не ў музыцы справа, але я спадзяюся, што гульня мне проста падкажа на гэта. Нам патрэбна камбінацыя 2 рэчаў, каб супала для нашага забега. Мы забіраем зараз грошы і убегаем адразу на вуліцу. Нам патрэбна падзямелля, нам патрэбны склеп, у якім мы можам, і нам патрэбна, каб у гэтым жа забеге у нас была штука, якая можа запальваць свечкі. Гэта вельмі штука, гэта адчыніць нам 2 праходы пад зямлёю ў гэтым склепе, і гэта хутчэй ўсё будзе перманентны анлок. Вось яна, нам выпала. Нарэшце. На жаль, нам няма чаго там рабіць. Ну, то бок зараз там няма чаго рабіць. Нам патрэбна адчыніць гэтае самае. Нам патрэбна атрымаць зараз воркшоп. Без воркшопа нічога не працуе. Нам патрэбна атрымаць павелічальнае шкло і, па-мойму, металладэтэктар, калі я правильно памятаю. Дарэчы, неблага было бы рэцэпты запісаць сабе. Воркшоп нам пашчасціла, адразу выпаў. Мы шчаслівыя зараз проста кабзда. Батарэйка не блага, але яна не абавязковая. Для таго, што мы робім, батарэйка не абавязковая зусім.
І нам зараз пакуль няма з чым яе сумяшчаць. Зараз усё залежыць ад таго, што нам трапіць у камісарыят абавязкова, таму што гэтыя прадметы могуць быць у камісарыяце. Павелічальнае шкло нам шасціць проста кабзда. Павелічальнае шкло ёсць. Зараз для ўсёй камбінацыі нам засталося толькі адно. Нам засталося альбо металладэтэктар, або нешта такое. Давайте я зараз загуглю гэты рэцэпт. Я як бы яго ведаю, але я не ўпэўнены. Так, я зараз скарыстаюся інтэрнэтам, каб я не схлусіў сам сабе, таму што гэта мы вельмі блізкія. Burning Glass. Павелічальнае шкло і металладэтэктар. Так, я правильно запомнил. Трэ ў першы Silent Hill павучыцца вырашаць музыкальныя пазлы. А ё-моё, у першым Silent Hill былі музыкальныя пазлы. Я не праходзіў першы Silent Hill. Шчыра, вось глядзіце, у мяне гісторыя з Silent Hill'ом і увогуле з хоррарамі, у мяне хапае заўсёды гісторыі пра гэта. Першы Silent Hill я гуляў пасля трэцяга Silent Hill'а, чацвёртага Silent Hill'а, пятага Silent Hill'а, Даунпура, што ў нас там яшчэ выходзіла. Карацей, я прайшоў даволі шмат Silent Hill'аў, так? Розных Resident Evil'аў. І яшчэ, ну там, розныя хорары, дарэчы, ну, па тыпу, розныя гуляў. Вось, першы Silent Hill, калі вы ведаеце, гэта гульня на PlayStation 1. Яна, як бы, ну, максімальна, так, бойлерная занадта рана. Мы не будем пакуль бойлерную браць, мы возьмем вось этот калідор, каб адхіліцца ў бок. Мы возьмем, зараз, давайте скончу думку пра Silent Hill. Дык вось, Silent Hill'ом. І я запускаю першы Silent Hill. Гульня на першую PlayStation. Прамалёўка амаль ніякая. Але як жа там камеры пастаўленыя? Як жа там нагнетаюць атмасферу? Я не ведаю, я не вытрымаў гуляць у першы Silent Hill, мне было жудасна. На мяне нападаюць трохпалігонныя, сабакі гэтыя квадратныя. Але жудасна, яно так файна зроблена. Першы Silent Hill аж мурэнна зроблены. І пужаць вас будуць файна, скажем так. Гэта добра зроблены, вельмі добра зроблены хорар. Вось, таму што вас не пужаюць па тыпу проста скрымерамі ў твар. Не, вам нагнетаюць атмасферу так, што вы такія, можа нахрен не трэба мне гэтага, а? Так, кухня, ты жадаў кухню праверыць мегапазерскі, так? Вось яна кухня, мы тут. Што мы жадаем праверыць? Мегапазерскі, калі у цябе было жаданне нешта праверыць і ўпэўніцца ў чымсьці, то калі ласка, бо я тут нічога цікавага не бачу. Я, можа, неуважліва гляджу? Дарэчы, тут кот ёсць. Альбо сабака. Я не ўпэўнены, дарэчы. У маёнтку. Ну, сабакі мы дакладна ведаем, што ёсць. А каты мы не бачылі. Што у нас ёсць? Таматны суп за чырвоныя пакоі, сэндвіч і банан. Ну, ў прынцыпе, няблага, але мы прытрымаем пакуль грошкі. Пазерскі, калі ты будзеш тут паблізу, то кажы, калі ласка, мы... Рэцэпт котлетак. Вось, дарэчы, каб вы разумелі, так, у мяне кухня маленькая. У мяне, каб здае, якая маленькая кухня, гэта проста гіганцкі пакой. Кватэра моя змесціцца, ну, палова кватэры, як мінімум. Толькі ў гэтым пакоі. Вось. Сподачак? Ты дзеля яго? Окей, ладно. Вось. І, карацей, у мяне маленькая ракавіна, ну, такая даволі. І у мяне, ну, блин, я не ведаю, як вам паказаць на гэтай. Гэта кухня занадта вялікая, каб паказваць. Праблема ў чым, карацей, каб паставіць нармальна камеры, у мяне няма нармальна, у мяне шафы гэтыя для мяне, я высокі хлопец, так, у мяне шафа даволі нізка, і атрымліваецца, нават камеру я буду альбо загаражваць камеру, таму што я буду на ўзроўні гэтай вось штукі, калі я наляплю нават камеру куды-небудзь зверху. Альбо не бачна ні халеры, альбо я загароджваю. А калі я ставлю на стол, то вы бачыце просто, ну, па тыпу, ні халеры там не бачна. Вось, патрэбна вешаць камеру, каб вы разумелі, каб добра было бачна, што адбываецца такі агульны план камеры. Камера павінна быць вось тут.
Вось так вось прыкладна ў маёй хаце, каб вы бачылі, што я раблю, і як бы, ну, са спіны я як бы штосьці раблю, і пры гэтым патрэбна другая камера, каб вы бачылі, што тады не бачна ні халеры, што адбываецца на стале, правильно? Можна просто над сталом. Самае аптымальнае было б прычапіць сабе на лоб камеру, але ў мяне пакуль камеры ёсць толькі тэлефоны. Патрэбна знайсці камеру, ну, GoPro-шку мне трошки шкада, вы бачыце, мне трошки шкада яе купляць, яна нармальна каштуе. Вось, на лоб сабе наляпіць нешта, і тады можна і па тыпу вы будзеце бачыць. Але ў гэтага ёсць іншая праблема. Гэта трасецца ўсё. Я не ведаю, GoPro-шкі яны кампенсуюць па тыпу знешні, ну, па тыпу траску гэтую, альбо не. Ну, карацей, у мяне стрым па котлетках я жадаў зрабіць, як атрымаецца, па тыпу максімальна проста. Я паспрабаваў проста, але там такая ж лухта атрымліваецца, што гэта ж херня. Хочется хоць штосьці нармальнае зрабіць. Хоць трошки мінімальнай якасці штосьці. Вось. Пачакайце-ка, дзе ён? Пачакай. Так, камера ад асобаў котлетак. Блин, ну ты загнуў. Так, а што мы яшчэ раз... Так. Рэцэпт котлетак. Сподачак. Ды не, тут нічога не... Ой, блин. Нічога няма, ніякай узаемадзеяння ні з водным прадметам. Калі цябе цікавіць пэўны прадмет, то ні халеры, нічога, я ўсё праклікаваю. Пачакай-ка. Ну, вода. Вось тут адзіная інтэракцыя ёсць. Вода на кухні ёсць. Дарэчы, у помпе ёсць такая штука па тыпу прапусціць ваду на кухню. А навошта? Коты аператорами бегаюць. Дарэчы, Ачмурена, у меня там на запіс, калі я эксперыментаваў, ну, я па тыпу паспрабаваў, я прыгатаваў котлеткі, у мяне быў тэставы карацей запіс. Просто паглядзець, як гэта працуе. Я хадзіў па кухні, па-першае ставіў камеру, а па-другое спрабаваў нешта, ну, прыдумаць. Я знайшоў плюс-мінус месца, я паставіў тумбу, карацей, вось тут паставіць просто камод прыцягнуць, паставіў наверх на яе камеру на штативе. Штатив у мяне маленечкі такі па тыпу настольны. Вось, на штатыве я не трохі падняў, і атрымліваецца па тыпу ракурс, ну, трохі вышэй, чым ось, як я зараз гляджу. У прынцыпе, не блага атрымалася, але нічога цікавага. Плюс, мяне чуйна, мне ж патрэбна яшчэ мікрафон неяк прысабачыць на кухні, я ўсё яшчэ не прыдумаў, як я гэта зраблю. Вы разумееце, яно падавалася, там ні халеры, ну, што там рыхтаваць? Так, ды вазьмі, ды і проста зрабі котлеткі на стрыме. Ды вось не, ну, калі у вас не падыходзячая кухня пад гэта, альбо не прадуманая нейкая халяра, то праблем шмат. Вось, гэта раптоўна апынулася даволі складанай рэччу. І я разумею, чаму Тоддзі я разумею, што Тоддзі яшчэ і замарочыўся, ён яшчэ і яны яшчэ і гэтыя самыя і строі сабе шылі. Я думаў, ну мне ж не патрэбна строі шыць, таму я паўгады не буду рыхтаваць гэта. Але зноў жа, я рыхтую, каб вы разумелі, у мяне не той, каб шмат часу, мне для таго, каб штосьці зрабіць, мне патрэбна не рабіць штосьці яшчэ некаторых рэчаў, і потым мне патрэбна іх усё роўна рабіць, і як бы яно наслаиваецца. Так, глядзіце. Мы возьмем зараз шафу гэтую, каб калі што мы маглі пакласці гэта павелічальнае шкло узмацняльнае, карацей, у шафу. Калі мы... не, мы сёння павінны яго нармальна, у прынцыпе, скарыстацца. Так, клас. Клас мы не можам, блин, у нас вельмі раптоўна у нас накрываецца план наш. Я не магу клас адчыніць, гэта канец тут калідора. Хоть бы было металлодетектора. Няма металлодетектора. У нас раптоўная праблема, людзі. У нас ідэальна мы сабралі ўсё, што неабходна, але раптоўна мы не можам до конца гэта дакруціць. Нам металлодетектора не хапае, і у нас толькі адзін выхад зараз ёсць. Калі ў нас зараз не трапіць падыходзячага пакоя, то мы скончылі забег. Ён просто раптоўна абламаўся ўвесь. Так, у нас ёсць патіо, які мы не можам узяць. Астатнія тупікі. Зараз мы можам просто канец забега быць. Гэта канец забега. Не, халера, блин. Ну, сур'ёзна. Блин. Гэта раптоўна канец забега. Я, можа, мог гемы набыць. Ну, ўжо позна, я ўжо запароў. Гэта ўжо ўсё. Што б я зараз не ўзяў, гэта ўжо канец. Халера. Нам так пашчасціла ў пачатку.
І так абламалася раптоўна забег ужо ўсё. Ну, просто нічога няма. Я мог жа тут нешта выкруціць, так? Я мог... А, тут тут гемы былі, але... Ну так, я мог бы пару гемаў набыць сабе і пакінуць. Трэба заўсёды сачыць за колькасцю гемаў, яны вельмі патрэбна. Ну, на жаль, гэта канец забега. Больш нічога мы тут не зробім. Мы нават ніякіх карысных пакояў не адчынілі, якім можна паспрабаваць хаця б перманентныя нейкі апгрейд сабе атрымаць. Невялічкі катэдж. Ну, в прынцыпе... Чаго я яшчэ чакаў? Грындзем. Павінна, раней ці пазней павінна пашчасціць, і я не затуплю. Нататка самому сабе. Ніколі не забываць пра тое, што мне патрэбны гемы. Мне бясконца патрэбны гемы. Так, забіраем грошы і бежым на вуліцу зноў. Нам падыдзе нават варыянт, у якім мы зараз проста зробім гэтую запалку гэтую. Нават проста мы яе зробім, і гэта ўжо будзе добра. Калі мы зможам пакласці яе ў шафу, будзе ідэальна. І мы тады такім чынам можам пакінуць сабе на наступны забег нейкі. Ну так, вось у нас няма. Я возьму сабе вось гэты абменны пункт. Тут же нічога, так? У нас толькі... Ага, можна раскопкі тут рабіць трохі. Нам няма чаго абменьваць, але тэарэтычна нам будзе прасцей з гэтым пастом у выніку атрымаць патрэбныя нам прадметы для таго, каб запаліць. Увогуле, мне падаецца, гэтая запальвачка будзе вельмі важнай. Я зараз задумваюся. Можа быць, яшчэ ёсць схаваны нейкі варкшоп зноў выпаў. А, я ж падвысіў яго верагоднасць, так? Я падвысіў вельмі верагоднасць воркшопа, і таму нам значна прасцей зараз яго знаходзіць. Як жа добра, а? Бібліятэка, давайце яе. У яе ёсць кніга, але ў мяне няма павелічальнага шкла ў гэты раз. Блін. Ну, павелічальнае шкло мне ў любым выпадку патрэбна. Абсерваторыя. Можа быць, зараз... Хтосьці карысна нападае. Inkwell. Вы можете выкарыстоўваць зоркі, каб выцягваць новыя планы. Вау! То бок рэальна я магу выкарыстаць зорку, каб перамаляваць планы. У мяне ёсць 50 зорак. Ну, пакуль няма такой неабходнасці. Кухня няблага, але я не буду выкарыстоўваць, мне гемы патрэбны, эканомім гемы. Давайте вось гэта, чытальню. Бібліятэку я сабе выцягваць не буду. Зараз, негледзячы на тое, што яна ў нас ёсць, я адчыню сабе гемы. Ну, не, давайте перамалюем увогуле. Ну, бібліятэка, вось гэты калідор возьмем сабе. Альбо вось так, давайте ўправа, няхай проста грошы будуць. Хоць мы і забралі ў сабе одну зорку, але нормально падыдзе для нашых планаў. Так, зраблю яшчэ один крок наперад. Няхай гэта будзе вось спальня. О, куфар. Можа быць яшчэ што-небудзь, не? Не, няма. Ключ, гем і грошы. Добра, вяртаемся назад пакуль. Дарэчы, тут сузор'я... Яно толькі ідзе да 20, што цікава. То бок нават кнігі не падказваюць аб тым, што будзе вось гэтая бутэлечка, якая дае нам у выніку магчымасць перамалёўваць планы. Гэта вельмі круты апгрейд. Ну, за зорачкамі трэба сачыць. Давайте вось гэта возьмем. У нас гем будзе. Параў я ніякіх не бачу. Брейкер давайте будзе. Яго паставім ужо. Уключаем у гаражы святло, отключаем карткавую сістэму. Калі нам выпадзе пакой гэта самае бяспекі, то мы карткавую сістэму просто пераключым у іншы рэжым. Можна перамаляваць. Давайте один гем, потому што перамалёўванне гэта будзе хаця бы зорак нам не каштаваць.
Просто я пачытаў, што тут ёсць каціны з подачак, у які можна наліваць ваду, але гэта не з'яўляецца часткай ніякага пазла. Ну вось з подачак там ёсць, і з ім нельга ўзаемадзейнічаць. Ну, я не ведаю. Так, коридор давайте возьмем, как наперед пошло, а тут мы отчиним улево проход. Церква, блин. Ну, давайте спальный, ну, гостевый покой, вот это. Альбо давайте перемалюем просто. Не, давайте перемалюем. О, покой адпачынку. Калі вы будете у пакоі адпачынку скончыце свой дзень, вы адразу атрымаеце картку. Ключ-картку. Ну, мне падабаецца. О, дарэчы, тут намалявалася штосьці яшчэ. А, гэта тое, што ў пакоі бяспекі было. Не, пачакайце-ка. Это Swan Song? Не, гэта трошкі іншае. Контракты гэтых самых працаўнікоў больш не атрымаюцца на высокім ранге. Што бы гэта не значыла. Так, ты... Пункты. Правілы... Слухайте, правілы змяніліся? Мне падаецца, у гэтай штуцы змяніліся правіла, магчыма, у пазла. Ну, як мінімум, падказка знікла. А можа, ўжо і не важна. У сэнсе таго, што я столькі разоў вырашаў, яно такое, ну, нормально. Табе і так падыдзе. Ну, добра, давайте спрабуем. 14 усё яшчэ працуе? Працуе. 8 падзяліць на 4 гэта 2. Гэта 14 мінус 2 гэта 12, падзяліць на 2 гэта 6. А, не, пачакайце-ка. Наадварот. 14 мінус 2 гэта 12. Памножыць на 2. Памножыць на 2 гэта 24. І падзяліць на 8 гэта 3. Я дам тройку у нас. 20 плюс 3 23. Мінус 3 гэта 20. Памножыць на 3 гэта 60. Падзяліць на 6 гэта 10. Ёсць? 2 ключа. Добра. Гемы альбо перамаляваць. Не, давайте возьмем 2 гема альбо больш крокаў. Больш крокаў возьмем. Гэты раз. Компас. В прынцыпе, няблага. Не той, каб я нам супер патрэбны быў. Мы тут зараз, мы палюем зараз за зусім іншымі рэчамі. Мы палюем зараз за магчымасцю увогуле зрабіць гэты некам шкло, якое выжигае, падпалівае, карацей. Планетарыум, царква... Блин. Давайте царкву возьмем. Блин, трэба было перавыцягнуць зазоркі. Тупануў. Ну ладно. Грошыкі як бы ёсць, плюс царква яшчэ аплаціла нам трохі. Так што нормально. Падыдзе. Наперад жадаю вось гэты вольны пакой. І мы трапляем у Foundation. У прынцыпе, неблага. У нас ёсць зараз 4 праходы, і у нас, ну, у нас вельмі неблага пакуль атрымліваецца. Капаць мы не можам, няма чаму. Обеденная заля, давайте яе возьмем. Па-першае, дадатковыя калідоры. Па-другое, мы хутка дабяромся да 8-га, мы недалёка, і няхай ён там будзе. Я не пайду далей, я пайду направа. Соляріум, давайте яго возьмем. Тупічок будзе, але верагоднасць рэдкіх пакояў вырасце. Вяртаемся назад і будзем адчыняць дадатковыя праходы, паглядзім, што ў нас атрымаецца. Дарэчы, а зараз кухня у нас ёсць? Не, зараз кухні я не браў.
У мяне гемаў не той каб шмат. Мне зараз гэта один гем, гэта вельмі важная штука. Якая можа вырашыць усё. Насамрэч у пэўны момант. Вось кухню можна было бы зараз узяць, але я зараз яе браць не буду. Перамалюем планы дазоркі. Конференц-заля. Альбо калідор. Не, давайте конференц-залю, таму што на гема не каштую. В прынцыпе, результат будзе адзін і той жа. Пакой пумпуса. Нам ён патрэбны. Румпуса, выбачаюся. А нам ён патрэбны, я жадаю пабачыць прадбачанне гэтае яго. Дзе там грошыкі ты заўсёды хаваеш? Румпус, пумпус. А дзе грошы? А, вось ён. Ну што, скажы нам будучыню. As it was foretold, I am awakened at the sound of a dropping coin. You find yourself face to face with the great Alzara. And I suspect you wish me to look into your future. The image is becoming clear. I hear the pattering steps of children running in the forest. The joyful echoes of laughter in the courtyard. I see an old man sitting in an even older chair. A seed that has served many generations, each with their own stories, each with their own secrets, each with their own endings, but all in the same chair. What you have heard here has been foreseen by the great Alzara. Until the dawn of the following day, Фотель, у якім яны сядзяць, ён можа быць асаблівым. more to say. Альбо румпус мяне падманвае і накідвае проста херні нейкай, альбо гэта рэальна важна. У мяне ёсць пакой для малявання, у мяне ёсць гэты пакой, і ён можа быць важным. Мы зараз вернемся туды спецыяльна для гэтага проста. А, не, ну давайте, можа, пару пакояў адчынім наперад. Апошнюю я ўзяў, глядзі, як працуе. Калі манеты 4 ляжаць, яны адразу, то тады ты калі яе падымаеш, то у цябе забіраецца ўся горстка, просто яна з часам цягнецца, па тыпу, у цябе ты можаш ужо ісці далей, яна забярэцца. Можна не звяртаць увагі на яе. Басейн мне вельмі патрэбны быў. Мне супер патрэбны быў ён. Давайте перамалюем пакой. Камісарыят. Блин, мне так... Што ж так балюча-то? Гемаў няма. Мне ўсё гэта было патрэбна. У мяне большая частка маёнтку адчынена. У мяне ні павелічальнага шкла, ні металодэтэктара. Пустыя скрыні кажуць праўду. Пустая скрыня кажа праўду. У гэтай скрыні знаходзяцца гемы. Ага. Але ж гэта херня нейкая. Калі гэтая скрыня кажа праўду, то гэта ў ёй. Калі гэтая скрыня кажа праўду, то тады атрымлівае, возьмем пакуль то гэта справа налева. І гэтая скрыня сцвярджае, што ў яе ёсць гема ўнутры, так? Гэтая скрыня сцвярджае, што блакітная скрыня кажа праўду. Мне падаецца, гэтыя дзве скрыні хлусяць, а чорная праўдзівая. Інакш, нейкая лухта атрымліваецца. Вось гэтая скрыня... Калі гэтая скрыня кажа праўду, то тады і гэтая скрыня кажа праўду. А гэтая скрыня кажа, што пустыя скрыні абедзве кажуць праўду.
Але калі яны кажуць праўду, гэта не можа казаць праўду. Ну, яна не можа фізічна. А гэта значыць, што гемы нідзе не знаходзяцца. Адзіны варыянт, што гэта чорная скрыня, адзіная, якая праўду і кажа. Спадабалася, што ёсць асаблівы экран канца дня для выпаду па-за тэкстуры. Не халеры сабе. Ну, я скажу... Не, распрацоўшчыкі, у любым выпадку, распрацоўшчыкі вялікія малайцы. Гэта гульня файна зроблена. Такія гульні складана рабіць. Ну, вельмі складана. Прадумаць усе вось гэтыя мелкія моманты і наслаіць так, каб... Гэта вельмі трэба любіць пазлы і рэальна разбірацца ў пазлах. Ну, я зайздрошчу гэтым людзям. Яны крутыя. Так, мы пойдзем зараз у левую частку маёнтка. У нас ўсё яшчэ ёсць тут праход калідора, напрыклад. І мы паспрабуем там... Калі там трапіць, нам... Хоць што-небудзь, насамрэч, падыдзе. У нас усё яшчэ няма патрэбных прадметаў. Ні патрэбных пакояў, ні патрэбных прадметаў, ні халеры. Плюс тут ёсць вось гэтае крэсла. Што з табой не так? Яны ўсе намаляваны ў адным і тым жа крэсле старажытным. І яно рэальна выглядае вельмі старым. Што з табой не так? Я пракліківаю яго. Час ад часу тут ёсць схаваныя штукі, якія... Я магу сесці ў яго, не? Ніяк? Чаму вы ўсе ў адным і тым жа крэсле? Халера нейкая незразумелая. Крэсла не пракліківаецца, то бок у яго няма некай тыпу месца, якое варта было бы клікнуць. Ладно, окей. Я разлічваў, што мы зараз нешта знойдзем. Пачакайце-ка, ну падобнае крэсла ёсць яшчэ і тут. Яно проста падобнае. Ну ладно. Можа румпус просто накидывае рознага. Перамаляваць. Тут херня нейка мне выпала. Ратунду я не пацягнуў занадта дорага. Акварыум. Акварыум можу ўзяць. Ён за 1 гем. Архівы я не вельмі жадаю. Давайте акварыум. Но уже не могу копать, ни халеры. Ратунду я не потягну, и это тупик. Так, это тупик. Добро, ладно. Как скажешь, гульня. Мне не шастить с предметами просто капзда. Зато я маёнтак добра адчыняю. Дякую вялікі. Так, тут у нас кроки. Мы можем яшчэ, дарэчы, крокаў зарабіць тут трохи. За таго, што загарнем направо. Заходзім у гэты пакой, атрымалі крокі. У нас новы прадмет, маска для сна. І кожны раз, калі мы заходзім упершыню, мы заходзім у пакой у спальню, то мы атрымліваем сабе дадатковыя крокі. Что мы можем? Мы давайте, можа, праз цэнтр трошки пойдзем. Неяк оно больш пазітыўна ўсё выглядае. Капілку мы не разбіваем сёння. Яшчэ няма куды яе губляць. Якая ж халера з прадметамі, а? Так, тут у нас. Тупікі, альбо згубіць палову крокаў. Дарэчы, крокаў у мяне не той каб шмат. Ну, затое магчымасці адчыняюцца вялікія. Рызыкнем, можа быць нам зараз спальні, якія яшчэ трапіць. Спецыяльныя ключы, срэбраны ключ. Не, давайте... Блин, а што я магу тады зрабіць? Давайте наперад сунемся, можа тут пашасціць. Бойлерная. Адчыняем бойлерную. Можа быць. Басейн у нас ёсць? Басейна няма яшчэ ў гэтым маёнтку. Бойлерную адчынілі, але мы туды не пойдзем. Пакой бяспекі. Яго адчыняем, каб змяніць сістэму бяспекі, перарабіць яе... Карткавая сістэма, ёсць некалькі спосабаў абысці карткавую сістэму. Ну, я ведаю толькі 2, можа ёсць яшчэ больш. Мы можам зрабіць так, каб карткавая сістэма не працавала, то бок адключыць яе і паставіць ёй, каб па замаўчанню, яна зараз, дарэчы, выключаная, мы можам выставіць ёй, вось зараз яна ёсць, офлайн рэжым. Калі яна выключана, то яны будуць усе дзверы адчыненыя. Плюс мы можам змяніць узровень бяспекі на высокі.
Такім чынам верагоднасць гэтых дзвярэй будзе яшчэ больш высокая. Такім чынам мы маем шмат гэтых самых дзвярэй бяспекі, якія проста адчыняцца перад намі. Ніякай праблемы. Так, у мяне з'явілася тэорыя, што калі наш герой непаўналетні, таму не можа паўнавартасна ўвайсці ў спадчыну, таму дзядзька дзед напрыдумаў тут загадак, каб мы тут хадзілі да 18 гадоў. Гэта пакуль што самая верагодная ўвогуле сітуацыя ва ўсей гісторыі. Так, апошні ключик карыстаем. Darkroom. Блін, Darkroom вельмі не ўдала. Таму што ён выключаецца вось так кожны раз, калі мы заходзім. Што мы можам сабе? Праз бойлерную паспрабаваць выйсці? Альбо ўслепую пацягнуць пакой. Давайте паспрабуем ўслепую пакой пацягнуць. Зачынена. Давайте срэбраны ключ. А не, пачакайце-ка. Картка. Вось тут, у цёмную пацягнем. Бляха. Толькі не яна, блін, ну, ай, навошта. Нам не... Гэта значыць, што у нас будзе больш чырвоных пакояў, а гэта дрэнна. Тут ключы патрэбныя. Тут таксама, па-моему, ключ быў патрэбны. Так, таксама ключ патрэбны. О, дарэчы, вось тут можна срэбраным скарыстацца. Мае сэнс. Блін. Давайте коридор. Ключей не хапаем. Патио. Пошта. Ну, пошта на нас, насамрэч, самая аптымальная, плюс-мінус. На заўтра прыедзе нам трошки дастава і будзе трошки рэчыва. Новых лістоў не з'явілася. Ладно. Блин, 5 крокаў засталося. Нам спальня патрэбна, каб выцягнуць гэта ўсё зараз. 3 крокі. Ласка, спальня. Няма. Ну, я не думаю, што ў гэтым забеге мы ўвогуле штосьці атрымаем ужо. Ну, я шчыра не думаю, што мы пройдзем куды-небудзь. Гэта... Калі гэта не спальня, то гэта кабзда. А гэта спальня. Ну, яна лічыцца часткова як чырвоны пакой і як спальня адначасова. Нам пашчасціла. Зачынена. Зачынена. Это кабзда. Редроу можна карыстацца, так, але наш забег і таго не варты. Я ўжо маю... У гэтым забеге мэта была якая? Альбо... У нас ёсць 2 пазла. Шахі, ну, 2 галоўных пазла, якія я бачу перад намі. Гэта шахі і магчымасць трапіць у падвал нармальна. Ну, па тыпу праз склеп. Альбо бойлерная. Ну, праз 3, добра. Праз бойлерную. Усе 3 залежаць ад маёй... Ну, наколькі мне пашчасціць, так? І справа ў тым, што я магу перамалёўваць, але я перамалёўваю зазоркі, які перманентны мой апгрейд. Кожнае гэтае перамалёўванне гэта 1 дзень згублены. Ну, літаральна па тыпу дзень проста нікуды. Таму я бы лепей захаваў гэтыя зоркі, чым губляў гэты на ран, які і так пракляты, у якім няма ні халеры. Мы за ўвесь забег, нам патрэбна было знайсці воркшоп, мы знайшлі. Шафу. Мне падаецца, дарэчы, шафу мы таксама не знайшлі. І нам патрэбна было знайсці павелічальнае шкло і гэты самае, і метал-дэтэктар. Ні павелічальнага шкла, ні метал-дэтэктара у нас няма, так што гэта канец забега проста. Ну, проста канец. Можна яшчэ ў чорны ну там зачынена таксама. Ну ўсё, гэта атрымліваецца канец. Мы тут нічога не адчынім без ключэй. Ключэй значна больш патрэбна. Мы зможам дайсці да пакоя адпачынку, не за 4 крокі. Не халеры. Ён вельмі далёка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Не. Мы нават не скарыстаемся бонусам ад пакоя адпачынку. Чырвоны маёнтак. Ну, я не здзіўлены. Мне ўсё вельмі прадзяўбалася ў момант, калі я выцягнуў вось гэтую плавільню.
Што я мог бы зрабіць? А, не, я тады бы ніяк не паклаў. Я мог бы... Я забыўся, што ў мяне быў гандлёвы гэты... як ён? Пункт, на якім я мог паспрабаваць падменьваць прадметы. Вось гэта адзінае, што я прадзяўбаўся. Я мог бы ім скарыстацца, каб неяк выцягнуць забег. Але мне вельмі з крокамі яшчэ не пашанцавала. Набор адмычак. Гэта добра. Гэта можа сэканоміць шмат ключэй. Гемы. Таксама файненька. Неблагі пачатак. Узялі грошы. Паўтараем, пакуль не атрымаецца. Я магу пасядзець і яшчэ паспрабаваць нешта з музыкальным пазлам паламаць, але я не ўпэўнены, што я яго адолею. У мяне няма ключа на яго, а я невялікі фанат музыкальных пазлаў. Таму мы будзем замест... Вось гэтая штука неблагая, мы будзем выкарыстоўваць крокі замест гемаў на той, каб адкрываць планы. Але гэта не той, куды мы мэтанакіравана ідзем. Метал-дэтэктар. Палова рэцэпта ёсць. Рыдовачка. Таксама проста карысная. Палова рэцэпта ёсць. Зараз нам патрэбна павелічальнае шкло і воркшоп. Плюс шафа, у якую мы зможам на наступны дзень пакласці гэтае павелічальнае... Ну, не павелічальнае шкло, выбачаюся. Потым зроблены прадмет, які мы зможам пакласці. Там уже воркшоп, блін, як нам шасціць, а? Добра, што я знізіў яго верагоднасць. Ну, па тыпу, ён, наадварот, падвысіў яго верагоднасць. Ён трапляе даволі рэгулярна. Где тут што? А, вось он, маленькі ключик. Кухня альбо спальня. Давайте... А у мяне нічога такога няма. Давайте спальню. Можа быць. У ёй ёсць таксама верагоднасць прадметаў. Ну, не ў гэты раз. Абсерваторыя альбо... Абсерваторыя будзе тупиком. Альбо Дэн будзе тупиком. Давайте... Не, ну, Дэн не будзе тупиком. Там можна яшчэ будзе прайсці. Давайте Дэн. А, не, пачакайце, Дэн і ўдала вельмі стаў. Я нешта сабе прыдумаў, не тое. Усё ў парадку. Мы вельмі добра паставілі. Пакой для малявання абедзеная. Давайте абедзеная. Больш праходаў. Вось гэты возьмем, каб у нас больше было крокаў на сёння. Кожны раз, калі мы будзем выцягваць спальню, мы будзем атрымліваць сабе дадатковыя крокі. Давайте назад. Вернемся і улево пойдем. Для тых, хто не ведае гульні і потому што я тут раблю, я ўжо даволі знаём з гульнёй. Ну, у нас даволі шмат гадзін у ёй. Я жадаю яе прайсці ўжо. На жаль, яна не дапамагае мне зараз у праходжанні, таму што мне падаецца, я зрабіў усё, дзе я мог здагадацца, як прайсці. Ну, зрабіць пазлы. Астатняе зараз залежыць ад маёй, як мне пашчасціць. І мне пакуль не вельмі шчасціць, шчыра. Так, то мы можам яшчэ больш гемаў зарабіць, альбо зарабіць сабе праход наперад. Праход наперад давайте зробім. І я возьму калідор. Цыяльна, каб там было больш магчымасцяў розных. Акварыум, вялікая заля. Давайте акварыум. Блин, я гемаў зараз прасраў ажно 2 штукі на даследаванне тут. Компас. Гэта добра. Капаць я магу. Капаць гэта добра. Дворык. Так, возьмем яго, таму што ў 2 бакі пойдзе, і плюс яшчэ ў нас ёсць магчымасць тут капацца ў ім. Мы зрабілі гемы наадварот. Так, мы можем яшчэ пакапацца тут дзесьці. Ну, такое сабе. Ага. Не халера сабе, экрана мне выпала карткавая штука. Кухня. Давайте шафу гэтую. Мне зноў жа, мне патрэбны праблемы. Прадметы мне патрэбны. Вось. Ключ-картка. Ёсць. Пакуль шасціць, пакуль не блага. Можна ключиком нават скарыстацца. Яшчэ гемы. Пакуль не блага, вельмі не блага. Трэба будзе цэнтральную частку маёнтка яшчэ развіць трохі. Куды нам пайсці? Так. Мы можам пайсці праз бібліятэку.
Так, давайте праз бібліятэку пойдзем. Бібліятэка гарантавана нам дасць гэты самы паварот налево, а мы лёгка пойдзем далей просто. Бібліятэка. І мапа. Давайте мапу возьмем. Мы зноў закажам одну і тую ж кнігу, якую, я думаю, нам патрэбна разглядзець вельмі уважліва. Ніклю. Вельмі дарагая кніга. І я думаю, што з гэтай кнігай мы можам чагосьці падказку на нейкі пазл атрымаць. Просто мне патрэбна павелічальнае шкло. Якога у мяне бясконца не хапае. Так. Давайте просто цэнтральны праход зробім. У нас зараз дастаткова крокаў. Мало праблем. Так. Загаворваюся. У нас сёння доўгі стрым. Я не ведаю, наколькі насамрэч мяне хопіць. Гэта... У мяне былі доўгастрымы, але яны былі, напрыклад, по Варкрафту. А вы бачыце, у Варкрафте я магу мозг адключыць і просто сядзець сабе колупаць на працягу да халеры гадзін. Тут жа паскладаней з гэтым трэба думаць. Пакой адпачынку. Праход наперад. Я думаю, праход наперад трэба ўзяць сабе. Так. Яно адразу там адчыніцца, у нас адразу да Foundation. У гэты момант мы зараз вернемся раптоўна. Так? Вернемся. У нас по прадметах. В прынцыпе, неблага. Мапа паказвае нам... Ага. Гэта 5 па чарзе, а 5 у нас гэта вось тут. Дарэчы, мы можам нешта тут... Батарэйку з компасам. Гэта электрамагніт, мы ўжо такое рабілі. Рыдлёўка. Добра, гэта ўсё не аб'ядноўваецца. Ключ-картку увогуле можна з чымсьці аб'яднаць? Ну, не з тым, што я ведаю. Металлодетектор. Peak Sound Amplifier. Новая штука. Давайте не, мне металлодетектор патрэбны. Я ж магу зараз запароць сабе забег увесь свой. Там нейкая штука. Гэта, канешне, добра, але я не жадаю зараз гэтага рабіць. Нам патрэбна вельмі... Мы, можа быць, зробім у тым выпадку, калі у нас ўсё ж такі запорыцца прабег, забег, і мы просто паглядзім, што яно робіць. Так, распаўсюдзіць золата па маёнтку, верагоднасць. За 2 ема. Давайте, няхай будзе. Пакуль мы не будзем распаўсюджваць золата па маёнтку, таму што ёсць верагоднасць... Волт і 40 золата. Возьмем яго. Калі мне пашчасціць, я знайду ключы ад гэтага самага. Ад ячэйкі нейкай, то гэта будзе проста чмурэнна. Так-то. Оп. Што у нас тут? Вось гэта ключык. Ад санктума. Я не ведаю, куды ён вядзе і што, які санктум мы адчыняе, але ячэйку мы адчынілі. Добра. У папярэдні раз я проста абмяняў гэты ключ, таму што я не ведаю, куды яго праткнуць. Так, грошай у нас нармальна, в прынцыпе. Калі нам пашчасціць яшчэ з крамай вось гэтай дарагой, мы, можа быць... У ідэале, можа быць, у нас атрымалася бы сумясціць казіно і крамы. Ну да ладно, я не ўпэўнены, што гэта добрая ідэя. Давайте офіс пакуль. Кинем. Кухня. Але гэта не варыянт. Кухню мы не можам узяць, у нас няма гемаў. Прадзябаў усе гемы на сваі гэтай прыкалдэсы. У нас ёсць 3 праходы, усе блізка. Давайте паспрабуем далей. Набор адмычак. Не атрымалася. Калідор, гасцявы пакой і склад. Давайте гасцявы пакой. Это будзе тупик, я разумею. Але не, я не жадаю тупика. Давайте по іншым месцы яго створым. Можа, крама ён? На жаль, не. Не, камісарыят ёсць, толькі там няма ніводнага прадмета. Там ёсць гемы, там можна гемы набыць. Так, давайте вернемся ў краму тады. Набудзем гемы. Это добрая думка. А дзе тут? Ось, монетка. Давайте пойдем за гемами, потому что без гемов мы докладно забег не зробим.
Вяртаемся до крамы. По кроках яшчэ плюс-мінус нормально. Тут бананы яшчэ ёсць. Давайте, сет гемаў 4 штуки ёсць. Ключы нормальная у нас колькасць. Гемы по одному. В принципе, я могу все скупить нормально. Я так разумею. Ключи вельми дорогие обойдутся. Давайте ключи сэкономим. Бананы все съедаем. Так, добра, мы плюс-мінус выкрутили тут. Можа быць, зараз не вяртацца туды жа, а дзесьці яшчэ пачыняць. Грошыкі мы можем яшчэ по маёнтку распаўсюдзіць. Давайте вот тут пройдем. Пробуем так. Тут яшчэ трохи покопаться можно. Камень. А чему реально покопался? Яшчэ каменчики. Ну вы поглядите. Просто скарб. О, неблага. Трошки крокаў сабе набыў яшчэ. Так, адчыняць праходы, адкапваючы рознае. Ну давайте, нам усё роўно патрэб тут варыянт лепей наперад просто ісці. Это... Оп. Оп. Обсерватория. Давайте обсерваторию возьмем. В принципе, так, давайте обсерваторию возьмем. Что у нас тут может быть? О, блин. Тупички у нас будут зараз з'являться. Зато и у крамах усё танней. Зараз, магчыма, гэта вось і скончыць там забег. Вельмі хутенька. Зараз трэба думаць, куды ставіць, таму што тупікі... Абсерваторыя вельмі дрэннае месца для тупіка. Я бы лепей пакінуў. Бібліятэку... Можа вернемся ў бібліятэку і бібліятэку паспрабуем зараз. Там верагоднасць тупіка ёсць, але нават калі мы апынемся ў сітуацыі, калі не можам прасунуцца наперад, чаму бы не, правильно? Аквариум. Туды у нас проход. Библиотека. Туды. И... Взломали? Взломали. Усё тупики. Есть шоурум. Блин. Треба подумать. Глядите. Мы можем... у гардероб. Я лепей возьму гардероб. Справа ў тым, што нам патрэбны як яны месца, куды мы зможам, нават калі у нас атрымаецца зрабіць патрэбны прадмет, нам патрэбна яго схаваць у любым выпадку, так? І вось гэта магчыма толькі тут. На жаль, тут ужо ляжыць прадмет, і гэта молат. Ну няхай так будзе. Можа быць, нам усё яшчэ пашчасціць, і мы атрымаем сабе павелічэльнае шкло. До речі, оно може бути просто на столі десь ляжать, і гэта буде капзда, калі я його просто не заўважыў. Вось, павелічальнае шкло, гэта будзе ратаваннем нашым, але я не... Мне ўсё менш і менш надзея, што мы яго знойдзем. Зараз мы пойдзем у правы бок поўнасцю, і калідор паспрабуем раскруціць. Ох, блин, як же складана. Мы можам... Яшчэ одну штуку, мы можем паспрабаваць пакласці у гэты самы у гардероб палову прадмета, то бок, напрыклад, толькі металлодэтэктары, таму што тады нашы шансы падвысяцца трохі. Але ж мне і молат губляць шкада, ну ён мне молат таксама патрэбны. Так, пошта альбо давайте, блин, тут у любым выпадку трохі дрэнна атрымліваецца. Давайте вось гэта. Ёсць надзея на 4 прадметы і павелічальнага шкла тут няма, на жаль. Зато і ёсць тэлескоп. Готика 1 атрымлівае 1000. Дзякуй вялікі. Дарэчы, нагадываю, заўтра у нас будзе Baldur's Gate. Будзем іграць на хардзе з адным захаваннем, з інтэграцыяй з Твічом.
І я паспрабую выжыць у гэтай сітуацыі. Што малаверагодна, што малаверагодна. Калі мы паміраем, то мы пачынаем па новай проста. Ну, ствараем новага персонажа і пагналі яшчэ. Гэтым будзем заўтра займацца. Так. Вітаю, Ойно. Так. Па-па-па-па-пам. Што я магу зрабіць? У мяне тупікі, дзякуючы неўдаламу сузор'ю. Можа, мне трэба разлічваць кожны раз па тыпу, калі будзе там гэтая галава мёртвая у гэтым самым у сузор'і. Таму што гэта ламае мне забег уже недалёка не першы. Ну, у нас толькі адзін праход застаўся. І калі мы не знойдзем зараз усім капзда. Ну, я думаю, што з такім, як запытана, ну, з такім, як яно будзе, ёсць верагодна, што я не выйду нахрен з пралога, ну, з карабля. Ёсць такая верагоднасць. Вы ведаеце, што? Давайте ўсё паставім нахрен на гэты самы. Альбо не-не-не, давайте вось гэты паставім. Яшчэ пакінем сабе шансы. Верагоднасць тупікоў яшчэ падвысіцца, так? Ну, я дрэнна зрабіў, насамрэч не патрэбна было такога рабіць. Так, узламаць? Не, не атрымалася. Пакой... О, вось, бяспека. Я жадаю ў бяспецы паглядзець, колькі прадметаў я раскідаў. У мяне ў маёнку ёсць, які я не сабраў. Можа быць, я неуважлівы быў. Адзін гем валяецца дзесьці ў маёнку, які я прапусціў. Ну, гэта не вельмі важна. А, і прадмету таксама ніякіх не азначана. Карткавая сістэма. Калі яна будзе адключана, то няхай яна будзе адкрытая. Пры адключэнні карткавай сістэмы ўсе дзверы будуць адчыняцца. Я ж не... У меня брейкер ёсць? Не, брейкера няма. Такого пакоя просто няма. Вось тут мы ў тупік гэты піхнем атик. Тут 8 прадметаў, павінна быць павелічальнае шкло. Давай. Павелічальнае шкло. Ключ, не тое. Гем, не тое. Добра, на грошыкі вельмі актуальна. Ключык, не тое. О, ключ ад гэтага самага, ад сейфа. Гэта хоць нейкі прагрэс. Ключ ад сакрэтнага сада. Яны ўсе сядзяць на гэтым крэсле. Чаму? Зараз гэты, прадказальнік мне закінуў навязчывую ідэю з гэтымі, крэсламі. Фоталямі, а яны ўсе сядзяць у адным і тым жа. Чамусьці. Так. Усё яшчэ няма павелічальнага шкла. Гульня ўсё яшчэ над намі здзекуецца. Гараж. Давайте вось гэта. Яшчэ крокаў нам спатрэбіцца. Павелічальнага шкла не бачу. Добра. Так. Студыя драфта. Давайте. Мы можам дадаць сабе новы пакой тады у наш набор. Дарэчы, яны скончваюцца. Ну, новыя, вось, іх засталося толькі 2. Вежа, вестибюль. Давайте вестибюль няхай будзе. Новая штука ёсць. Добра. Павелічальнае шкло. Чаму ты не выпадаеш-то, халера? Чаму тебя нідзе няма? Лабараторыя. Ужо позна для эксперыментаў, шчыра. Але гэта хоць які-ніякі праход. Хоць кудысьці можна пайсці далей. Оп. Обед готовы. Обед готовы у пачатку маёнтка яшчэ. Так што можна не спадзявацца. Праход. Гемы у нас кончваюцца. Давайте... І праходы у нас кончваюцца, насамрэч. Гэта апошнія праходы пайшлі. Я за вельмі дарагія грошы, ну, за вялікую колькасць гемаў сабе чыняю далей праходы. Я губляю значна больш, чым зарабляю. Кухня, архівы... Архівы давайте возьмем. Хоць і схаваныя планы, але хоць якія шансы застаюцца. Чаму няма павелічальнага шкла, а? Чаму нам не шчасціць?
Заля, калідор гэты пойдзе. Опа. Что тут у нас? Монетки трохи. Будуар. Давайте, няхай. У нас, до речі, пам'ятаєте пазл з літерами, так? На усім маєнтку. Ось ми якраз зараз можемо отримати собі літеру, яка... Я вже упевнений, що у нас буде, але нам літерально апошнє... О, ось, покой пашинку. Докладно будуть малюнки. Малюнки Wheat і Fire, або Match і... Що це може бути? Grain і... Я не ведаю. По ідеї, я думаю, що тут повинно бути W. Ну, моя теорія, що тут потрібно... Wheat і Heat. Ось оно. І тоді тут W отримлюється. Усе нормально. Зараз я вам покажу. Для тих, хто не ведає в Google про що я несу тут. Зараз потлумачу, заодно я ще покажу, що у нас отримлюється по малюнку. Знайти би тільки його, дайте момент. Так, наші малюнки... Я навіть не буду... Так, у мене тут відзначено. Я навіть не буду відчиняти вам спеціальний сайт, я не буду домальовувати, тому що, в принципі, воно супадає. Так, де там у нас захоп? Десь тут захоп малюнка був, так? Ось. І я можу... Перед малюнком ось гэта малюнок. Так? З'явився він там? Ён схований для мяне. Зараз павінен з'явіцца. Вось он з'явіўся, бачыце. Там маленькай W адзначана, мы зараз у гэтым пакоі, і ў прынцыпе Wheat і Heat у прынцыпе атрымліваецца. Для тых, хто не разумее, як гэта ўсё працуе. Бачыце, вось гэта ўсё штука, якая панамалявана, так? У гульне увесь маёнтак, зараз яно можа нават адзін малюнак на іншы наслаіцца ідэальна. Ну, амаль. Карацей, левая частка у нас показывае план маёнтка. Так? Вы можете паглядзець, гэта літаральна адно і тое ж. Я схаваў, паказаў. Я, на жаль, магу толькі глядзець на твічы. Ось. Гэта мой малюнак паверх, на якім я намаляваў літары. Літары працуюць наступным чынам. Нам патрэбна, перад намі у кожным пакоі ёсць па пары малюнкаў. На малюнках левы малюнак заўсёды мае на одну літару больш, чым правы. І яны павінны адрознівацца на одну літару. Гэта літаральна адно і тое слово, якое адрозніваецца на одну літару. Літара вось гэтага адрознення, то бок, напрыклад, як Wheat, як W-H-E-A-T, і Heat, які просто без W, тое ж самае слово без W у ніку Heat, H-E-A-T, 4 літары. Вось гэта W атрымліваецца наша розніца. Wheat, Heat, так, у чацікі правильно напісана. Вось, гэта W у выніку, гэта літара гэтага пакоя. Калі вы паглядзіце на мапу, зараз я схаваю для вас гэта самае, мы зараз у пазіцыі якраз такі вось гэтай W, якая у меня справа зверху, там на пазіцыі, вось тут я знаходжуся. W атрымліваецца тут. І ўвесь маёнтак нам спрабуе нешта сказаць. Што ён кажа? Я ўсё яшчэ шчыра не разумею. Ён кажа, калі мы палічым маленькія брамы, 8, магчыма там брамы, потым на 4-м радку хутчэй за ўсё, трэба, дарэчы, пераправерыць, можа быць. Брамы узламаюць 8 сейфаў. Што за 8 брам? Я не ўпэўнены. А што, калі гэта механічны пакой і ёсць гэтыя брамы? Пачакайце-ка. Дзе там набор пакояў? Так, механічны пакой, які вялікі такія. Я, дарэчы, 19-го пакоя ўсё яшчэ няма, ні разу не бачыў. І тут 7 і 8 адсутнічаюць. Цікава. Калідоры? Не. Грінрумы? Не. Крамы? Не. 2 крам яшчэ не хапае, дарэчы. Дадаткі ў студыі. Чаму яны такія шэранькія? Ладно. Знойдзеныя планы. Вось, механаріум. У яго, наколькі я зразумеў, 8 штук. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7. Ну, 8 праходаў. Але яны нічога мне такога не чыняюць. Не, Wheat конкретно W, ну, карацей, там бачна, што там не трава была. Так, у нас у гэтым пакою мы можам... Трэба пераправерыць, дарэчы, вось гэту апошнюю літару. Там 8 у адным месцы, там маленькая А я адзначыў. І калі вы можете пабачыць на 5-м радку, трэба, дарэчы, прыхаваць. На 5-м радку у нас ёсць А, якая мелкая я адзначыў, але там дакладна яна. Я просто не перамаляваў гэтага. І на 4-м радку я ўсё яшчэ не пэўнены, што там Гейтс. Ну, таму што там нешта дзіўнае трохі з малюнкамі. Але, ну, верагоднасць вельмі высокая. Я не ведаю. Я не вельмі ведаю яшчэ слова, якое бы скончывалася на 8 і было 5 літраў. Можна будет пошукаць такое ў інтэрнэце, але мне падаецца, што не. Так, гэты пазл. 11 плюс 6 7 плюс 3 20. Ну, в прынцыпе, тут яно на гэта супадае, просто 3 можна сказаць, таму што яны тут выдаляюць столькі ж. 3 помножить на 1. Ну, 3. Правильно? Так. 3 минус 1 гэта 2. Помножить на 15 гэта 30. Подзяліць на 3 гэта 10. Ёсць. Тут у нас 1 плюс 4 5. Плюс 2 7. Плюс 3 10. Минус 7 гэта будзе у нас 3. І подзяліць на 1 гэта будзе у нас 3. Так. Ну, у прынцыпе, тут у нас усё. Мы можем яшчэ на поўдзень пайсці. Давайте поўдзень адчыняць сабе. Гемаўшка, да, там мы возьмем... Я не жадаю браць гэты тупік. Ну, навошта мне, ну. Давайте вось гэты захаваны план. Можа быть, там нешта будзе добрае. Але гемы... О! Басейн. Няблага. Усё яшчэ павелічальнага шкла няма. Вось такая вось праблема наша. Локер-рум. Давайте паспрабуем яго. Ну так, што я паспрабую? Мне гемаў няма. Ну, я павінен выцягнуць пакой, таму выцягваю плавільню. Усё дрэнна зараз кончыцца. Hates, mates, fates, dates, pates. Ну, давай мы дойдзем до таго пакоя. Дарэчы, мы можам у яго зайсці, праверыць яго. І паглядзім, калі хоць некая літара там можна прыдумаць, неяк нацягнуць гэта. Таму што там нешта складанае было. Звычайна яны плюс-мінус простыя, але ёсць некаторыя, якія ж капста, якія складаныя. Так, тут я максімум спальню зраблю. Таму што я не жадаю замарожваць зараз свае гэтыя результаты ўсе. Мне лепей крокі атрымаць. Каб яшчэ пахадзіць па маёнтку. Эх, не будзе ў нас. У нас ёсць усё для удалай камбінацыі. Шафа нават ёсць, так? Вось яна, нават шафа ёсць. У мяне не хапае толькі... чаго у мяне там? Метал-дэтэктар ёсць? Метал-дэтэктар ёсць, павелічальнага шкла няма. Калі яно будзе, то, у прынцыпе, я магу у шафу пакласці гатовы прадмет. І ўсё добра. Локсмит. Ну, давайте вось гэты небачны пакой нейкі адчыню. Помпа. Толькі неудалы момант яна. У мяне бойлера няма. І я не магу яго нікуды паставіць, таму што гэта апошні пакой. Вось, дарэчы, наконт цікавых момантаў. Мы можам спусціць ваду ў акварыуме. Вот ёсць акварыум сёння. А давайте ваду ў акварыуме спусцім. Просто так. Чаму? Таму што мы можам. Ці магу я, пачакайце-ка. Я, можа, зараз клушу. У рэзервуар трэба зліць ваду. Давайте паколупаемся хоць так. Рэзервуар. Ён у нас, дзе там схема? Ён на двоечцы, і вось гэтая помпа вось тут. Давайте у рэзервуар зальем трошки вады. Толькі вада нам патрэбна ад пазіцыі, мы збіраемся яго потым
заливаць з акварыума, так? Ну, па ідэі мы павінны даць рады, так? Гэта можам заліваць у тройку, а гэта з першага танкера. Ну, з першага танкера тады і пацягнем. Вось ён зліваецца і заліваецца пакуль у рэзервуар. Рэзервуар будзе больш запоўнены. Можа, будзе варта ўвогуле праверыць, як гэты рэзервуар выглядае зараз. Ну, калі ён поўнасцю напоўнены. Я ніколі не спрабаваў гэта. Так, тут у нас менш, так, і мы можам зараз паспрабаваць пераліць з трэцяй помпы. Это у нас акварыум. Вось з яе пераліваем. А куды я потым пералью гэта? Басейн, ты куды ідзеш? Ага, з першай танкер усё перагонім. Давайте у пул, у басейн адразу зальем вады. Зараз нам басейн заўсёды дае грошай трошки. А, наадварот гэта зліць. Ёсць. Пайшла вода. Усё? Толькі адзін? А, ну добра, ладно, як скажаш. І ў прынцыпе мы зараз такім чынам пакрыху у акварыум усё перальем. З акварыума наадварот. Будзе пусты акварыум. Так, акварыум. Ідзе у нас гэта тройка. Гэта тройка ідзе ў нас сюды, і мы заліваем з акварыума унутр рэзервуара нашага вось гэтага. На жаль, толькі чацвёрку зараз мы можам пераліць. Мы можам зараз вось так. Так, перасунуць. Блин, кожны раз не той бок. Альбо наадварот. Так, пайшло. Пераліваецца ў басейн. Басейн у нас будзе больш поўны. Зараз акварыум зноў. Ну, в прынцыпе, я мог бы наладзіць і просто вось так тэрпець сабе. Ну, ладно. Няхай басейн будзе поўны. Ёсць акварыум запоўнены, наадварот пусты, і у нас басейн запоўнены. Басейн я таксама не бачыў вялікім. Давайте я зайду ў басейн, просто паглядзець, як гэта выглядае. Як выглядае поўны басейн. Ну, нічога такога насамрэч надзвычайнага. Ну, падумаеш, правильно? Ладно, пайшлі адсюль. Не вельмі цікава. Так. Далей. Помпа нам патрэбна. Гэта было супер патрэбны пакой. Ён зараз усё яшчэ патрэбны. Нам толькі патрэбна, каб бойлер яшчэ працаваў каля яго. Так, каб прабрацца, і мне, у прынцыпе, улева прасцей прайсці і да канца. Так, правильно? Я ў акварыум жадаў зайсці. Ну, я менш крокаў тады... я не магу тут прайсці ў любым выпадку. Добра, зразумеў. Пройдзем у акварыум. Так. Акварыум просто ацэнім, як ён там. Насамрэч, я не думаю, што тут нешта карыснае будзе. Пачакайце-ка, літара 10. Альбо гэта адзнака. Штосьці ў гэтым пакоі. Слухайце. Шафа ў архіве. Стрэлачка таксама ёсць. Што гэта? Нейкая шафа, і яна адзначана ў архіве. Гэта, ну, па тыпу пакой архіва. Стрэлачка невялічкая. Добра. Тут у нас нічога няма. І у пакоі з гэтым самым... На жаль, у нас такого пакоя няма. Там нешта на грыле адзначана X. Цікава. Ладно. Нам патрэбна зараз у пакоі на 4-м радку пазіцыя 4.1. І гэта вось гэтая чытальня. Якраз такі сюды. Пераправяраем. Вось яна чытальня. У нас ёсць
Карта і кар. А чаму мне было складана? Можа быць, я ўжо стаміўся просто тады, таму што гэта кард і кар. Гэта... А, я не ведаў. Я просто не ведаў, мне не выпадаў гэты пакой. Я падумаў, што гэта будзе Гейтс. Дейтс тады у нас атрымліваецца ў нашай камбінацыі. Зараз я перамалюю тады гэтую штуку. Путенька. Перамалёўку паказваць вам не буду, бо я пераключацца буду даўжэй. А, я ж магу, у прынцыпе, у сваім звычайным тады пейнце маляваць. Так, paint. Адчыніць пейнтам і чырвоненькім намаляваць dates. Так. На жаль, у мяне чамусьці захоп на гэты не працуе, на звычайны paint. Мне патрэбна paint онлайн паказваць, таму замест таго, каб калупацца з гэтым, я лепей зараз захаваю малюнак. Можна больш зарабіць, калі ласка. Памер. А як памер больше зрабіць? Раней жа неяк жа просто было. А, вось злева тут. Ой-ё-моё. Да, это здоровенно. Ой-ё-моё. Як малюе. Дзіўна. Ну добра, давайте захаваю і вам покажу. Да, он не показывается? Ой, показывается. Что у нас атрымліваецца? Калі мы палічым колькасць, ну, маленькіх брам, магчыма, вось зараз будзе 8 по тыпу, я не упомню, вось гэта я не до конца упомню. Можа быть, там не 8 насамрэч. А мы можем праверыць гэта зараз яшчэ раз? У нас просто есть... А, ну, дарэчы, пакуль я гэта раблю, у нас W тут дакладна пацверджана. Вось тут таксама перам. Ну, вось. Атрымліваецца у нас, калі мы палічым колькасць маленькіх брам, 8 dates, crack 8, 8 дат узламваюць 8 сейфаў. Гэта не dates по тыпу сустракаецца, гэта dates по тыпу 8 дат узламваюць 8 сейфаў. Калі мы палічым 8... Чакайце-ка. Палічым маленькія брамы, 8 дат узламаюць 8 сейфаў. Сейфы гэта даты. А пры чым тут брамы? Я не разумею, пры чым тут брамы. Я можа нешта... Ну, у нас ёсць ключ зараз. Мы ведаем, што дата гэта ключ ад сейфа. Ну, по тыпу, просто дата, дзень. Можа быць, у кожным пакоі і ёсць дата, якая неабходная. Так. Для гэтага сейфа. Што калі так? Што калі дата, што калі кожны сейф мае нейкую дату ў пакоі, напрыклад, у тэрміналах альбо яшчэ ў чымсьці. І гэтая дата тое, што нам патрэбна. 8 рамансаў трэба. Я шчыра так жа і думаў. Па тыпу альбо сустрэцца. І я не разумеў, як гэта складваецца. У нас ёсць офіс, і мы можам на офісе гэтую нашу тэорыю праверыць. У нас яшчэ 32 крокі. Ці варта нам яшчэ... Мы архівы можам праверыць. Давайте пойдзем у офіс, таму што мне падаецца, гэта можа быць больш карысным. На жаль... О, давайте... Все равно нам нічога не светіць сёння, правильно? Увеличальное шкло нам не збіраецца трапляць. Так, металлодетектор з чымсьці можна было... О, вось, набором адмычак. Big Sound Amplifier. Что это такое? Я не ведаю, што гэта за халера, але, ну, нам павелічальнае шкло не трапляла. Ага. Больш верагоднасць адчыніць замкі высокай адчувальнасці. Каб гэта, блин, не значыла, я шчыра зараз не... А, яшчэ мы можам у сейф зазірнуць. У нас, дарэчы, ж хапае... О, і піца. Цудоўна, у нас яшчэ крокаў будзе. Мы сёння трохі пакалупаемся. Паядзім. Атрымаем за гэта 30 крокаў. У сейфе у нас ёсць ключ ад ячэйкі. Ключ ад ячэйкі. 149. 149, вось она.
Что это такое? Перманентный апгрейд. Цудоўна. Яшчэ пашпарт. Заблокаваны. Давайте зробім. Саманта Аризіан. ID. Трошки адрозніваецца гэты пашпарт, але ён на ім чырвоны крыж. Нешта не так. Можа быць і дата нараджэння гэта і ёсць нейкая ключ ад нейкага сейфа? Даты зараз нам важна. 1084, 1094, 1254. Можем паспрабаваць розных гэтых самых. А тут няма сейфа нейкага. Тут же няма, так? Ну, у самім гіганцкім сейфе няма ніякага маленькага сейфа, які кодам набраць, правильно? Так, ну ладно. Добре, у нас ёсць сейф. Камбінацыі, як я разумею, 4 літары. Лічбы. Нам патрэбна знайсці дату. Яна можа быць альбо ў тэрмінале. Залогініцца. OneSong. І зараз пачытаем емейлы. Емейлы можна чытаць толькі з офіса. Я думаю, таму яно будзе ўсё, што патрэбнае ў тэрмінале. Так, емейлы. Анна Бэбэдж. Даты. Так. Вы не пакінули мне ніякіх бла-бла-бла. Holidays. Так, не, добра. Ремонт. Не тое. Змены у маёнтку. Нейкія змены ў планах. Магайр, Маккінлен, Макдугал. Можа быць ён, дарэчы. Ремонт. Не тое. Дата на стале яшчэ. Гэта ў гэтым самым сейфе маеш на ўвазе? Малюнак на экране, выбачаюся. Я ж не бачу, ж мне не паказваецца, і таму яго лёгка забыць. Вітаю, Рудзі. Можа, пакуль схаваем падказку нашу з літарамі? Так, я выбачаюся. Гэта я проста не... Літары ўжо не вельмі важны. Літары ўжо не вельмі важны. Нам патрэбна зразумець... Тут павінна быць дата тады, так? Можа быць, тут яшчэ штосьці. Тут можа быць, не? Тут даты няма. Гэта няма. То калі гэта падказка? Кнігі. Можа быць, гэтыя кнігі, гэта падказка на тое, што дата неабходная. То бок мне патрэбна бібліятэка, каб даведацца код ад сейфа тут. Тут, на жаль, няма ніякіх дат. Давайте паспрабуем усе даты, якія мы знойдзем тут, проста ў пошце. Давайте ўжо і золата па маёнтку распаўсюдзім, чаму бы не. Так, я тут расчыхаўся. Дарэчы, наконт расчыхаўся. Зараз заўважу. Я так быў сканцэнтраваны на гульне, што не заўважыў, што ў мяне тут код. Дайте-ка момент. Я зараз вам кота поставлю. Калі я знайду свой телефон. Зараз. Ёсть. Телефон на месте. Засталося толькі кота вам. Так вось, я думаў, што мы... Ну, за бегамі мне ўсё яшчэ не шчасціць. Мне ўсё яшчэ не шчасціць ні з фігурамі. Таму што для фігур мне патрэбны вельмі асабістыя пакоі, якія рэдка трапляюць, і мне патрэбна, каб 2 з іх трапіла адначасова. Гэта складана. Сам пазл не складаны. То бок у яго зразумела, што патрэбна рабіць. Патрэбна, каб пашчасціла канкрэтна на фігуры шахаў. Гэта не адбываецца.
Яшчэ які пазл, гэта які я думаў будзе значна прасцей зрабіць, калі мы ну сканцэнтравацца толькі на ім, мы яго лёгка можам адолець. Насамрэч не, ён таксама нешта не ламаецца. Гэта мы можам у маёнтку унізе адчыніць сабе праходы, 2 дадатковых праходы, калі запалім свечкі. На жаль, гэтыя свечкі не запаліць патрэбна можна толькі адным прадметам, які патрэбна скрафціць. І ў выніку ўсё ўпіраецца ў вельмі дзіўную сітуацыю. Дайце-ка момант, я пакуль. Оп. Ёсць. Угу. Зараз я на катушку навяду. Ну і вось. І вось ён збег. І вось я толькі паставіў... Ну ладно. Блин. Ладно. Без кота обидеть. Поживете неяк без кота. Я тут наладжу. Жунка літаральна зараз зайшла у кватэру і ўсё. І кот збег. Так. Добра тады. Будзем чакаць, пакуль кот, калі уляжацца, тады я вам уключу яго нарэшце. А так, мы спрабуем... У нас ёсць, з'явілася, пакуль мы рабілі гэты забег, які я ўжо вырашыў безнадзейны, ён, дарэчы, безнадзейны, як вы бачыце. Гэта канец забега, мы не можам адчыніць больш пакояў. Але з'явілася ідэя наконт сейфа. Сам маёнтак, мы пераправерылі одну літару, і у выніку вызначылася, што маёнтак спрабуе нам іншае падказаць. Можа, літару яшчэ адну пераправерым. Але выглядае так, што ўсё ж такі праўда. Калі мы палічым, ну, чытаю тое, што напісана ў маёнтку. Калі мы палічым маленькія брамы, 8 дат узламаюць 8 сейфаў. Я не разумею гэтую фразу до конца. Я не разумею, прычым тут брамы, але я так разумею, ну, я зачапіўся за тое, што 8 дат узламаюць 8 сейфаў. Так? Можа, тут дата дзесьці яшчэ ёсць. Можа, яна проста ёсць. Без нічога. Ёсць такая верагоднасць, што даты яшчэ знаходзяцца не ў гэтых пакоях, але нам варта звяртаць увагу на даты. І, дарэчы, адзін сейф рэальна быў залежаў ад даты, але гэта была па тыпу бягучая дата, вось сёння. І гэта быў не самы просты пазл, але зараз у нас ёсць ад чаго адштурхоўвацца. Мне падаецца, можа быць вось гэта падказка да сейфа. То бок вось гэта, калі ласка, праверце кнігі, які падыходзяць пад гэтыя назвы для набыцця ў Рэдзінгтане. І вось гэтыя кнігі, нейкая з гэтых кніг можа быць у бібліятэцы, і можа быць дата, калі вы набылі гэтую кнігу, і ёсць дата, якая мне патрэбна. Альбо эмейлы. Эмейлы ну, можа быць справа ў эмейлах, але гэта можа быць і няправда, ні халеры. Давайте яшчэ раз пераспрабуем усё, што ёсць. Зараз скриншотик зраблю дат эмейлаў. Так, эмейлы. Вось яны даты ідуць. Адну до конца не бачна. Ну, гэта мы нешта з гэтым зробім. Так, тут. Зробім яшчэ гэты скриншотик. І зараз пераспрабуем гэтыя 4 даты просто на сейфе. Так. Сейфик. Дзе нашыя скриншотики ляжаць? Ось яны. Давай-ка. 11:01. Не атрымалася. Добра. 10:08. Не атрымалася. Вось гэтая 10-я там была... Зараз якая? 10:07. Не. І 10:05. Що за гэта ўсё не яно. Не, гэта ўсё не яно. Моя тэорыя, што гэта ў бібліятэцы будзе. Ну, канкрэтна адказ.
Так, гэтую мы штуку разабраліся, давайте пойдзем у архівы. У архівах ёсць мы ў акварыуме пабачылі нейкую падказку даволі цікавую. Там чамусьці была стрэлачка на адзін з гэтых самых з яшчыкаў накіравана. Што гэтая стрэлачка значыць, я не ведаю, але ёсць толькі адзін варыянт праверыць гэта. А можа год? Тады пытанне, год і месяц альбо год і дзень? Альбо год патрэбна, ты думаеш, што трэба год указаць проста абавязкова? Ну, сам. Я не ўпэўнены, які зараз год. Год трэба вызначаць. Ну, думаю, што 6 літар так, лічб. 6 лічб у кодзе, так, ад сейфа? Думаеш так? Калі год глядзець, то гэта у нас, у нас тут няма года. Дарэчы, год зноў ужо не ўказаны. Год складаней, вызначыць, чым дату зараз. Так. Архівы. Шафа ў цэнтры, адзінокая. Яна нешта... Нічога такога з ёй. Я і пракліківаю, калі што, я ўсё спрабую праклікаць, но... Але ж нічога не адбываецца. Яна там адзінокая шафа, карацей, такая была. Не вось гэтыя вялікія там, а вось такая адзінокая, якая адна стаіць. Можа, ўсё ж такі штось клікаецца. 1993 быццам бы. Ну, паспрабуем, зараз вернемся. І вось пытанне, яго поўнасцю патрэбна ўводзіць, альбо скарочана? Мы можем паспрабаваць і так, просто мне падаецца, гэта не тое. Ну, так, блин, я туды пайшоў. Я не туды папёрся. Так. В абсерваторыю. У нас засталося 34 крокі. Нам, дарэчы, добра было бы... У нас 30 крокаў засталося. Гэтага хопіць да офіса і назад, хутчэй за ўсё. Так, па выглядзе хопіць да офіса і назад. Так. Так, фразу вельмі... Доктор, мне падаецца, не адзін раз такую фразу мог бы сказаць. Але ён такі спецыяліст па датах, што мне падаецца, ён такі, ну я, в прынцыпе, ведаю, які зараз год, потому як пахне паветра тут, вось і ўсё. Опа. Залатыя мы забіраем, толькі на халеру нам не патрэбны. Так, крокі, блин, можа быць, я не адолею пасхадзіць туды, куды я жадаю яшчэ. Ладно, у любым выпадку сейф трохі важней. Калі гэта 11.01 і 93, так? 11.01, 1.1.0, 1, 1, 9, 9, 3. Не. 1, 1, 0, 1, 9, 3. Не. 10.08, 10.08, 1, 9, 9, 3. 200. Не. 10.08, 9, 3. Не падходзіць. Я ўпэўнены, гэта бібліятэка. І таму што гэтая нататка ну просто нікуды не праткнуць. 100% бібліятэкай трэба паглядзець дату, калі ўзялі тую кнігу з таго спіса. Яшчэ раз зараблю скриншот той кнігі на ўсялякі выпадак. О, таго спіса. Так, тут у нас атрымліваецца 10.07. Дарэчы, тут напісаны год. Так, 1993. Год правильно. 10.07. 1, 9, 9, 3 увести? Не. 10, 0, 0. Блин, почистить. 10, 0, 7, 9, 3. Не. Які там апошні у нас 10.05. Ну, мы пераспрабуем усе, таму што калі гэта будзе абідна, калі літаральна ў апошні момант я вырашыў, што не, я ўсё ж такі, ну,
Ну, карацей, будзе шкада. Я бы лепей не губляў такой магчымасці, калі гэта зараз вызначыцца правільным адказам. Не, гэта не падыходзіць. Усе 4 эмейла пераспрабаваныя. Тут даты больш ніякай не бачна, ну, у пакоі. Я думаю, я не ведаю, я, дарэчы, зрабіў скриншотик той штукі, не? Так, я зрабіў яшчэ адзін скриншотик. Мне падаецца, падказка вось гэтая бібліятэчная па тыпу узгадванне бібліятэкі і кнігі набытай. Набывальнік кнігі, і вось яно прыехала. Мне падаецца, гэта канец забега. Адзінае, што мы пойдзем зараз назад. Вось сюды. Паспрабуем выйсці ўсё ж такі у пакой адпачынку. У пакой адпачынку мы можам, у прынцыпе, атрымаць сабе ключы на наступны забег. І гэта будзе файненька. Не хопіць, тут 20 крокаў. Па ідэі павінна хапіць. 1, 2, 3, 4, 5. Тут я згублю 6-7. Згублю, таму што 2 крокі будзе. 8, 9, 10, 11, 12. Мне павінна хапіць. І мы ў тым пакою скончым дзень. Я павінен буду атрымаць колькасць ключэй раўную там нешта... Чаму там? Я... Не з ключамі, я пачну з ключом карткай дзень. І гэта добра. Вось тут і скончваем дзень. Канец. Пробуем яшчэ. Не шчасціць мне на гэтую падпальвачку. Ніяк я зрабіць не магу. Не, я, можа, прыдумаю сабе. Просто агучу гэтую думку. Вось гэтыя бюсты, якія стаяць па маёнтку, можа быць, яны асабісці на ўваходзе тут. Можа быць, яны замяняюцца кожны раз? Давайте звернем увагу, просто запомним. Там больш маладыя, другі там больш бардаты такія. Можа, давайте скриншотики іх зраблю. Што калі гэта падказка? Што гэта падказка маёнтка на сёння? Ну, просто дурная ідэя. Ну, мало ли. Таму што гэта адзіны пакой, які фіксаваны, па тыпу, у самым пачатку. А можа, ён не такі фіксаваны, як падавалася. Ну, усялякі выпадак. Блін, я папёрся сюды, а нават грошы не забраў. Не выйшаў на вуліцу. Ні халеры не зрабіў. Так, грошы. Грошы важна. Без грошай нікуды. Дарэчы, у нас усё больш і больш грошыкаў на кожны забег. У нас зараз 16 грошыкаў, у нас пачатак самых забега і 16 грошыкаў. Уже можам неблаго накупацца. Адразу абіраем сабе падвал, гэты склеп. Туды не ідзем, таму што сэнсу пакуль няма. Ён сам па сабе дае яшчэ неблагі бонус. У прынцыпе, калі ты адчыняеш тупік, то ты атрымліваеш грошы. Вось толькі тупікі мяне не цікавяць. Мяне цікавяць прадметы зараз. Абсерваторыя дворык. Дзеля гемаў. І рыдлёвачка адразу трапіла. Ну, добра. На жаль, рыдлёвачка гэта не металодетектор, а нам патрэбны металодетектор. І павелічальнае шкло. Нічога не змянілася. Камісіёнка. Давайте камісіёнку. Адразу паглядзім, што ў нас прадаецца. На жаль, ні халера у нас карыснага не прадаецца. Давайте набор гемаў адразу набудзем. Няхай будзем. Яны нам спатрэбяцца. Гринхаус я возьму, таму што тут ёсць стенку, якую можна разбіць, і я бы не супраць яе разбіць.
Плюс яшчэ могуць выпадаць даволі гемы. Стары бот. Не халеры. Вось гэтую сценку можна разбіць 100%. На жаль, мне патрэбна зараз знайсці тады шафу гардэробную, у якой я магу забраць свой молот гэты. Як бы я хацеў палепшыць перманентную гардэробную, каб можна было трымаць там 2 прадметы, напрыклад. Вось гэта, таму што нам патрэбны гемы. Гэта ёсць. Давайте чытальню, бібліятэку возьмем сабе. Гэта нельга адчыніць. Плюс у бібліятэцы ёсць шанец павелічальнага шкла даволі неблагі. Вось яна бібліятэка. Зноў гэтая кніга, якую мы не можам нахрен паглядзець, таму што павелічальнае шкло ўжо апошнія 5 дзён не выпадае. Не, по-моему, один раз выпало, толькі гэта не дапамагае ні халеры. Так, гэты праход мы паспрабуем з гэтага боку адчыніць. Тоннель. Не ожидаю тоннель, шчыра. Давайте проход наперед просто. Тоннель крутая штука, калі ты спяшаешься, ну, вось далёка зайсці. Вось такое. Акварыум. Возьмем яго. Зноў ён пусты, і адзнака засталася. Это, хутчэй за ўсё, пакой для малявання. Знакі, то бок гэта малюнак у гэтым акварыуме, ён не змяніўся. Я думаў, гэта можа нейкая яшчэ рандомная штука. Пальня. Ну ладно. Не ведаю того, што гэта ўсё. Вернемся зноў на... Блин, я можа за шмат крокаў так карыстаю. Давайте вось так пойдзем. У ідэале паварот улева. Блин, не, возьмем тады вось гэтую шафу. У нас ёсць металодэтэктар, гэта палова таго, што нам патрэбна. У нас з'явілася кролічая лапка, і гэта вельмі крута, таму што дзякуючы ёй у нас верагоднасць прадметаў падвышаецца. Таго, што яны выпадуць. Может, з кролічай лапкай мы дадзім рады. Воркшоп, цудоўна. Верагоднасць прадмету падвышаная, ну і батарэйка тут трапіла. Ну, не той, каб нам канкрэтна і батарэйка была патрэбна. О, дарэчы, я магу кролічую лапку чым-небудзь аб'яднаць? Не, не магу. Батарэйка з гэтым нічым не аб'ядноўваецца. Металодэтэктар... Ну, не, гэта мы не будзем выкарыстоўваць так. Пакуль воркшоп няхай застаецца тут. Нікуды мы нічога не будзем з ім рабіць, нічога не будзем кранаць. Пакінем на потым. Здаецца, трусы асуджаюць, я бы таксама асуджаў на іх месцы. Перавыцягнем планы, інакш тут тупік атрымаем. Праход сакрэтны, няхай ён будзе. Што мы можам? Спальню бахнуць, але спальні даволі часта просто тупікі. Давайте голдсинг. Не, голдсинг. Давайте голдсинг. Можа кудысьці грошы выкарыстаць. Казино. Усё астатнія тупікі. Давайте возьмем казино як мінімум дзеля праходу. Як максімум мы паспрабуем тут выйграць грошай трошки пазней. Дарэчы, у нас будзе запас грошай зараз. Мы можам рызыкнуць і пагуляць на нашай грошы. Адразу. У ідэале я вельмі жадаю гэты зламаная ручка. І ты не бачыш, што там адбываецца, і не можаш ператыркаць, так? Можа, калі ручку... Мне цікава прыцягнуць на гэты банкамат, ну, бандыта гэтага прыцягнуць ручку. І адрамантаваць яго. Цікава, які ён такі будзе. Паціо, альбо вось шафа гэтая. Насамрэч, нам патрэбны гемы. Для таго, што мы збіраемся зрабіць, нам патрэбны гемы. Шафа таксама патрэбна. Давайте рызыкнем, можа шафа потым пазней выпадзе. Можа быць выпадзе. Чого у нас тут? Вось ключик невеличкі.
Веранда. Больш верагодна знайсці прадметы ў зялёных пакоях. Давайте, няхай. Плюс праход наперад. Набор адмычак. Можа вельмі сэканоміць нам наши ключы. Яшчэ гем. Дом, цеглу знайшлі. Яна ні навошта не патрэбна, просто існуе. Так, зноў жа скарыстаемся гемам і дадзім сабе басейн. Які мы ўжо запоўнілі вадою, дарэчы, і там можна было бы золата забраць, але ну не. Зараз мы пералілі ваду з басейна, гэта самага, з акварыума. Ход для малявання. Давайте яго. Я зараз вельмі жорстка на поўнач іду. Гэта не самая ідэальная стратэгія, але я эканомлю такім чынам крокі. На кожную спальню ў вашым пакоі вы атрымліваеце по ключу. Гэта будзе вельмі мала. Давайте парлор. Павелічальнае шкло. Ёсць павелічальнае шкло. Так, у нас зроблена палова... У нас мы можам стварыць прадмет для запальвання. І у нас ёсць... у нас усё ёсць. Охран, кідаем усё. Ну, давайте пазл гэта ўжо вырашым. Так. Тут два гэтых самых... Блин, что там пикая? Где? Вось она, монетка. Две скрыні хлусяць. Калі гэта праўда, то астатнія хлусяць. Ну, калі гэта праўда. Калі гэта неправда, то толькі адна хлусіць. Так, скрыня з хлуснёй пустая. І гэтая скрыня пустая. Па гэтай логіцы, калі гэтая кажа праўду, напрыклад, уявім сабе, што гэтая кажа праўду, і іншыя два выразы хлусня, то атрымліваецца, што скрыня з хлуснёй пустая. І гэта, калі гэта хлусня, то гэта праблема. Таму што у нас дзве скрыні з хлуснёю, так? І гэтая скрыня пустая. І значыць, што яна хлусіць. І тады гэта кажа праўду. Адна скрыня, не ўсе скрыні. Мне падаецца, у блакітная будзе. Гэта скрыня хлусіць, і у яёй будзе гема. Я, можа, неправільна зразумеў. Так, я неправільна зразумеў. Цікава, у якой было. Но я не буду ўжо гэтым разбірацца, таму што у нас ёсць нарэшце мы пойдзем у гэты самы падвал з нашим адчыненым праходам. Зараз. Так. Пофиг на гэта. У ідэале у нас крама по дарозе ёсць. Так, яна ёсць по дарозе. Давайте грошы на бананы нейкія. Тут ёсць ежа, так? На бананы ўсё спусцім. Блин, гемы таксама карысныя. Давайте вось так. 2 гема і бананы. Нам крокі спатрэбяцца. Мы сёння яшчэ пабегаем. Нарэшце у нас ёсць... І гэта перманентны анлок. Што самае характэрнае, гэта вельмі важна. Мы зараз зробім перманентны анлок для нас. Які на ўсе астатнія забегі застанецца. Так, вылічальнае шкло, металлодетектор. Burning Glass ёсць. Дзякуючы гэтай штуцы, якую я збіраў апошнія 2 гадзіны, не забыце яе, я магу запальваць розныя штукі. Розныя факелы, розныя свечкі. І, што характэрна, некаторыя са свечак з'яўляюцца насамрэч сакрэтнымі механізмамі, якія могуць адчыняць праходы. Я зараз іду у склеп, які таксама, павінна пашчасціць было, каб ён выпаў. І дзякуючы гэтаму мы запалім там якраз такі гэтыя свечкі, якія адчыняць нам яшчэ праходы. Па-першае, вось гэта. Раз. І 2. Раз праход. Тут ёсць дыскета. Добра, я спадзяюся, я магу яе ўнесці і... Так, это не запальваецца, на жаль.
Гэта просто просто паляпшэнне, так. Я зараз паспрабую запаліць усё, што толькі магчыма ў гэтым месцы. Не, гэта нельга запаліць. Ну, гэта можна рухаць, мы ўсё яшчэ не ведаем навошта і як. Так, тут ёсць факелы нейкія незапаленыя, не? Можа, молот было бы яшчэ добра ўзяць і А ў мяне няма... Так, у мяне няма молота, яго няма магчымасці забраць зараз. Ну, тады мы пакуль яго не будзем кранаць, няхай застанецца. Мы можам за сёння тады яшчэ і ў гринхаусе зламаць сцяну і паглядзець, што ў ёй. Вось яна яшчэ. Это павінны быць праход далей. Пакуль не ідзем, пакуль у яго не ідзем. Правяраем яшчэ, я павінен упэўніцца, што мы ўсё праверылі, ўсё запалілі. Стары бут. Цудоўна. Эти штуки не запаливаются? Не запаливаются. Я думаю, я змогу запаліць значна больш рэчаў. Дарэчы, грошыкі. Грошыкі. Вось гэта ёсць адчуванне, што можна зламаць. Проста я не ўпэўнены. Толькі молот мне ў любым выпадку тады спатрэбіцца. Ну і так, тут больш нічога не застаецца. Можа быць вось толькі вось гэты праход і ўсё. Ідзем. Калі я правільна разумею таго, што ён робіць, гэта павінна быць... Гэта не тое, што я чакаў. Это месца пахавання яе. Але яна жа перажыла, яна жа збегла. Я не разумею. Я думаю, што яна збегла, у яе пашпарты былі. Ружа і ззаду яшчэ ключык. Ключык ад дзённіка. Гэта ключ ад дзённіка яго жонкі. І ключык, ну, мы бачылі гэты дзённік. Релдаирис, Велдау, Велднай, Велдмора. Это хутчэй за ўсё шифр перастаноўкі проста. Давайте сфотаграфуем. Я зараз не гатовы чытаць. Па-першае, гэта, ну, такі шрифт, які я не вельмі люблю. І да яго яшчэ прыйдзецца падумаць, як яго зламаць. Так, пазлік у нас. Так. Гэта круціць у нас штуку гэтую. Он опускается вниз, так? Так, он опускается вниз. Давайте рассыпем. Эта вся штука проворачивается. Ага, я зразумеў прыкладна. Вось так, вось так, вось так прагарнулі і можна пратыкаць усё. Гэты пазл у нас таксама навучылі адчыняць, і гэта нашыя перманентныя грошы. Вітаю, Crimson Dead. Вітаночкі. Так, гэта зусім не тое, што я чакаў. Шчыра, вось гэта я не гэтага чакаў. Я думаў, што тут будзе ў склепе, будзе праход пад маёнтак. Таму што на мапе, зараз я пакажу нават мапу. Так, зараз я вам пакажу. Я думаў, што я зусім іншае пабачу. Так, вось гэта і паказаць. Бачыце? Так, зараз я знайду канкрэтны скриншот, які мяне цікавіць. Это ўсё не тое. О, блин, я думаў прачытаць вось гэтую гісторыю краіны, але так і не прачытаў. Гісторыя Арындіі. Гэта не тое, гэта ўсё не тое. Так, гэта падказкі, яшчэ адна кніга поўнасцю. Вось гэтая мапа. Бачыце, тут ёсць 6-я. Уваход у гэтую самую склеп. 6-я, так? То бок у склеп можна трапіць вось з гэтых катакомб. Але як нахрен, ну я падумаў, што з катакомб, ну у катакомбы тады я магу трапіць са склепа. Вось толькі гэта не апынулася так, як я чакаў.
Я не магу просто так трапіць з склепа ўнутр катакомб і абысці ўсю гэтую мапу з іншага боку. А на гэта я вельмі разлічваў зараз. Так, давайте тады прыхаваю гэта пакуль. Што мне тады застаецца? Альбо я не даглядзеў, ёсць такая верагоднасць яшчэ. Я проста чагосьці не пабачыў тут у катакомбах гэтых. Апгрейды цудоўна. Ключ ад дзённіка цудоўна. Гэта вельмі крутыя рэчы. Калі я ў гэтым нават у гэтым забеге у мяне ёсць верагоднасць скарыстаць гэты ключ. Мне толькі знайсці патрэбна пакой гаспадыні. Плюс яшчэ я трохі спадзяюся, што я знайду молат і паспрабую разбіць адну сценку падазроную. Як мінімум 2 сценкі, насамрэч. Хоць бы у меня крокаў на ўсё гэта хапіла. Так, вяртаемся ў маёнтак. План наступны. Пакуль адчыняем далей пакоі, падаемся на пакой гаспадыні. І на молот. Калі мы молот атрымаем, мы адну сценку разаб'ем. Ну і што-небудзь яшчэ, можа быць, атрымаем за гэта. Можа быць. Можа не. Помпа. Да, хай будем. Так. Гараж, тераса, царква. Перацягнем. Пакой бяспекі, ладно. Падыдзе. Мы зараз, дарэчы, можам і бойлер тэарэтычна запусціць. Мне падаецца, нам вельмі пашанцавала. Так, уставляем дыск. Гэта будзе зараз таксама яшчэ адзін перманентны апгрейд. Гэта цудоўна. Нейкі пакой будзе перманентна лепей. Добра, склад. Якія магчымыя паляпшэнні. Больш ключэй, больш гемаў, больш грошай. Значна больш грошай. Я бы ўзяў шчыра больш гемаў, таму што ён, ну, грошы добра, але гемы насамрэч важней. І чым прасцей мы будзем здабываць гэтыя гемы, тым лепей. Давайте больш гемаў. Адсутнасць гемаў запарола мне больш ранаў, чым адсутнасць ключэй. Так. Хоць бы помпа выпала. Не помпа, гэты самы. Бойлер. Бойлер выпаў. Як жа мне шчасціць на гэтым забеге, да? Вы паглядзіце. Як жа ачмурэнна. Зараз мы яшчэ і резервуар апусташым. І гэта вырашыць маю праблему. Так, гэта пакуль не актывуецца. Расставіць у іншы бок. Актываваць. Ён запрацаваў. Перастаўляем улева. Электрычнасць павінна трапіць да помпы. Там унізе няма нічога пакапаць. Не? Не бачу нешта. Слухайце, калі мы ў гэты забег яшчэ і молот знойдзем, ну, атрымаем сабе, я буду проста шчаслівы. Зараз што ў мяне па прадметах? Молата ўвогуле ніякага няма. Цікава. Так, калі тут ёсць электрычнасць, гэта значыць, што гэтая помпа запрацавала. Так, tank one drain. Давайте з резервуара просто забяром вады. Ой, это не тое. Це значить, що ён піл. Откуль ён воду тады забирає? Откуль ты воду забираешь? Почекайте-ка, я не розумію, як... Я думав... Що ти робиш тоді? Ты отсюда забирає? Так, він забирає отсюда. Ну, в принципі, мені подобається такий варіант. Нормально, подійдем. Добре, помпа складана. Треба зараз подумати. Мені потрібно опустошити резервуар, так? Для того, каб опустошити резервуар, мені потрібно запомпувати сюди води і у акваріум води. І у басейн. Давайте у басейн перагонім у першу чергу, запомнім басейн і покинемо собі тільки акваріум і резервуар.
басейн у нас апошні. Ён звязаны толькі з гэтым танкерам, так? Давайте яго і запаўняць. Наадварот тады. Нам патрэбна запаўняць жа, правильно? Тады мы адсюль перальем. Ён заўсёды можа ў першы танкер заліць вады. Усё, я зразумеў, гэта працуе. Так. Ты пераліваеш, калі ласка... Мне падаецца, я не той напрамак указаў. Так, я не той напрамак указаў. Я магу адразу акварыум можа закінуць гэта. Акварыум у нас 3. Давайте адразу акварыум гэта перальем. Акварыум. Я просто пералью гэта ў акварыум усё, а з рэзервуара я магу пераліць у першы ну так, не, ўсё нармальна, я добра зрабіў. Насамрэч так будзе прасцей. Менш дзеянняў. Я гэтую штуку трошки складана тлумачыць, таму што яна тут трэба просто глядзець, куды я гляджу, так? Мы запаўняем гэтыя рэзервуары, і з гэтага рэзервуара пераганяем у іншае месца, так? Вось ты і рэшту давайте забяром у наш дадатковы вось гэты яшчэ вялікі рэзервуар. Забяром? Вось оно забірае гэтае. І зараз мы з рэзервуара перагонім усё ў басейн, што толькі магчыма, і ў гэты вось рэзервуар. Я думаю, у нас усё на ўсё хопіць. Так, каб пераліць у басейн. Давайте гэтыя ўсе штукі на дэфолт паставім, каб яны раптоўна не пачалі нешта рабіць, што я не кантралюю. Мне патрэбна з рэзервуара пераліць у першы танкер, правильно? Глядзім, 2 вядзе ў гэтую помпу, і я магу заліваць у першы танкер, правильно? Яна ўжо пераключаная туды. Так. І яна можа адпраўляцца ў першы. Пайшло ў першую. Я можа адразу з першай вось у гэтую ўсё залью. Вось у яго, таму што мне ўсё роўна спатрэбіцца. Так, давайте яго. Забираем. Салез яго. Вось она поўнасцю напоўнілася. Тут ужо не мае магчымасці выкарыстоўваць. Адажмем. Зноў з рэзервуара забіраем. З рэзервуара, і гэта ўсё адправіцца ў басейн. Я націсну на басейн. Не, пакуль я дажму басейн. Наколькі я памятаю, гэта ўверх, так? Альбо наадварот уніз. Уніз, по-моему. І тады атрымліваецца, вада зараз пойдзе з гэтага рэзервуара і пойдзе ў 6-ю, у басейн, правильно? Я нічога не пераблытаў. Я нічога не пераблытаў, все нормально. Тады я могу зараз просто націскаць 2 кнопачкі, і я ў выніку пералью ўсё. У нас будзе тады пусты рэзервуар, і гэта, дарэчы, наш праход далей. Так што я, ў прынцыпе, за гэты адзін забег я зараблю да халеры ўсё там. Па ідэі, гэта адчыняе нам праход праз рэзервуар поўнасцю. Калі я правільна зразумеў рэзервуар, таму што рэзервуар вельмі дзіўнае месца. О, так, ўсё нормально, злівае, і, ў прынцыпе, далей можна нічога не рабіць. Яно і так нормально. Так, ёсць. Наліта. Што мы можам? Пакой бяспекі. Гэта той жа дзень? Так, мы за гэты дзень да халеры чаго зрабілі. Нам бы молот яшчэ. Нам патрэбна трапіць у VZ Foundation. У нас амаль усё ёсць. Я ж магу праз ніз там прайсці. Я магу праз ніз прайсці, так? Ці правильна я памятаю? Я правильна памятаю. Так, я магу праз ніз просто прабрацца. Блин, не той пакой. Ну ладно, раз уж мы ў гэтым пакоі, давайте адчынім тут. Локер. Распаўсюдзіць ключы па маёнтку. Блин, альбо тупик зрабіць. Давайте перацягнем просто. Царква. Царква найлепшае, што можна зрабіць.
Зараз вам будзе яшчэ кацейка. Кацейка, момант. Так. Ёсць. Давайте-ка яшчэ пагляджу. Павелічэнне мне ёсць? Не. А чаму яно разгорнута неяк дзіўна? О, усё. Усё нормально. Адрамантавалася. Так. Будзе вам зараз фрэшка. Оп, ёсць. І... Так, зараз. Оп. І аватарки вам пакуль не патрэбны. Фрэшка вам будзе там на фоне. На Нир Automata отправляется 1000. Дякую, вялікі. Так, у нас ёсць. Давайте царкву возьмем. Нам бы кроки яшчэ полепшить. Давайте я, может, до Foundation дойду. Не дойду по выгляде. Один реролл. Это мало. Давайте попробуем. Зазернем. Гемы. Цудоўна. 5 гемаў. Ключы. Яшчэ 3 крокі. Яшчэ гемы. Ніжэй кошты сёння. І яблычкі будуць сёння смачненькія. В прынцыпе, не блага. Гэтыя крокі адбіліся. Я выйду зараз з маёнтка і прайду знізу. І дайду да рэзервуара. У ідэале было бы яшчэ ў гэтым забеге знайсці пакой гаспадыні, але верагоднасць гэтага такая нізкая зараз, што я не ведаю нават. Это не варта таго. Так, у нас акварыум зноў запоўнены. Дарэчы, вось зараз. Калі вада налітая, то ў акварыуме ні халер не бачна. Так, няма ні гэтай самай. Можа, кожны пакой патрэбна паспрабаваць пазліваць і паэксперыментаваць з помпай яшчэ. Трэба паглядзець. Можа, кухня нават важная будзе для гэтага. Я дакладна ведаю, што там астатнія робяць, вось кухня цікава. Там можна проста ў воду зліваць, я не ведаю. Нічога такого карыснага. Так. Я ўжо закидываў сёння. Так, мне пытаецца ўнізе. Было. Вось оно. Проход. 8. Не ведаю. Так. Может, тут шафа нейкая раптоўна вызначыцца, што яна важна. Таму што яны выглядаюць як шафа з архіва. Якія чамусь тут апынуліся. Ну ладно. Чок запаліць не магу? Не магу. Идем до резервуара. Это вот он наш секретный проход. Вот он резервуар. Калі ён пусты. Что это там унізе? Так. По ідеі, я думаю, что тут можно перасоўвацца лодкой, але я павінен быў бы трапіць на іншы бок усяго гэтага увогуле. Плюс яшчэ там дзіўны тоннель. Гэта туды, куды вода заходзіць? Это ўсё скрыні? Ё-маё. І яны яшчэ з сімвалямі. Сонца, месяц, сонца, месяц, сонца, месяц, нешта як паветра. Альбо огонь, альбо што? Які яшчэ ёсць? Просто ў мяне на іх ключэй не хопіць. Мне патрэбны молот. Каб пачыняць іх усе, я магу іх тады просто усе адчыніць. І наверх я не забяруся, таму што лодка вось тут захрасла. Але што мне рабіць тады? Ключэй шкада. Ключы я не буду на гэта карыстаць. Іх толькі 2. У мяне ёсць магчымасць... Так, ну добра, пакуль пакінем гэтую загадку так, таму што я магу сюды прыйсці ў любы момант.
Я кожны раз атрымліваю не тое, чаго я чакаю, што я атрымаю. Гульня падкідвае яшчэ пазл наверх, але ў мяне няма яшчэ адказу на папярэдні. Ну, добра. Там тая штука не рашаецца. Можем, дарэчы, падняцца літаральна тут. Это ўсё. Так. Вось мы просто бяром, адчыняем. У нас ёсць уже картка, дзякуючы папярэдняму забегу, і можем ліфт опусціць туды, так? Ось он. Ліфт опусціцца, і мы працягнем літаральна сярэдзіны дома зараз. Нечакана. Опа, крокі. Гэта добра. Крокі, гэта заўсёды добра. Толькі два ў гэты раз, так? Два, на жаль. Калідор зраблю. Больш верагоднасць увогуле штосьці зрабіць сёння будзе. Клойстер за 3 гема. Занадта шмат гемаў, але і... Давайте клойстер возьмем. Усё ж такі 3 гема за скрыжаванне, гэта добра. Так. Я шукаю па магчымасці пакоі гаспадыні, калі мне пашчасціць. Пакуль не шчасціць, таму, ну, як атрымаецца. Я вось гэта спалучэнне зраблю, таму што праход наперад я зацыкліў зараз маёнтак трохі, будзе прасцей потым. Яшчэ сюды можна чыніць. Блін, гемы улятаюць апошнія. Пакой гаспадыні, па-мойму, каштуе 3 гема, калі я не блытаю. Але мне і крокі патрэбны, каб даследаваць маёнтак далей. Я ў выніку сітуацыі, калі мне можа зараз трапіць пакой гаспадыні, але не змагу яго забраць сабе. Пашчасціла, 4 гема. Трохі вярнулі нам сабе. Пакой гаспадыні не трапляе. Салярій. Забяром сабе. Мы можем альбо перакідываць планы один раз, альбо ўзяць салярій і гэта падвысіць верагоднасць пакоя якраз такі гаспадыні. Давайте салярію возьмем. Таму што у нас ёсць яшчэ некалькі дзвярэй. Яшчэ можа пашчасціць з гаспадыняй. Так, гэта я памыліўся тут. Ласка, пакой гаспадыні. Бальная заля. Давайте перацягнем. Апошняе перацягванне. Не. Альбо тупик, альбо... Ну, вось так давайте. На 2 гема яшчэ згубім. Прабуем выцягнуць. Прабуем выцягнуць, як можам. Master bedroom. Гэта не яе пакой. Але гэта ўсё ж такі bedroom. Хаця бы так. Альбо кухню сабе ўзяць для крокаў. Давайте кухню для крокаў возьмем. І будзем спадзявацца яшчэ, што мне хопіць на ўсё. Так, томатны суп за кожны чырвоны пакой. Колькі у мяне чырвоных пакояў? Толькі 1. Слабавата. Я магу яшчэ палепшыць гэта. Сэндвіч пайшоў. Бананчыкі. По одной монетцы. І мы сабе крокаў набяромся. Ёсць? Накупіліся. Так, крокаў 61 уже нормально. Так можа вельмі хутка дабірацца да сенцаў. Ставіш фундамент як мага бліжэй і кожны раз ходзіш праз низ. На жаль, Foundation можна знізу прайсці толькі гэтай самай. Так. Можна вельмі хутка дабірацца да сенцаў, ставіш фундамент як мага бліжэй, кожны раз ходзіш праз низ. Фундамент, так, можна паставіць бліжэй, гэта лагічна, але кожны раз праз низ не атрымаецца, таму што мне патрэбны ключ-картка.
Ключ-картка шчыра з маім шчасцем ні разу яшчэ, ну, яна вельмі рэдка ўпадае мне. Зараз я з ключ-карткай толькі дзякуючы таму, што ў мяне ёсць перманентнае паляпшэнне на пакой адпачынку, і ў пакоі адпачынку я скончыў папярэдні дзень. Так што гэта, ў прынцыпе, збалансавана. Я згодны, што вось гэтую штуку можна было б паставіць далей, але гэта калі ты ведаеш, што робіш. Я не ведаў, што я раблю. Я разумею зараз, што лепей было бы далей яшчэ яго паставіць. Ось, было больш карысці. Ратунда... на ратунду я не магу сабе дазволіць гемавыя пакоі зараз. Мне ўсё менш і менш застаецца гем... Ну, гемы вельмі абмежаваная колькасць у мяне іх. Я баюся, што я пабачу пакой і не змагу яго ўзяць, таму не карыстаем. Але я атрымліваю сабе выніку... я нават гэта не магу паспрабаваць узламаць. Ключыкі скончыліся. А я ключыкі магу набыць? У мяне ж гэта сама ёсць. Я магу ключыкі сабе пайсці набыць, у меня грошы ёсць, правильно? Ну, альбо прасадзіць усё ў казино, у меня два варыянты, насамрэч, толькі. Дарэчы, танней будзе зараз просто пайсці раз, два, тры, альбо раз, два, тры, чатыры. Давайте, можа, ў казино паспрабуем прасадзіць грошы. Можа, дрэнная ідэя, але можа не. Я не спадзяюся, насамрэч, што мы сёння знойдзем пакоі гаспадыні, а крокаў у нас... Не, крокаў у нас, дарэчы, шмат. Чаму бы і не? Так, а давайте паходзім пакуль. Пакуль крокі ёсць, мы можам натупаць. У казино мы заўсёды паспеем палудаманіць. Ключы за 5 монет ідуць. Раз, два, тры, давайте, няхай будзе 3 ключа. Нават калі мы грошы не знойдзем, то ну і ладно. Можа, не палудаманім сёння. І раз уж я тут, я думаю... ну, мне, блин, бессенсоўна. Давайте зноў ідзем праз вуліцу і вернемся назад. Праз вуліцу менш крокаў ідзе, каб вярнуцца да фаундейшна для гэтага аснавання. Альбо як ён там, фундамент, не помню. Так, вось праз яго. Гэта у нас атрымліваецца, я 2 крокі ўжо скарыстаў, 3 крокі скарыстаў. Можа, не настолькі эфектыўна, дарэчы. Ну. 3 крокі ўжо прадзёбана. Хутчэй за ўсё будзе 4 на той, каб перайсці ў наступны пакой вось гэты. Не, ўсё нормально. Ліфт зараз спусцім і праз низ вернемся назад у цэнтр маёнтка. Усё ж такі сэканомілі крокі. Так, ходім. Ёсць ідэі... Ну, мяне ўсё яшчэ бянтажыць пазл з гэтым самым музыкальны, які як бы мне ў твар тыркаюць, а я не ведаю, што мне з ім рабіць увогуле, нават не уяўляю. Я спрабаваў чытаць там надпісы, можа там правільна патрэбна падставіць літары, нешта такое. Так, конференц-заля. Давайте конференц-залю возьмем. Ёсць верагодна, што на гэтым мы, ў прынцыпе, зараз у тупічок зойдзем. У нас ёсць 2 праходы засталося. Так, у нас толькі 2 праходы. Што калі яно зараз толькі ўлева пойдзе, а? Ёсць толькі адзін варыянт управа пайсці. Ну, і мы скарыстаемся. Так. Тут жа нічога, там прадметаў нейкіх не завалялась, не? Не. Студыя драфта альбо лабараторыя. Блин, альбо тупик. Давайте студыю драфта і забяром сабе апошні пакой, які застаўся ўжо. Раз такая штука. Гемаў не хопіць нам на... Нават калі пакой гаспадыні трапіць, нам просто не хопіць гемаў на яго. Компас. Гемы можна было бы тэарэтычна набыць, але ў нас грошай ужо няма. А на 6 залатых гембліць у нас... Ну, гэта занадта хутка кончыцца грошы гэтыя. Что это мне? Галерея? Что ты такое?
У нас ніколі не было до гэтага пакою. Крістофер Мэнсон, 1954. Акрил, бла-бла-бла, коллекция Маунт Холли. Что это такое? Літары. Что, калі тут будзе надпись Castle? Это S? Я не помню, что это S, ну ладно. Это хоть что-то не S. Альбо еще ж таки было S. Ну это самое наибольшее, что подобно на S весь час. Castle. Не, почекайте-ка. У чем пазл? Кристофер Мейнсон. Actual Objective. Гену. Кристофер Мэнсон. Это Маунт Холли. У чым ты пазл? Я ўпершыню гэта бачу, ну мы ніколі не выцягвалі гэты пакой. Бясконцасць. Hubris, envy, lust, бла-бла, sloth, avarice. Можа падказка... Не, пачакайце-ка. Гэта ўсё падказка... Тык. Можа быць слова, якое тут напісана? В этом сэнс. У меня момент. Томление трошки. Какой-то. Картинок слова. Так. Давайте паспробуем гэта. Тык. Просто Castle, таму што я бачыў гэты шрифт, і ён быў на малюнку. Я таму... Ну, не на малюнку, а ён быў... Ну, на малюнку раней, карацей, я знайшоў такі. І я таму вырашыў, што ідэальна. Я нарэшце пабачыў гэты шрифт, і гэта сюды павінна падысці. Я першае, што зрабіў, гэта ўпіхнуў. Я. Тык. Так. Гэта у нас што? Тут у нас ёсць стоп. З літарай П яшчэ. А, назва... Глядзіце, я па тыпу даў назву гэтаму самому малюнку. Eternity. Бясконцасць. Сюды. Здаецца, не. Infinity можа быць яшчэ. Infinity. Infinity можа падысці. Толькі ніводная з гэтых літар сюды не трапляе. Я не ведаю. Я не могу падабраць. Што гэта? Генувері. Генувері. Давайте попробуем сюда уставить это. В пакуль было. Не трапляем. G нема. Толькі вері гену. Што гэта за слово ўвогуле? Тэмная энергія. О, не пачынай. Very. Тут калі J будзе. Ну ж Генувері. Я не ведаю, што такое Генувері альбо вері гену. Мне нічога не кажа. Ладно. Ну ладно, сик плюс-мінус зразумела. Гэта бясконцасць. Ну, тут яшчэ є словы, але то не тое. Это альбо бясконцасць, Eternity альбо Infinity. Ну, яны ідэальна падходзяць. Толькі няма ні І, ні Ай. Гэта кабзда. То бок я нават не магу пачаць пісаць гэта слово.
Veritas? Veritas. Тут... ну, до речі, Veritas може бути. Що таке Veritas? Та й ёсць, до речі, може атрымацца. Пробуем. In vino veritas. А ё-моё. Ну, латинське по типу вірить, так? Тільки veritas, тут нема А зараз. Нема. Не, ну гляди, у мене лё-бухлё круто. У мене літери А нема. Ось. Ось така проблемка моя. Ну, С я могу зробити, а ось, блін, А не. Тут А літери я не бачу. Вони ще рандомно випадають, мені може просто не щастить. Ну немає я тут, ні, повинно бути. Що ще може бути підходить по типу? Ну, Амаль, мені подається, ну, ідеальне. Veritas? Такое магчыма? Надпис Actual Objectives. Ну, то типу напрамок і сапраўдная мета. Target? Не то. Я не ведаю. У мяне плюс-мінус з гэтым пытанню няма. Ну, сык і сык. Гэта што ў нас? Я ўвёў Castle, таму што літары я распазнаў. Гэта сам хлусня. Тут ёсць стоп. Нейкія знакі, нейкія сімвалы, кареты ляцяць у нябёсы і вялікая літара П. Можа стоп з двумя літарамі П? Вось такое по типу. А, не. Мне патрэбна 6 літр. Это ўвогуле я не ведаю, слухайце. Я нешта не чакаў гэтай сустрэць пакой, які я ніколі не бачыў, тут раптоўна у нас пачынаецца. Вері. Ну, я бы сказал, что это гену вери. Ну, потому тут 8 литр и... А, не, почекайте, тут 7 литр. Я не ведаю. Заскриншоть? Ну, давай. А чим мені це допоможе? Стоп і пост. Так, гляди, 5 литр. 5 літр у любым выпадку. Ну, по типу, што б я не рабіў, у мяне 5 літраў. Пры гэтым літары П, вось, напрыклад, на гэтай пазіцыі няма. То бок, нават не 5, выбачаюся, 6 літр. То бок, слова стоп і патрэбна яшчэ 2 літары. Пачакайце-ка. P on red. Postal. Слухайте, я не бачу, ну, я Ponder яшчэ... Так, почекайте, вы шмат варыянтаў накидываете на розныя малюнкі, так? Усё чырвонае. Добра. P on red, Ponder. Давай паспрабуем. Это R? Это R. Ponder. Что такое Ponder? Ну, Pond я ведаю, это потом пруд. А, ось. Я пачуў гук. То бок гэта не сык. Добра, калі мы правильно падбіраем, гэта правільны. Ponder, гэта правільны адказ. P on red. А чаму red у адваротную? Як ты здагадаўся? О, гэта будуць складаныя пазлы. Я на такую абстрактную херню не падпісваўся. Ляціць. Яны зеркальныя.
Ага, окей. Окей, ладно. Фондер разважаць. Гэта тут напісана sick, так? Усё акрамя слова літары K. Тут ёсць нейкія ланцугі, chain, я не ведаю. Chain. Можа быць chain? Я не ведаю. Такое магчыма? Там яшчэ моя версія. Реаліті. Давай вернемся да гэтага. Просто вось гэта, мне падаецца, павінна быць максімальна, просто тут не так шмат рэчаў. Chain. Я змогу такого подобрать. Не chain і не sick. Ну, я просто... Мне патрэбна слова ў 5 літар. Я разумею, што handcuffs гэта больш падыходзячае слово. Блин, у мяне 5 літар, а не 7. Але колькі іх там? Увогуле, вы бач, 9 літар. Ну, вялікая розніца. Типу, падказка change? Типу, змяніце не... Ну... Можа, chain, типу, падказка change, типу, змяніць нешта. Ды вось як бы складана, я не ведаю, гэта неяк не мой узровень пазлаў. Давайте, там была прапанова паспрабаваць рэаліці, давайте паспрабуем рэаліці, я не ведаю, я шчыра не веру ў свае сілы з гэтым пазлам. Калі гэта рэаліці, то я, блин, не ведаю, адкуль увогуле гэта взялося. Не, неправильно. Слово собрать можно, гука нема. Realize. Real. А як верыць? Сапраўдна, па тыпу вось настолькі абстрактна? Калі гэта праўда? Это правда. Ни холеры вы, блин. Ни холеры. Жесть, а не пазл. Так, скрынышка адчынілася, я атрымаў 2 гема. 2 гема за гэтую мудатню? Вы здзекуецеся? Так, ладно, у нас яшчэ 2 засталося, так? У нас ёсць Ponder і Realize, так? З гэтага боку. Не, так вочы Realize. Realize гэта па тыпу сапраўдныя вочы. Разумееце, слова realize просто чытаецца як згучна з сапраўдныя вочы. І сапраўдны гэта патрэбна было зразумець з веры па тыпу, ну, верыць, так? І сапраўдная па тыпу сапраўдны аб'ектыў, то бок вельмі канцэптуальна. Так. Гэта у нас ёсць бясконцасць, infinity, альбо eternity. Потым у нас ёсць цвікі nails. І потым грэхі унізе, розныя. Hubris, envy, lust, sins, eternity, nails. Мы можам гэта з гэтага неяк зрабіць канцэптуальна слова. Дайце на картинки паглядзець. Дык вось яны, картинки. Вось яна. Вось на картинка патрэбна... Колькі там? Раз, два, три, 7 літр. Так. У нас ёсць грахі. У нас ёсць бясконцасць, eternity альбо infinity, і ёсць цвікі, якія гаворацца як nails. Настолькі пургатарі? Пургаторі гэта чысцілішча, калі для тых, хто не ведае. Пургаторі не ўлазіць. Не падыдзе. Блин. Так.
Я зараз спрабую пераставіць неяк нешта прыдумаць. Канцэпт, давайте, выбачаюся для тых, хто зараз глядзіць. Глядзім яшчэ раз глядзім. Тут у нас літаральна напісана як бы слова, і яно канцэптуальна, яно чытаецца, так? Тут таксама слова сказана, але тут гульня словаў. Калі гэта 8. Ну, можа быць. Толькі, ну, нават калі гэта 8, што можна зарабіць? Гэта рэбусы, трэба неяк словы скласці. Ну, гэта грэхі, як бы, і іх занадта шмат. То бок, ну, гэта дакладна грэхі. Таму сін, нейл, сінейл, снейл. Такое можа быць? Нейл. І не ведаю далей. Малюнак акулы яшчэ. Ну, просто у мяне не складваецца нават, ну, акула, шарк, так? Знізу яшчэ нейкая пашварка. Я думаю, што я не думаю, што ўсё на малюнку важна. Ну, можна да цэглы дадзяўбацца на сцяне, разумееце? Просто тут літаральна ў цэнтры, і самая асноўная ўвага гэта цвікі. Можна зверху ўніз чытаецца па тыпу Нелфі... Сінфіршинейл. Я не ведаю. Халера нейкая жорсткая. Можа, гэта і не важна тады. Ну, блин, я не ведаю. Пакуль левы бок быў канцэптуальна зразумелы пакуль, так? То бок тут у нас літаральна на прачытаць словы. Можа, гэты па-іншаму падыход ідзе? То бок вось гэты бок, ён проста па-іншаму працуе, і ключ для гэтага пазлу трошкі іншы? Слухайте, гэта слово карацей, можа яго прасцей. Тут менш элементаў. Ну, можа гэты прасцей будзе. А што за грэх за правай калоннай? Глатані. Левая гэта раз, гнеў, а правая гэта глатані. Гэта два грэха. Think? А чаму? І па-першае не ўлезе. T-H-I. А не ўлезе. Давайте паспрабуем. Просто калі, ну, я паспрабую ў любым выпадку, таму што чаму бы не? У мяне-то ідэй не тое, каб шмат. Это правильно, think. А чаму? По типу think? Я не разумею. Ага. Thin K. О, тонкая K. Вось оно, блин. Ай, как же болюча. Тонкая K, гэта вось, ну, Thin K. Вашу ж халеру. Наркоманы, блин. Так, добра, апошняя засталася. Чаму Des? Адкуль узялось пра Des? Я не разумею. Des там тут няма. Тут раз ёсць. Гнеў. Не смерць. Тут няма Des нідзе. Тут ёсць hubris, envy, lust, wrath, gluttony, sloth and avarice. Няма Des.
Тут W. W-R-A-T-H. Раз. Так. О, так. Кабзда, людзі, вы што? Гэта ж ачмурэль. Калі гульня далей у гэта пойдзе, гэта я не пройду гэта сёння дакладна. На The Procession to Calvary отправляется 9500. Так, у нас есть грехи, Sin. Так. У нас есть Infinity альбо Eternity. Есть цвяки. Пакуль 3 з 4 гэта гульня словаў. І нас падштурхоўваюць на нейкае слово кожны раз. Пры гэтым яно можа як складвацца з таго, што мы бачым, і гэта патрэбна вельмі канцэптуальна час ад часу глядзець. Час ад часу адказ будзе зразумелы толькі тады, калі мы яго ўжо пабачым. Там Фрэя подтягивается. Она не разумеет гэтых ваших праблемаў, блин, со странными пазлами. Sacrifice. Sacrifice. Не хапая месца. Не улазить. Sacrifice. И не хопить одной литеры. Не подойдя. Яшчэ грахі ў скрынях. Ну, яны напісаны на скрынях. Можа быць, гэта па тыпу намёк на тое, што гэта як нейкае музей грахоў. Можа, ў гэты бок трэба думаць увогуле. Але мне падаецца прасцей. Яно павінна быць даволі дакладна тое, што мы бачым. Цвікі я не ўпэўнены увогуле. У мяне чамусьці складваецца па тыпу Sins гэта S, Nails гэта Snails, і далей я не ведаю што. Ёсць нейкая Snails, якая яшчэ неяк з бясконцасцю будзе звязана. Snails. Не ведаю. Я, дарэчы, пакуль хтосьці думае, я параблю скриншоты гэтага, таму што гэта кабзда, па-першае, а па-другое, гэта можа быць карысным. Гэты шрифт я ўжо бачыў. Это можа быць важным. Бясконцыя цвікі ў бясконцасці хочацца адным словом назваць. Вось у мяне не ведаю, гэта пакуль... Не, ўсё для мяне складана, я не ведаю, гэта не мой узровень. Paradise, бо скрыні пустыя. Ну давай паспрабуем, Я не бачу, як цвікі і бясконцасць звязаныя. Тут няма П першай. Калі ты выкінеш адсюль шмат усяго, у нас застанецца што? Комната бясконцасць, але Eternity яно доўгае. Тады 8, можа 8 у комнаце? 8. Давай паглядзім, што тут можна яшчэ натыркаць. Тут няма і, то бок 8 не пачаць, і Eternity не пачаць, і Infinity не пачаць. Тут нават S няма. Тут нават N няма. Не, N ёсць. Room. Roommate по типу. Roommate. Давай паспрабуем. Калі гэта яно, я не ведаю. Это такая кабзда будзе. Па выглядзе не. Літары М няма. Roommate гэта по типу чел ruminate.
Ну, я руммейт гэта па тыпу сябар па пакою. Ну, па тыпу той, хто жыве з табою. Давай-ка, добра, румінейт паспрабуем. Я не ведаю, што гэта такое, дарэчы. Румінейт. Што гэта такое? Калі яно ёсць. Гэта яно. Room in 8. А што гэта такое? Што гэта за слово ўвогуле? Я яго не ведаю. Кабзда, гэта просто чат. Без чата гэта людзі не вырашаецца. Раздумваць. Окей. І ключик. Што за ключик? Ключ 8. Отчинить покой 8. Что? Окей. 8 покой. Специальный ключ. 8 ключ. Не подыходить. Что? Я не разумею. 8 покой. У нас нема 8 покоя. Ён яго отчинить. Давайте яшчэ вось гэтую штуку разбяромся. Room in 8. Я зразумеў, што гэта па тыпу пакой у 8. Але чаму? Гэта ж 8 у пакою. Яно ж наадварот. 8 пакой, 8 брама? А што? А дзе брама тады 8? Што за брамы малыя? Блін, гульня, я думаў, што я сёння па тыпу, ну вось гэта дзве штукі там разбяруся, з якімі я ўжо ў прынцыпе разабраўся. І ўсё стане зразумела. Ні халеры стала незразумела, стала складаней. 8 пакой, 8 брама. Дык вось браму бы знайсці. Тады. Яшчэ і пакой адпачынку. У нас ёсць нейкія ключы? Няма ключэй. Давайте пакой адпачынку тады возьмем. Нам усё яшчэ пакой у ідэале гэтай гаспадыні знайсці. Дарэчы, ключкі можам забраць зараз. Так, 1 плюс 3, 4 у квадраце гэта 16. Далей 5 у квадраце 25 помножить на 2 гэта 5, так, 25. 50 и поделить на 10 гэта 5. Далей у нас 8 у квадрате. 8 на 8. Сколько это? Да холеры это. Я не памятаю. Так, калькулятор. 8 на 8 это 64. 64. 64 минус 20. 44. Поделить на 11. Это 4. Делать четверка высяна. Ключ сребраный. Ну не только бы нам был потребный. Фриланская покой господыни. Блин. Замест покоя господыни я отрымливаю себе это самое. Блин. Не то. Давайте брейкер робим. Вось навошта мы вывучылі матэматыку ў школе, каб рашаць задачкі ў гульнях. Ну, блин. А навошта ўвогуле тады? А, не, пачакайце, у меня ж карткі ёсць. Мне не патрэбна, гэта не праблема. Ух, кабзда. Так, я ўсё яшчэ абцякаю з гэтага пазла. Это такая жесть, мой погляд. Такі, блин, трапіць. І галоўнае, мы за ўсё гэта... Не, мы атрымалі унікальны ключ. Ад пакоя 8. Пытанне, дзе 8 пакой? І як мне гэтым скарыстацца? Так. Ёсць толькі адно месца, куды я магу прайсці. Так, у нас толькі один пакой застаўся для прахода. Вось туды атрымліваецца. Пры гэтым я скажу, стваральнікі гульні адбітыя. Гэта трэба вельмі любіць пазлы, каб такое зрабіць. Так. Добра, пройдзем сюды. Я паспрабую вось гэтую 8 паўсюль тыркаць.
Адчынілася. 8-й пакой. Что? Что? Окей. Ладно. Вы что такое? Колькасць маіх грехоў, як яны адзначаны, гэта колькасць унутры, это нумар пакоя, у якім мы знаходзімся. 8. Ён 8, і гэта значыць глатані, так? Размясціць гэтую фігурку. Ён еў шмат. Каб пачаць спачатку, размясці мяне ў скрыне з N унутры граха. Envy, Mundanity, зайздрасць, там леў. Ну давай Mundanity, давайте попробуем такую комбинацию. Это ребус у ребусе, это капсда. Может капсда. Я рекомендую тебе подумать яшчэ, калі я буду, я апынуся ў скрыне далёка ад хваста альбо фінала. А что за фин? Не, давайте поставим ее назад. Я не могу ее поставить назад, так? Давайте поставим сюда. Я не упомню. Я упомню зараз только у першей самой свое и все. NV. Не, так NV есть, так і Mundanity так само має N. А, слухай, може воно одинкове, тому сюди переставить. Добре. Як та, яку ми зараз взяли? Так, почекайте-ка. Ти не знайдеш мою скриню поміж грехом, in between sin, поміж грехами, хутчэй за ўсё. Потому что я заслуговываю, каб быць у скрыні у самом концы. То бок, ну, давайте, напрыклад, злева направо гэта самый конец, Mundanity. Я падтрымліваю тренд з маімі грахамі маіх сяброў, ну, маіх суседзяў. Літара і яе блізнюк з'яўляюцца на кожнай са скрынь. Так. Яе твін. Гэта яе... Якая літара ў ангельскай можа быць адбіта, ну, по тыпу 2 разы, то бок, ну, яна можа быць зеркальнай. І яна будзе падобная. Плаўнік. А, зразумеў. Усё, ну, тады добра. Лас. Хто гэта можа мець суседзяў? Не, давай пакуль адкладзем гэта, папрасіць штось пашукаем. Ты маеш chagrin? Я нават не ведаю гэтага слова, дайце пагуглю яго. Chagrin. Chagrin. Што это такое? Мининг, ласка. А, незадовольнение. Так. З-за того, что у тебя нечто не атрымалось. To my chagrin, гэты грех майго суседа напісан тонка. Is written thin to fit it all in. Ён вельмі тонка напісаны, таму каб ён ўсё ўмясцілася. Самае доўгае, то бок ён тут будзе хутчэй за ўсё. Не, сусед Envy не абавязкова. Ну, сусед гэта можа быць проста суседні грэх. Вось тут, напрыклад. Пра суседзяў тут кажется, по тыпу... Ну, я не ведаю, можа разгарні хэдхампер ідэю. Так. Калі мы потратим мін, я не упомню, што маецца на ўвазе, мінімум по тыпу, альбо 10, адпачываючы ў пячоры,
Ты даведаешся, якая скрыня, якой скрыні я звычайна знаходжуся. Давайте я зараз яшчэ раз яго возьму, перачытаю верш. If we spend a min or 10 lunging in the den, you will know which pin I'm often in. Не, я тут зламаўся. In the tail of the skin. Скрыня, у якой я звычайна знаходжуся, знаходзіцца блізка да скажэння, то бок да скрыўлення. Гэта можа быць і вугал, гэта можа быць кут, альбо васьмёрка неяк уплывае. У хвасце in the tail of the skin. Ну, адзіная скрыўленая, гэта вось гэта, і яна неяк даволі дзіўненька тут знаходзіцца, так? І тады у нас застаецца 3. Можа быць, вось так? Яна кажа, што па тыпу я далёка ад плаўніка. Ну, то бок тут. Ну, плаўнік, дзесьці каля плаўніка. Гэта я дзялюся з маімі race last і атані. Я не ведаю. Я просто тыркну. Я просто тыркну, што запаўняецца. Паглядзім, што атрымаецца. Не халеры. Можа я нешта... Ну ладно, мне падаецца, я просто неправильно нешта расставіў. Давайте по парадку. Гэта мундэніці у нас стаіць. Ты не знойдзеш маю скрыню паміж грахамі, таму што я заслугоўваю быць у скрыні ў самым канцы. І гэта самая далёкая скрыня і менш за ўсё увагі. Злева направа мае сэнс. Да майго нездавальнення грэх майго суседа напісаны вельмі тонка, каб умясціць усё. Tales of the Skin. Дакладна. Где там было у кого? Tale of the Skin. Это не то, а? Так, Tale of the Skin. Ось оно. Оп, есть. Заменяем их местами. Не. Мы можем замяніць яшчэ ты у нас. З N у яго назве. Ёсць толькі... глата не ёсць. Давайте-ка спробуем вось так. Глад. Не, ну гэта 8 літр. 8 літр адзіны толькі ёсць. Тады гэта, ну, павінен тут. Гэта правильная пазіцыя. Так, кролик каля собаки, аварийс. Кролик каля собаки, аварийс. Не, почекай, кролика перечитаем. Я потеряю тренд с моими соседями, с грехами моих соседей. З грахамі моїх сусідів. Літера і її близнюк з'являються на кожній скрині. А чому аваріс? Это не зовсім зеркально, я не думаю. Сусіда ж, так. Яно повинно бути у сусіда. То бок, ну, я повірю, що він ось тут, наприклад, знаходиться. Так, де там кролик? Кролик, иди сюда. Не, все равно. Блин, это ж херня. Не, некая херня отрывается. Так, мне была некая идея. Вот это in. И он может быть только на Envy и на вось гэтай Mundanity. Я сомневаюсь, что собаку можно кудысьці приткнуть яшчэ, таму ён сюда отправляется. Гэты гусь повинен быть каля хвоста. Ну, по типу плавника. Плавник вось тут.
HN, калі ласка, пішыце поўнасцю сказ і вашу думку. Вельмі складана здагадацца, таму што затрымка. Вы пішаце, я ўжо ухаджу далей з думкамі, і я не разумею, пра што гаворка. Пішыце, калі ласка, поўнасцю ў адзін сказ вашу думку. Ну, у ідэале. Ну, каб я ў любым кантакце змог гэта зразумець. Таму што я пераключаюся паміж імі даволі часта. А, ты спрабуеш знайсці літары-блюзнякі. Ну, глядзі, давай яшчэ раз перачытаем. Блин, я не магу яго просто так перачытаць. Чытаю. Я дзялю тренд з грахамі маіх з майго суседа, аднаго суседа. Літара і яе блізнюк ёсць на кожнай скрыне. У нас ёсць пакуль, ну, калі так наглядзець, у нас ёсць. Вось гэта, я думаю, што яно тут павінна быць. Гэта тут таксама. У нас атрымліваецца раз ёсць, і ёсць атрымліваецца не падходзіць. Слос. Ну, вось толькі так, калі. U і W. Можа быць. Давай паспрабуем так, і я піхну гэтага у... Калі мы правядзем min or 10, я вось гэтую фразу не вельмі разумею. Адпавачуваючы ў бярлозе, ты даведаешся ў какой скрыні, я звычайна знаходжуся. Я гэта менш за ўсё разумею, эту штуку. Наконт U і W. Ну, то бок тут ёсць U, і тут ёсць U, і тут W. А тыпу гэта лагічна. Ну, калі па такой логіцы. Слана з трусам? Слана з трусам. Добра. Так, слона забираем. Ставим. Труса ставим сюда. Чаму? Я чую, што нешта адбылося. Але што? Няўжо нешта... Я чуў, што нешта змянілася. Я не бачу, што каб нешта змянілася. І близнюки. Аваріс і Mundanity. Я не разумею. Тут же няма L, ну по типу, тут есть L, тут есть I. Ну ладно, але гаворка про одного суседа. Я не вельмі зразумеў. Я не нешта мы зрабілі, мы малайцы, але я не зразумеў пазла. О, пачакайце-ка. Вось оно. Трофей бясконца і вось токены. Гэта неблагое паляпшэнне. У нас будзе больш грошай, а трофей? Нам далі трофей, і я ачыўку атрымаў. Будзе перманентна дадана ў пакоя з трофеямі. Тут ёсць яшчэ і пакой з трофеямі? Што? Так. Што у нас? Дзе? Гэта 19-й пакой з трофеямі будзе у нас атрымліваецца. І вось на 46-й пакой, які мы ўсё ніяк знайсці не можам. Мы адзін зялёны пакой не бачылі, мы две крамы не бачылі ўсё яшчэ. Гэта ладно. Ну і ўсё. Ну, у любым выпадку, гэта два яшчэ. Мы будзем мець кожны дзень па 22 манеткі ў пачатку. Гэта ачмурэнны бонус. Мы зараз даволі шмат можам сабе дазволіць. Пакой 8 ёсць. Што ў нас яшчэ? Мы можам нешта... Так, гэта канец забега атрымліваецца, як я бачу. Мы можам пайсці ў пакой адпачынку? Казино яшчэ можам пагуляць. У нас ёсць крокаў. Давайте зробім наступнае. Мы пойдзем у... Гэта самае. Мы тупікі сабе панарабілі яшчэ. Мы можам грошай забраць і пагэмбліць трошки. Паспрабаваць сабе зарабіць яшчэ перманентных апгрейдаў. Ну, як перманентных апгрейдаў, вось гэтых грошай без... Ну, базаваных. Так, я адсюль магу неяк выйсці хутка. Раз, два, три, 4, 5, 6,
7 і 8 на вулицю. А мені докладно на вулицю потрібно? Так, мені потрібно на вулицю і туди ще. А тут у нас раз, два, три, 4, 4. І там буде десь ще 3. 7. Ну, літерально одно і те ж отримується, по моєму розліку, плюс-мінус. Ти без прив'язки до пазла? Так, я просто не зрозумів, ну, я якби зрозумів, але чому конкретно гэта, ну, не вельмі. Ось, там слон правильно був поставлений, ну, то бок ён, тое, што яго перамясцілі, ён таксама мог працаваць і ў тым месцы, я гэтага не заўважыў, гэта мой косяк. Ось. Так, у нас 15 монеток. Мы зараз спусцімся у гэту самую, у склеп. У склепе будуць дадатковыя грошы, таму што мы яшчэ тупіковую натрымалі. Вось. Аваріс, дзе 2А. І Мунденіті, 2N. Сабака ідзе ў Мунденіті, таму трус пойдзе ў кантэйнер Аваріс. По типу тренд, тое, што пад трендам мелася на ўвазе вось гэта падвоеныя літары, так? Тады зразумеў. Калі гэта мелася на ўвазе пад трендам. Так, у нас 30 залатых, можем яшчэ нагамбліць. І калі у нас яшчэ хопіць крокаў, потым мы пойдзем у пакой адпачынку зноў і зноў атрымаем сабе картку на забег. В прынцыпе, можа, няблага дадзім рады. Сёння доўга стрым, таму будзем гуляць яшчэ даволі доўга, калі мяне на гэта хопіць. Але перапынак я павінен буду зрабіць дзесьці на 15-20 хвілін, хаця бы. Вось, потому што і гэта і памаўчаць трэба добра было бы хоць час ад часу, правильно? І так, а дзе казино? Вось оно казино. Зараз да яго датупаем. І памаўчаць трохі час ад часу патрэбна, ды і паесці было бы добра, так што можа зробім перапынак у пэўны момант. Я думаю, можа дзесьці праз паўгадзінкі, праз гадзінку. Так, і гэта не зараз пакуль, не спяшаемся. Так, планы якія? Глядзіце, мы можам паставіць 20 монет і зарабіць сабе тады, магчыма, одно паляпшэнне. Альбо можам паставіць 100 монет. У нас ёсць 10 монетак, на якім можам паспрабаваць пагуляць з бандытам. І бандыт, у прынцыпе, можа нам выйграць дастаткова грошай, каб працягнуць. Так, у нас ёсць што-небудзь? Сёння мы можам, да і не ўсё. У нас ёсць вось гэты дзёнь, ну, ключ ад дзённіка, які я бы жадаў выкарыстаць. На жаль, ён застанецца. У нас нават і шафы няма якую пакласці. Гэта вельмі унікальны ключ. Але не, пачакайце, ён унікальны. Мы яго потым у склепе можам заўсёды забраць. Добра, гэмблінг паехаў. Не, вельмі дрэнна. Вельмі дрэнна. Ёсць верагоднасць, давайте паспрабуем адкруціць. Не, ужо тады будзе невыгадна. Крутім. Ёсць добрая верагоднасць зарабіць. Лепей пару разоў крутануць. Халера, не пашасціла. Не, і апошняя. Не пашасціла. Я не буду опускацца ніжэй за 20 монетак. Зараз гэтыя 20 монетак на рулетку адпраўляем. Ну, у меня выпадет зеленый сектор хоть раз в этой гульне, а? Опа! Ёсть! И нам перманентный апгрейд, вы поглядите. Плюс 2 яшчэ до наших грошикаў. У выніку у нас 24 грошика будзе кожны дзень у пачатку дня. Вельмі круто, мне падабаецца, мне падабаецца. Ідзем зараз у пакой адпачынку, каб яго трапіць, нам патрэбна нармальна так партупаць. У нас ёсць 28 крокаў, мы дадзім рады. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 крокаў. Дай топаць. І скончым там дзень. О, гем, паглядзіце. Я яго забыўся падабраць? Альбо ён потым з'явіўся? Ён потым з'явіўся, я зразумеў. Блин, я, па-першае, зайшоў не туды, я забыўся, што ў мяне павелічальнае шкло было ў пэўны момант. Ну, там было іншае больш у прыярытэце. Так, я не туды зайшоў? Я не туды зайшоў. Згубіў да 4 крокі.
Так. Добре. Ідем. Я ж нічого не забув. Тут, наприклад, я ще дискетку нейку скористати. Ні? Усё в порядку. Так, тут виходимо направо. Налево. Тут ще може бути нечто пролося, ні? Ні. Правильно йду. Я скажу, музей гэта жесть. Ну, добра, што мы атрымалі ачыўку. Я віншую нас. Але гэта было ж кабзда. Добра, конец дня. 24 залатых кожны дзень. Такой колькасцю залатых мы можам нават купляць ужо прадметы ў гэтым самым. У дарагой гэтай... Мы пабудавалі маёнтак археалагічны гандлёвы цэнтр. Мы выкапалі 18 месцаў і 4 пакоя крамы знайшлі. Так, захаваць і працягнуць. 24 монеты. 22 альбо 24? Ну, 24, по-моему. Такими грошамі реально у нас ёсць магчымасць заходзіць у краму, вось якая дарагая, там, і з вельмі добрымі узмацняльнікамі такімі. На жаль, яна крама гэтая трапляе даволі нечаста. Так. І патрэбна нам зараз... Давайте, няхай будзе ў нас гэтае самае. Адразу на вуліцу пойдзем і атрымаем сабе пакой. Мне цікава, колькі, што я атрымаю за 23 монеты бласлаўлення яшчэ. Бласлаўленнямі даволі даўно не карыстаўся. Ну, і не скарыстаюся. Што у нас? Інструменты альбо на крокі пераключыцца, і мы менш гемаў будзем выкарыстоўваць. Давайте гандлёвую вось гэтую кропку. У мяне ёсць ключ-картка, якую я могу замяніць на срэбраны ключ. Нахрен яно ідзе? Не патрэбна. Трэба не забыцца пра гэты пост, бо ён карысненькі. Можна шмат чаго намяняць. У ідэале яшчэ адкрыць ячэйкі ў сейфе. Ну, некаторыя. Яны кожны раз такія даволі моцныя. Адразу пакой адпачынку, але нам патрэбны гемы. Давайте гемы забяром. Ёсць скрыначку яшчэ знайшлі. Кухня. Альбо... Давайте вось гэта. Адключым сістэму картак адразу. І ўключым электрычнасць у гаражы. Абсерваторыя. Вось гэта лепей. Зноў за гемамі будзем паляваць. Так, што мы можам? Мы можам зараз... Так, ключик ад пакоя, ад дзённіка ледзі мы не атрымаем. Таму можна на гэта не спадзявацца і не ганяцца за яе пакоем. Мы можам зараз паспрабаваць зарабіць... Ну, пакой ледзі мы ўсё роўно можам узяць, паспрабаваць. У нас ёсць магчымасць шахі зараз парабіць, напрыклад. Гемы ў блакітнай скрыне. Толькі адна фраза «праўда», што гэта значыць, што толькі яна і кажа «праўда». Гемы толькі ў адзінай сапраўднай скрыне. Гэта хлусня... Ну... Я не разумею. Калі гэтая скрыня кажа праўду, то гемы павінны быць тут. А гэта дзе могуць хлусіць? Пачакайце-ка. Калі гэта кажа праўду, то яна і будзе адзіная праўдзівая скрыня. Толькі ў блакітнай скрыні... Не, тады гэта кажа праўду. Тады гэта дзве скрыні хлусяць. Толькі адна фраза праўда. І, паходу, гэта. А дзе тады будзе у нас гемы? А што калі адна хлусіць? Што калі вось гэта хлусіць? Гэта кажа праўду? Блін, я не разумею. Яно не спалучаецца.
Ну, тады, калі адна кажа праўду, то атрымліваецца і астатняя, і іншая таксама кажа праўду. У нас няма камбінацыі, у якой я бы разумеў, дзе могуць ляжыць гемы. Логіка такая. Калі гэтая скрыня кажа гемы толькі ў адной праўдзівай скрыне, то тады яна кажа праўду. Калі ўявім сабе, што яна кажа праўду, то яны павінны быць у ёй. Але яна не можа казаць праўду, таму што праўдзівых скрынь дзве тады. Таму што гемы тады ў блакітнай скрыне. Калі яна кажа праўду, то атрымліваецца кажа праўду, таму што яна згодная таксама. І гэта тады хлусня, то бок гэта не можа быць праўдай, гэта можа быць толькі хлуснёй. Тады і гэтая хлусня, ну, добра, і што яна кажа? Гемы знаходзяцца ў хлуслівай скрынцы. І давайте уявім сабе, што гэта белая тады хлусіць і гемы ў ёй. То калі так. Не, я не зразумеў тады, гэта неправда. Ну і ладно. Кухня. Давайте намалюем сабе на наступны пакой. Далей. Пакой бяспекі. Нам карысна будзе зараз. Бяром і адключаем сістэму бяспекі. Так, карткавая сістэма. Падвышаем верагоднасць карткавых праходаў гэтых. Высокі ўзровень бяспекі. І офлайн рэжым адключаныя. У выніку у нас будзе шмат адчыненых дзвярэй. Эканоміць нам ключэй. Так, добра. Тупік рабіць альбо паварот. Бібліятэка. Бібліятэка можа быць як улева, так і ўправа. Там як пашчасціць. І ключик дасць. Давайте лепей тупик паспробуем зрабіць сабе. Оп. Ключик і 2 гема. Ёсць. Камісарыят. Гэта патрэбная рэч. У нас зараз мы можам выйгрываць гульню толькі грошамі. Маска для сна адразу. Металладэтэктар. І рыдлёўка. Мы просто грашыма будем гэта ўсё давіць. Адчыняем і робім тут воркшоп адразу. Альбо калідор. Давайте калідор бахнем. І вярнемся назад у гэты момант. Воркшоп карысная рэч, я мог бы зараз сабе сабраць адразу паляпшэнне, але у мяне ёсць... Так, не, гэтую скрынічка, да. У мяне ёсць яшчэ цэлая левая палова маёнтка, якая не адчыненая. І вось тут воркшоп адразу будзе. Што ў воркшопе у нас? Рычаг. Добра. Магу я тут нешта нарабіць з гэтым? З рыдлёўкай. І хутчэй за ўсё мне спатрэбіцца батарэйка тады. Так, вось яны, грошыкі яшчэ. Што яшчэ магу? Маска для сна ні з чым не спалучаецца. Ладно. Наконт пераклада дыска Elysium. У нас, я казаў наконт таго, што ў суботу выкладу новую версію. Я гэтага не зрабіў. У нас хапае на новую версію, але ў нас яшчэ ёсць пара дыялогаў, якія амаль гатовыя. Я бы трошки пачакаў там і разлічваў бы, што на гэтым тыдні я выкладу якраз такі ўжо і іх таксама, там што там цэлы набор тады атрымліваецца. Вось, так што калі вы не сочыце, то у нас прагрэс ідзе, ён пастаянна ідзе, ён пакрыху ідзе, час часу хутчэй, час часу павольней, але мы прасоўваемся наперад. Усё прыемней. Так, цвік знайшоў. Наконт гулін, якія будуць пасля Блюпрінца. Блюпрінц больш, чым падаецца, я думаў, я зараз нават сумняваюся, што я адолею яго за сёння. Але верагоднасць усё яшчэ ёсць. Прабуем, тыркаем, правяраем, што у нас тут ёсць. Так, я далёка па поўначы дайшоў. Давайте вось так зробім. Можа, царкву было патрэбна зрабіць? Ладно. Ён даволі вялікі, ён доўга цягнецца ўжо, мы яго даволі доўга праходзім. Хацелася б яго прайсці, я не жадаю яго кідаць, таму што мы так далёка забраліся.
Мне вельмі ўжо шкада проста яго кінуць, таму я гэтага не буду рабіць хутчэй за ўсё. Давайте бібліятэку ў гэты раз возьмем. Чытальню, потым бібліятэку, фігакнем. Так, вось сюды. І бібліятэка, альбо месца для адпачынку. Альбо ўвогуле калідор. Не, давайте бібліятэку, няхай бібліятэка будзе. Вось, і ёсць думка, што наступнай гульнёй, я шчыра я не ўпэўнены, якая наступная гульня будзе. У мяне шмат варыянтаў. Пакуль што ў лідарах Clair Obscur, яго ўжо людзі трохі нагуляліся, а я яшчэ так і не пагуляў, а прапускаць яе таксама вельмі не жадаю. І у нас ёсць, я думаю, ёсць карацей варыянты, пакуль што ў лідарах Clair Obscur. Ёсць яшчэ думка, у мяне з'явілася яшчэ думка зрабіць... Давайте вось басейн, каб левы паварот быў. У мяне была думка яшчэ самому сабе ўжо па-за стрымамі прайсці, ўсё ж такі прайсці дыскілізію. Негледзячы на тое, што займаемся перакладамі, я ўжо атрымліваю сабе даволі нармальную такую колькасць спойлераў. Дарэчы, некаторыя з гэтых спойлераў атрымаць проста так вельмі складана. Нават калі вы гуляеце, вы іх проста так не атрымаеце, і яна там закапана даволі глыбока. Вось, але яна да канца ў мяне не пройдзена, але гэта мне патрэбна для кантэкста некаторых дыялогаў, таму што я вычытываю ўсе дыялогі, якія людзі апрацоўваюць. Пакуль большасць была з іх, нават усе дыялогі, якія я бачыў, якія людзі апрацоўвалі, гэта былі дыялогі, якія я ведаў у гульне. А зараз жа, можа быць, я пачну ўжо я не буду ведаць дастаткова кантэкста, каб добра зразумела вычытаць увесь дыялог. Таму я планую неяк зрабіць праходжанне, але ў той жа момант я жадаю яго зрабіць мага хутчэй, а калі я раблю на стрымах, усё ідзе павольней. Таму хутчэй за ўсё я зраблю яго проста па-за стрымамі. Кажа, што гэта гульня толькі пачынаецца пасля таго, як ты знойдзеш 46-ю пакой. Ой, не пужай мяне. Так, што мы можам яшчэ? Вялікі калідор, спальню. Давайте спальню возьмем. Что тут у нас? А, вось ключик тут на подлозе лезь, заўважна. Акварыум найлепшы варыянт у нашым выпадку. І я не пайду. А не, давайте зайдзем у яго. Дзеля таго, каб крокі атрымаць просто за яго. Як мінімум. Ой, яшчэ крокі атрымалі. І ключик яшчэ. Неблаго. Мы далёка прасунуліся па гэтаму напрамку. Назад вяртацца трошкі такое сабе. Давайте, можа, паспрабуем сабе зрабіць нейкі варыянт, у які мы можам вярнуцца назад. Давайте. Это адзіны, які паварочваецца. Давайте яго назад разгарнем, вось так, і пойдзем. Дарэчы, па-моему, я сюды не заходзіў ніколі. Опа, скрыначка. З нотаткамі. Дарагая маці, калі ты гэта чытаеш, гэта значыць, што Джуні дабралася дадому ў бяспецы. Я спадзяюся, што яна будзе даволі стомленая пасля такога доўгага пералёту. Так што упэўніся, што... Што? Даць ёй трошкі солдачаў і адпачынку. У школе ўсё ідзе добра, але мне не хапае цябе вельмі эмоцый. Ну, я па цябе вельмі сумую. На жаль, негледзячы на тое, што дэкан даў мне дазвол, каб пакінуць маіх птушак тут у кампусе, я баюся, што становіцца зараз занадта холодна для іх, каб яны будзе занадта холодна на працягу семестра. Так што я зрабіла рашэнне адаслаць іх домой перад тым, як прыйдзе зіма. Так што можаш чакаць больш лістоў. Дарагая маці, гэта павінна быць 5-й ліст, які ты атрымала ад мяне ў гэтым месяцы. Я ведаю, што статыстычна гэта малаверагодна, што кожны з маіх гэтых... кожны член маёй паствы, але гэта гучыць вельмі жорстка, кожны з маіх голубей знайшоў свой шлях дадому. І калі ласка, не кажы мне аб тым, што яны не прыбылі. Гэта будзе... Блин, пачакайце-ка. Раптоўна яны сталі святлей.
Чаму яны сталі святлей? Штосьці змянілася? Я нешта націснуў не тое? Ну ладно. Не кажы мне, што яны не прыбылі. Будзе значна складаней. Мне будзе значна складаней, карацей. Некаторыя фразы ўжо проста ляну там перакладаць. Гаворачы пра іншыя навіны, мае класы. Ну, маё навучанне было зараз цікавае, і я пакрыху знаходжу сабе сяброў. Калі ласка, ігнаруй драматычны адчай у маім папярэднім лісце. Справы сапраўды ідуць лепей, але я ўсё яшчэ лічу, што 3 гады гэта занадта доўга. Так доўга быць па-за домам. Гэта лісты ад мэрі. Яшчэ ў 74 годзе. Герберт, дзякую табе вялікі, што табе за падарунак. Gift of the wedding doves. Што такое doe? Ну гэта голубі. Так. Падарунак, так, які, вядома, зразумела, голуб, так. Адразу зразумела. І так, я зразумела падказку. Так што вось твой ліст. Я ведаю, што ён вельмі спазніўся. Мэхью. Што такое мэхью? Махев. Махев. Не ведаю. Жыццё падыходзіць мне падаецца, яно падыходзіць. Што такое махев? Я не разумею. Дата на пісьме, і з датамі і сейфамі мы ўжо ўсё. Даты на лістах, не, мы яшчэ не разабраліся з сейфамі. Вось. Вядома, але пасля шматлікіх гадоў быць being confined in a tiny dormitory, a small place Daniel and I have picked out in Rennington feels more like a stately manor. Once we finished unpacking and setting, мне просто, было трошки перекладать. На ходу перекладать складано, прости, прочитать и просто передать сенс. Unpacking and setting everything up. I'll insist on you making an exception to your reclusive lifestyle to come. Share a meal and admire our somewhat less impressive, but much more personal view of the town. Thanks again for the card, Mary. Што за wedding doves? Што за голубы? Гэта, хутчэй за ўсё, падказка. Давайте я зраблю скриншоты ўсіх. Даты важны, але даты павінны быць прывязаны да сейфа нейкім чынам. Мы вяртаемся на ўсход і павінны прыехаць у аўторак. Калі ўсё будзе чыста на гарызонце, апусці SD, каб папярэдзіць нас. Што за это за халера зараз? Это што за ліст? Яшчэ. Капаемся ў зямлі. Ну, і мне падаецца, я больше нічога цікавага не бачу, так? І гэтая скрыначка, і ўсё, астатняе. Калі там нешта і ёсць, оно дзесьці высока, я туды не дабяруся. Так, я думаю, вось гэтым скарыстацца. У мяне няма магчымасці. Пошта тады будзе. На жаль. Заўтра прыйдзе пошта. Добра. Трэба запускаць эксперыменты, не забываць. Я зараз трошки забыўся пра гэта. Но ўжо эксперыменты гэта перманентны анлок, так што гэта круто заўсёды. Нарэшце, з бібліятэкай, мне падаецца, памылку зрабіў, так? Бібліятэка, якая кніга? Ёсць у мяне кніга, якая там узгадывалася. У мяне няма нават гэтай кнігі. Так? Якую дадалі ў бібліятэку. Дайце-ка зараз перагляджу скриншотики. Я думаў, што я знайду. Тое, што калі была набыта кніга. Але не. Это ўсё не тое. Вось яна кнігі. March of the Count, Flight of the Queen, Fall of the Lord. Нешта такое, по типу, такая назва.
Sightseer Guide to Rennington, Swim Bird, History of Ардиния, Проклен Чорного моста. Тут такого нема. Тут просто нема такого, так што, ў прынцыпе, я магу не хвалявацца. Можа быць, тут ёсць дзесьці яшчэ, можа, яна літаральна чытанне. Давайте подивимося, може там нешта я пропусціў. Тут ёсць кнігі, запісы. Агульна я нагуляў уже 39 гадзін у гэтую гульню. Я думаў, я на максимум на 20 гадзін. Да халеры. Так, ёсць. Выцягнута пакояў. Чорны ліст 1 знойдзены, дискаў апгрейд 9. Добра. Так, гэта увогуле набор усяго. Мае улюбёныя планы. Вось яны розныя рэцэпты, якія я адкрыў. Давайте зраблю скриншотик сабе. Маркі, якія я сабраў. Больш за ўсё набыў вось гэтую штукі. Больш за ўсё грошай сышло. Больш за ўсё пазбіраў вось гэтага пакою. Самы высокі клас, у які я забіраўся, 4-й, іх больш. Я думаў, што яны заўсёды пачынаюцца па новаму цыклу, не? Можа, трэба яшчэ класныя пакоі гэтыя пакруціць, ну, паадкрываць. Можа быць, яшчэ сабе падказкі на іншыя пазлы знайду. Так, тут нельга, нема куды ісці. 4 ключа. Можа, скарыстаемся, давайте. Бо ёсць верагоднасць знайсці гемы, і гемы мне патрэбна. Знайшоў толькі больш ключэй. Ну, в прынцыпе, чаму бы не. Спальня. Там, дарэчы, мне падаецца, яшчэ скрыня ў адным месцы была. Я магу нешта зараз... у мяне не дадалося новых прадметаў увогуле. Так, мне падаецца, вось тут скрыня была. Так, памятаю правильно. Філіалска гемы. Яшчэ больш ключэй. Ну ладно. Гасцевы пакой, 10 крокаў, і мне ёсць маска для сна. Ну, давайте, тут у нас невялічкі варыянт, насамрэч. Я думаў, што у меня ёсць нейкі варыянт. Не. Мы набраліся крокаў. У нас ёсць вось гэта месца для абмена прадметаў. Гэта зараз найлепшае, што мы можам зрабіць. Зараз пашукаем, пойдзем туды. І памяняем прадметы. Паглядзім, што мы можам намяняць такога. Таму што мы можам тэарэтычна ў воркшоп потым прайсці і нешта зрабіць. Металл-дэтэктар на серебряны ключ заменіцца. Маска для сна на павелічэнае шкло не вельмі патрэбна зараз. Рыдлёўка на ключы ад машыны не. Зламаны рычаг на салонку. Бескарысна. Усё бескарысна. Так, упершыню бачу, каб тут не было, блин, чаго пакапаць. Зламаны рычаг. Блин. Падумаць трэба яшчэ. Так. Готика першая атрымлівае 1000. Дзякую вялікі. Я думаю, што, блин, можа нешта скрафціць усё ж такі. У мяне што ёсць? У мяне ёсць 2 праходы яшчэ і 57 крокаў. Давайте, можа, яшчэ паходзім, можа, яшчэ які прадмет знойдзем. Я просто думаў наконт нашых рэцэптаў і камбінацый, і вось думаю, можна ли мы нешта яшчэ зробім. Ладно. Мне падаецца, я, дарэчы, ўжо амаль усе рэцэпты правераў. Большасць, як мінімум.
Так, тут у нас в коридор сюда выйдем. Так, в коридор мы выйдем праз ось это место. Угу. Сюди. Казино уже у нас нема? Не, казино у нас нема. Я думаю, може яшчэ грошки куди-небудь збагрить. Талонку набудем просто так. Яна у нас будем. Цікаво, ці можна з ёй рецепт нейкі зрабіць. Потому что мне падаецца, літаральна у нас можа один рецепт застаўся. Там на старонцы з рецептамі одно месца не занятое. Бойлер не вельмі патрэбна. І не вельмі карысна. Давайте вось гэта наперад просто пойдзем. А, ну і дарэчы, бойлер я не возьму. Мне гемаў няма. Раптоўна я апынуўся без гемаў, і гэта праблема. Альбо калідор, альбо месца для адпачынку. Зноў жа гемаў няма, давайте калідор. Будуар альбо помпа. Помпа. Што калі мы пойдзем уніз у резервуар? Виндблоун ці спрабаваў я? Не спрабаваў. І давай-ка загуглю. Мне падаецца, узгадывалася ўжо, не? Виндблоун. Гэта памятаю яе. Виндблоун гэта ад стваральнікаў, нейкай крутой гульні. Па-мойму, ад гэтых самых, ад стваральнікаў Dead Cells, нешта такое. Так, Motion Twin, гэта Dead Cells стваральнікі. Так, я зацікаўлены ў ім быў, ён у мяне ў віш-лісце вісіць, але я не правяраў яго. Ён яшчэ ў раннім доступе зусім. Зусім, я маю на ўвазе, ён паўгады ўжо як выйшаў. Так, помпы, у прынцыпе, помпа нормальна. Давайте, можа быць, зараз зробім раптоўны... Не, я ўжо далёка ў маёнтку, давайте яшчэ пойдзем наперад. Абсерваторыя, альбо тупікі. Давайте Darkroom. Хоць усляпую, але штосьці. Darkroom вырубаецца, чакана. Мы не ведаем, што там наперадзе, там мы просто любы пакой адчыняем. Зноў ты. Як же я тебя ненавіджу. Зараз, гэта канец пра забега будзе, таму што гэтая херня... Гэтая штука... Не, пачакайце, яна не тупікі робіць, яна мне робіць чырвоныя пакоі. А чырвоныя пакоі гэта заўсёды праблема нейкая. Давайте вось так. Тупік. Цудоўна. Ну і ўсё, у прынцыпе, тады ідзем назад. Вельмі раптоўна сабе зачынілі. Я не супраць праверыць Windblown. Ён, дарэчы, зараз, вось, калі гаворка пайшла, я залез на старонку, ён зараз на зніжцы. Окей, так, цікава. Я магу сабе яшчэ і бандлі набыць з-за таго, што ў мяне ёсць ужо Dead Cells, я сабе зніжку гэту яшчэ трошкі магу падвысці ў выніку. У мяне яшчэ на 10 злотых гэта танней абыдзецца. Ось, але зноў жа, гэта тое, што ў лонг-лісце, у віш-лісце паглядзець, што за яно. Пры гэтым не факт, што я нешта з гэтым зраблю ў выніку. Калі нагода не з'явіцца. Ключык. Мы зараз апусцімся ўніз і пойдзем да рэзервуара. Сауна. На наступны дзень мы атрымаем 20 крокаў дадатковых. Цудоўна. Што? Тут нешта ёсць? Гем? Окей. І гэта не ўсё? Тут яшчэ ключык. Цікава. Спускаемся ўніз. Можа зробім перапынак дзесьці праз 20-30 хвілінак. Я зраблю яго на можа хвілінак 15-20. Паесці і трошкі адпачыць. Таму што трындзець так доўга гэта непроста, я вам скажу. Так, ёсць. Резервуар вось тут. У мяне ёсць 9 ключэй, я паспрабую пачыняць куфары ўнізе. Вось гэтыя. Мне бы молот мой взяць і проста ўсе іх адчыніць, але, як ёсць. Я молот усё неяк... Дарэчы, што я заўважыў, калі ў нас ёсць гіпермолот гэты, ён чамусьці не выпадае ў нас у прадметах. То бок мы яго не можам дзесьці проста знайсці. Чырвоная.
Ага. Червона нотатка, якая хлусня. Скрыня, якая мае ў сябе вось гэтыя токены на грошы, яна адзначана гэтым самым месяцам. Гэта хлусня, мы гэта ведаем. Соненька. Блакітная. Зялёныя нататкі ў скрынях каля гэтай каля гэтай скрыні абедзве хлусня. А бліжэйшая тут вось гэтая знаходзіцца. Давайте паспрабуем. Не, і калі яны хлусня, то навошта нам іх адчыняць, так? Давайте яшчэ соненька адчынім. Толькі адна блакітная скрыня ў вадзе мае нататку, у якой напісана праўда. Ёпарас это. Толькі адна блакітная скрыня мае ў сябе нататку, якая кажа праўду. Я не буду открывать их усе, нахрен их. Так, не, это мы не будем кранать. Ты. Червоная нататка. Ключ ад санктума знаходзіцца ў блакітнай скрыні. Гэта хлусня. О, 3 токена? Ні халеры сабе. Вау. Ні халеры сябе, у нас паляпшэнне адразу. Мы столькі токенаў ніколі не бачылі адразу. Так, не месяц. Я ожидаю гэтай токены, allowance токены збіраць, таму што яны ўсё ж такі перманентны анлок. Блакітная нататка. Зялёнае мемо нататкі ў белых скрынях хлусня. Зялёныя нататкі ў белых скрынях. Зялёныя нататкі ў белых скрынях. Не. Зялёныя нататкі ў белых скрынях. У нас няма такіх. Нататку каля токенаў прачытаў. Не, прачытаў. Яна літаральна кажа, што ў гэтай скрыні знаходзіцца 3 токена. Цудоўна. Я быццам бы не ведаў пра гэта, так? Ружовыя скрыні, адзначаныя сонейкам, заўсёды маюць блакітныя нататкі. У меня засталося 2 ключа. Зелёная нататка. Узнагарода знаходзіцца ў скрыні, адзначанай полымем. А ці праўда гэта? Не. Ну, можа быць. Але ці не было гэта... ці мне папярэджвалі мяне наконт гэтага? Так. Ну, блин, апошні ключ застаўся. Як бы... Можна ў камісарыят яшчэ збегаць? Так. Полымя яшчэ да халеры, дарэчы, засталося. То бок, тэарэтычна мы можам... Вось гэтыя хлусяць. Нататкі ў іх хлусяць. Зелёныя нататкі каля гэтай скрыні. А тут ёсць зелёныя нататкі дзе-небудзь, не? Не. Давайте, вось гэта, я не ведаю. Зелёная нататка хлусіць. Ключ ад санктума не ў скрыні, ён закапаны. Ну, гэта быў апошні ключ. І там у ідэале адчыніць іх усе. Але для таго, каб іх адчыніць... у мяне яшчэ ёсць магчымасць куды ісці. Я не ведаю, чаму я так ужо вырашыў, што канец забега. Пачакайце-ка. Адтуль можна прыбыць сюды. А як? Мне патрэбна неяк... У мяне такое адчуванне, што я павінен перагнаць тую лодку вось на гэты бок. І я магу праплыць кудысьці яшчэ. Мне патрэбна лодку адтуль перагнаць сюды. Для гэтага мне патрэбна запоўніць рэзервуар, і акрамя таго, каб запоўніць рэзервуар, мне патрэбна прыйсці з таго боку. Альбо проста запоўніць рэзервуар. Вось, дарэчы, не прыходзіла мне такое ў галаву. Што калі яна нейкім чынам прыпаўзе сюды? На цывілізацыю 4, я так разумею, ты хацеў візантик закінуць, але не закінулася.
Так, мы где? Мы можем подняться зараз уверх. Ой, зараз отправилась на цивилизацию 4, 9500, дякую велике. Нагадываю, что завтра у нас будет стрим по Baldur's Gate 3. При гэтым мы будем гулять на высокой складанности з адним захаваннем і будем яшчэ подключу інтэграцыю з твічом, сёння буду наладжваць гэта. Каб вы маглі абіраць варыянты, ва ўсіх спрэчных варыянтах я буду кідаць вам эту самую галасавалку. Выжыць у верагоднасць при такой ситуации. Блин, я помылку зрабіў. Давайте пройдем праз камісарыят, ладно, халеру з ім. Верагодна, што я перажыву гэта, ну, малаверагодна. Хутчэй за ўсё я заб'юся там амаль адразу. І будзе складана вот пролог прайсці, але што ёсць, то ёсць. Вось. Калі паміраю, пачынаю па новай. І так пакуль у нас, і так на 3 гадзіны, так што будзе дзень сурка, хутчэй за ўсё у нас. Так, вось да акварыума можна датупаць і паспрабаваць яшчэ далей прайсці. Я магу тут нешта яшчэ аб'яднаць, не? Салонку з чым-небудзь, не? Металодэтэктар шуфляй. Бессэнсоўна зараз гэта рабіць. Ну ладно. Я ждаю вам молот знайсці свой, ну, атрымаць. І паспрабаваць тыя скрыні ўнізе адчыніць. Мне падаецца, з молотам я ж магу просто ўзяць ды паадчыняць усё там. Ну, можа быць і не, таму што гульня мяне можа просто паслаць гэтым. Але паспрабаваць-то хочацца. Так, у нас ёсць. Давайте вось гэтае. Просто каб больш гэтых самых калідораў было. Абедзяная заля, больш крокаў яшчэ. Гэта зачынена, дрэнна. Царква, альбо абсерваторыя. Абсерваторыя, мне падаецца, лепей, таму што яшчэ сабе трошкі зорачку атрымаем. Оп, і нам абед гатовы, мы можам яшчэ атрымаць сабе. Так, гэта атрымліваем сабе яшчэ гемаў, яшчэ крокі, ключ і яблычкі. Ну, можа быць, мы нешта з гэтага і выцягнем. Один ключик мы атрымалі, так? Давайте паспрабуем. Альбо канферэнц-заля, каб у нас яшчэ праходу было трошкі, бо давайте канферэнц-залю. Трошкі больш калідору, і тут мы можам крокі сабе набыць. Плюс 21 крок. Зачынена, і ў мяне няма ключэй. Ну, можа быць, гэта я канец забега тады. Веранда. Царква. Давайте царкву. Яшчэ трошкі пакінем сабе верагоднасць таго, што мы можам нешта зрабіць. Не, зачынена. Усё. Ці ёсць у мяне пакой адпачынку? Не, няма сэнсу дзесьці скончваць у канкрэтным месцы, таму што і ключэй няма, ні прайсці няма куды, так што, в прынцыпе, я не бачу ніякага выхада. Ну, ключы адсутнічаюць, таму мы не можам проста канферэнц-залю прайсці, астатняе ўсё зачынена. Добра тады. Я бяру канец дня, кажу. Мы ўсё роўна знайшлі 3 токена ўнізе, і гэта ашмуральны апгрейд. Калі б я мог усе тыя скрыні ўнізе адчыніць, гэта было б проста ашмуральна. Чырвоны маёнтак атрымліваем сабе. У гэты раз пабудавалі 6 чырвоных пакояў. Вы паглядзіце на Фрэя. Так, добренько.
набор адмычак, ключы і павелічальнае шкло. У прынцыпе, вельмі салідны набор для пачатку. Пазуе, як той рэпер з грашыма. Ну, вы паглядзіце на яе. Прынцэса такая. Так, у нас больш крокаў у гэты раз. Паглядзім, што у нас будзе ў дадатковым гэтым самым будынку, звонку. Я думаю, мы зробім гэты дзень, і пасля гэтага дня, ну, я не ведаю, ён можа не пашчасціць, ён будзе вельмі кароткі. Пасля гэтага дня я зраблю перапынак, дзесьці я стрым вырубаць не буду, просто... Давайте гэтую самую склепу зробім. Я адразу ключы забяром адтуль. Я ж спадзяюся, мне не патрэбна яшчэ раз іх адчыняць. Гэта ж перманентны анлок. Опа, косткі. Вось. І зраблю перапынак, тады трошки адпачну і яшчэ і паем, паабедаю. А мы працягнем адразу пасля гэтага і вярнемся, будзем праходзіць далей. Так, вось он ключик, які тут хаваўся. Ключик ад яе дзённіка. Ён можа быць вельмі важным. Сюды было вельмі складана трапіць. Так, осторожно, ко мне камера амаль. Фрышка подскочила, я побоялся, зараз камера опрокинется. Так, давайте-ка камеру я выключу пакуль. Вам все равно ніякай карысці до гэтага няма. Так. Есть. Я выключу яе. Аватарку можно поставить пакуль назад. Фрышка на стол пайшла. Тусить тут. Туды-сюды. Так, гэта у нас... Дарэчы, можа перачытаць ліст. Тут ёсць даты? Не, няма. Ну, добра. Я памятаю, што гэты ліст не вельмі карысны быў. Таму, можа, і не варта яго перачытваць, там даволі доўгі. Так, робім гэты дзень. І пайду тады адпачну трохі. Зноў жа, вярнуся літаральна, я думаю, што гэта будзе вельмі недоўгі перапынак. Я думаю, 15-20 хвілін максімум. Можа, гарбаты яшчэ сабе зраблю і пабедаю, гарбаты зраблю і працягнем. Я жадаю сёння дабіць гэтага прынца. Не факт, што я даб'ю, але мне цікава. Мне ўсё яшчэ цікава, я ўсё яшчэ вельмі жадаю. Я трохі паскараюся зараз, менш уважліва некаторыя рэчы раблю, што можа быць мінусам. Ну, як пра ежу загаварылі. Ну, так. Давайте тупик тут зробім з двумя гемамі і грошамі. З грашыма. Так, мы тут адкапаць не можам гэта, на жаль. У ідэале, у гэтым забеге нам знайсці пакой гаспадыні. Ёсць. Вось гэты дэн возьмем, таму што зноў жа гемы нам спатрэбіцца. Пакой яе, па-мойму, 3 гема каштуе, альбо 2. І гэта будзе, ну, рызыкоўна. Дабіць ужо гледачоў гэтым прынцам. Ну! Гэта што, Рэгана? 29 мая у гэтым самым у Xbox Game Pass з'яўляецца Метафор Рефантазіо. Гэта JRPG-шка, якая ад стваральнікаў персоны. То бок я не вельмі жадаў яе набываць, але яна бесплатненькая. Ну, як бесплатненькая, у меня ёсць падпіска. З'яўляецца. Таму наконт дабіць. У мяне была думка запусціць стрымы па ёй, але я сам не ўпэўнены, што мне яна вельмі цікава. Я неяк не пранікся за адзін стрым. Яна крутая візуальна, але у мяне перад гэтым літаральна была трэцяя персона, і я не вельмі натхніўся трэцяй персонай. Таму што ад гэтай студыі я гуляў у Кэсарін, лічу ачмурэннейшай гульнёй. Пятая персона ўвогуле ачмурэнная. Я думаў, што такія ж астатнія гульні гэтай студыі. Насамрэч не, трэцяя персона састарэла маральна за час вось з таго моманту, як яна выйшла ў 2007 годзе, 2006. Яна маральна падустарэла, нягледзячы на рэмейк, яна выглядае ачмурэнная, але гэта ўсё роўна гульня старая. Давайте веранду возьмем. Таму я не так упэўнены на контре фантазію, я бы яе патыркаў, але хутчэй за ўсё я буду рабіць гэта альбо па-за стрымамі, альбо ладзіць нейкія проста раптоўна стрымы на выходных, толькі цяе, можа быць такое.
Паглядзім. Яна ў найменшым прыярытэце шчыра, я бы лепей Clair Obscur пагуляў бы. Вось. Таму што Clair Obscur дакладна крутая штука. Мне вельмі спадабаўся пачатак. Хацелася б далей паглядзець. Так, вернемся назад. Можа быць. Давайте назад, каб... В прынцыпе, ресурсаў у нас нормально. Давайте прасунемся наперад. Таму што чым далей мы ідзем, тым больш рэдкія пакоі нам могуць трапляць. Мы зараз абсерваторыю забяром. Хоць бы не было, блін, гэтага... Як ён? О! Inkwell. Вы можете выкарыстоўваць зоркі, каб перакручваць планы. Ну, выцягваць новыя. Вось зараз нам якраз таки спатрэбіцца. Давайте дайс пакуль скарыстаем. Зоркі гэта ўсё ж таки перманентны апгрейд. Абедзенная заля. Крутая штука. Пакінем. Колонка заявілася нават. Молот. Давайте возьмем молот и паспрабуем скрыні ўнізе адчыніць. Я зараз забяру яго. І што вернем сюды на месца. Так. Мой гіпермолот, Пауэрхэммер, карацей, вярнуўся ў мае рукі. Уласныя. І я магу гэтым нешта рабіць. Давайте вернемся ўвогуле ў самы назад. Самы-самы назад. Я паспрабую пабудаваць шлях да... У любым выпадку я бы збіраўся гэта рабіць, але паспрабуем зараз да гэтага падмурка, карацей, пабудаваць шлях з цэнтра самага пачатку. І я калі ў яго траплю, то я ўніз магу да рэзервуара адразу дайсці. Так, нешта тупік у мяне адначасова... Так, давайте вось так возьмем. Больш рэдкіх пакояў. Капаць я гэта не магу. О! Заячья, кроличья, зайцатрусовая лапка. Бібліятэка, у якой я атрымаю сабе. У меня есть павелічальнае шкло? Нарэшце яно ў мяне ёсць. І ва ўдалы момант. Так, чытаем, хутенька праліставаем кнігу. Я гэту кнігу ўжо браў, але кожны раз я не магу атрымаць сабе павелічальнае шкло. Пераглядаем, там, у прынцыпе, тут нічога не бачна, так? Я ўпэўнены, тут ёсць схаваныя надпісы, якія там бачненька, маленькія надпісы, якія хрен разглядзіш. Гэта па тыпу дзіцячая кніга пра падказкі. Але там складаненька. Dead cases. Гэта тупікі у гэтым самым. Што гэта? Акварыум? А чаму акварыум з'яўляецца тупіком? Форнес гэта тупік, Атик гэта тупік, Клойстер гэта тупік, усё... Не, пачакайце, Клойстер... Клозет, не, гэта туалет. Блін, гэта ўсё сапраўды гэты самыя тупікі, акрамя чамусьці акварыума. Бо што гэта? Не, гэта салярыум. Не, он таксама тупік. Не, ўсё нормально, падыходзіць. Вуглы. Яны сапраўды такія. Вось гэта. Падазроныя. Крыстофер Кларк, Болі. Давайте скриншот зробім. Падазроныя людзі. Узрост 50. Роуз Балі. Ричард Скотт. Узрост 12. Ронд Мейфорд, узрост 32, Сандра Ділан, узрост 14, Болі. Чаму яны? Чаму яны? Хто гэта такія людзі? Добра, пакінем пакуль. Так, больше я не бачу, каб там надпісы дзесьці былі. Tip left. Давайте скриншотик усё яшчэ зараблю, буду рабіць на кожную скриншот. Эта кніга, мне падаецца, вельмі важная можа быць. Тут нічога. Так, што тут написано на кнігах? Tender Cypher, Lunar Renamed, Uncle A, Draft the Sixes. Я не ўпэўнены, што за яно. Але, ладно.
Draft the sixes, shifted extras, the fixed перестановки, gates, Mary. Нешта не халера мне гэта не кажа. Я думаю, я больше з гэтай кнігі атрымаю. Вось тут запісы ёсць яшчэ. Major. Тут падпісана бла-бла-бла. Liberty, штосьці. Там не разобрать словы. Разбор. Assume page count starts on title pages. Red, green, violet, blue. Сторонка A, page B. Слово Y. Поведомления у книгах. У книгах есть поведомления, холера. Ух, паника. Так, мне подается это оно. X, Y, Z, A, B, C. Калі скончваецца слово. Сторонка A, B, C, то бок мы літаральна читаем по алфавіту, пакуль алфавіт не скончыцца, а потым пачынаем яго па новай. Вось гэта. Раз. Вось гэта. Два. Гэта фіолетавая кніга. Ёсць чырвоная кніга, ёсць фіолетавая кніга. Зялёная кніга ёсць, але якая? Блакітная кніга. Так. Dead End, Major Key, X, Y, Z, A, B, C. І бачыў ты ўсе знакі. Што за хялера? Знакі і месца быццам бы для літар яшчэ. Метро. План метро. Чамусьці тут. Давайте яго. Тут паўсюль паведамленне. Я кажу, Фауст круціць сваё кола не просто так. Это шифр. Насамрэч можа быць так. Так я не до конца дарыстаў. Гэта апошняе. The suspect is a key. Подозрённые, там спіс подозрёных. On the way. Гэта ключ. Подозреваемый гэта ключ. Подозреваемый гэта ключ. The suspect is major. The suspect is minor. Подозрённый гэта мінорная. Блин, гэта пазл у пазле зараз перед нами. Глядзіце. Гэта нататка кажа праўду, і гэта нататка хлусіць. Альбо наадварот, там, які у нас... Дзе мой? Там, нататнічак. Так. Чырвоныя нататкі, хлусня, акрамя тых выпадкаў, калі напісаны ад рукі. І гэта значыць, што the suspect is minor, the suspect is major. Я не разумею. Suspect is a key. Так, і вось яны нашыя суспекты. Is a key. Давайте кніга. У нас была кніга, так? Штука, зараз я адчыню там. Далёка ўжо скриншоту нарабіў. Вось оно. Фіолетовая книга. Сторонка Б, слово Y. Титульная сторонка, это початок, это титульная сторонка. А, Б. Слово Y. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, 2. 2 гэта наша, гэта самая штука. Давайте вось так я зраблю сабе. Не ведаю, што гэта значыць.
У нас ёсць ту, і патрэбна яшчэ 4 кнігі. Не чмураю з гэтай гульні. Тут лёгка чмурыць. Так, добра. Гэта павінна быць... Гэта частка. Нам патрэбна 4 кнігі. Кнігі ідуць у гэтым парадку. Uncle Ave. Ну, то бок чырвоная, зялёная, фіолетавая і блакітная. Захоўваецца гэты парадак. Так. Чырвоная, зялёная, блакітная... Ой, чырвоная, зялёная, фіолетавая і блакітная. Яно літаральна той же сам парадак. Чырвоная, зялёная, фіолетавая і блакітная. Можа, парадак колераў гэтых суперважны? Ладно. На жаль, я кніжачкі просто так не магу тут спаліць, пазабіраць. Так, мне патрэбна дабрацца да цэнтра, я за іншым трошкі ішоў. Гэта добра, што я тут раблю ўсё, але я не за гэтым. Казино добра, але гэта тупік тады у нас атрымліваецца. А тут у нас і так тупік атрымліваецца, правильно? Давайте казино возьмем. І зараз літаральна зробім сабе рулетку пакруцім. Пагэмблім, пакуль мы тут. Опускаем наши гроши максимум до 20. Давайте дадим шанец. Опа, грошики заробили. А у меня рычага зараз нема? Падаецца, нема. Так, у меня рычага зараз нема, на жаль. Не. Не. Ёсць верагоднасць. Не. Далей будем губляць грошы. А, корона ж не дае. Давайте ральнем. Калі тут змея выпадзе, то, в принципе, мы неблага заробім. Але змея не выпадае. Ладно. Не будем губляць грошы. Ёсць трохі заробак. Подвоение, але няма чаго подвоивать. Знову это не близко по комбинациях, знову не близко. Калі у вас дастаткова грошей, тут можна нормально зрабіць. Ну, по типу, о, ось. Потому что, ну, тут можно зарабатывать на этом бандите. Мы так рабілі. Але ён залежыць ад гемблінга. На жаль. Блин, трэба было ральнуть. Ну, ладно. Не? Потому что довольно шмат комбинаций, якія удалыя. Довольно шмат. Давайте яшчэ ранем. Не? Я апошні раз? Не, не пашэсціла. Не? Не? Ёсць две камбінацыі, якія нам падаюць. Гэта са калі выпадзе змяя на левай, альбо одна монетка. Давайте один раз ральнем. Блин, не. Не падойдзе. Не? Пакуль што ў мінус ідзем, не зарабілі ні халеры. Не? Не? І гэта ўжо не просто хороший. Заробім так 3. Давайте яшчэ ральнем. Ну да, добра, заберем гэтыя 3. Як ёсць. Не? Добра, заберем як ёсць, просто 3 монетки. Можна вельмі добра зарабіць, але верагоднасць гэтага вельмі нізкая. Калі мы выкінем тут сетачку для лоўлі. Не, верагоднасць гэтага вельмі нізкая. Не. Не. Апошні ролл я могу сабе дазволіць, альбо перароліць полностью, альбо забіць. Давайте паспрабую ральнуть, можа змея выпадзе. Не выпала. Добра.
Тады кидаем на рулетку 20 своих золотых. А, пачакайце, какие 20 золотых? У меня яшчэ ёсць грошы тут. Я могу яшчэ рызыкаваць. Яшчэ пагамлім. Не? Не. Верагодна, што мне пашчасціць, такая нізкая зараз. Ладно. Оп, трохі зарабілі. Але гэта літаральна кампенсацыя там у одну монетку. Ух. Не, я змеі, калі патрэбна, калі не патрэбна, змеі выпадаюць у такой вялікай колькасці, калі не патрэбна, не бывае. А паесці? Дык не, я сказаў, што скончым забег і я потым зраблю перапынак. Пакуль што паесці, гэта сам забег у нас не скончыўся. Так, добра. У нас толькі 2 рола яшчэ засталося і... Не, добра, трохі адыграліся. Яшчэ адыграліся. Сетачка. Выпадзе? Не выпадзе. Таксама вельмі нізкая верагоднасць. Давайте яшчэ пераролім поўнасцю. Калі ласка, змяя. Калі ласка, змяя. Не. Не халеры. Ладно. Я спрабаваў. Бяром, закидываем 20 монеток. И с 20 монеток попробуем себе выкинуть перманентный анлок. Опа! 2 раза еще можно кинуть. Добро. Червоний. Халера. Да ё-моё. Эх, ну ладно. Нічога на гэты раз. Нешта мне, насамрэч, значна менш разоў трапляе, калі патрэбна. Ну, я трошки здзіўлены. Я, ну, там по типу 50 на 50, але ў мяне з маіх 10 спроб, можа быць, 2 толькі разы я нешта атрымліваў. І один раз я атрымаў адразу вельмі крутой апгрейд. Вось гэты перманентны. А другі раз вось гэты вось кідок быў. 2 дадатковых кітка. І на іх абодвух чырвонае. Ну, такое сабе. У мяне ёсць зараз молот. Мы зараз пойдзем у падвал, таму што гэта быў па сутнасці амаль запораты ран до конца. У мяне не адчынена большая частка тэрыторыі. Картка у мяне ёсць? У мяне нават карткі няма. Ну, то бок я знізу там паправяраю і ўсё. У мяне ёсць толькі адныя дзверы, праз якія магу прайсці, калі там не пашчасціць, то гэта ўсё. Кабздан. Мы зараз спусцімся ўніз, і калі нам пашчасціць, і молот можа адчыняць любыя скрыні, там, то мы зараз багатымі будзем, кабзда. Так. Я сумняваюся, мне падаецца, гэта спецыяльна зроблена, вось, каб вы накаплівалі ключы і выкарыстоўвалі ключы. Пачакайце-ка, скрыні адчыняюцца, і гэта перманентнае адчыненне. Зразумеў. Ну тады нормально, яшчэ справядліва, плюс-мінус. Мне патрэбна ключы выкарыстоўваць на гэта. Гэта кажа, што гэтыя зялёныя нататкі хлусня, таму іх ігнаруем. Чырвоная скрыня мае ў сабе allowance токены. Гэта неправда, у нас не будзе гэтага. Тады, не чырвоная, а чорная наадварот. Тады нам патрэбна месяц, не месяц і не чорную. Тады вось гэта, няхай будзе. Усе скрыні, якія адзначаны сонейкам, маюць нататкі, якія кажуць праўду. Гэта...
Заўсёды будуць так. Зялёныя нататкі ў белых скрынях гэта хлусня. Ну і гэта мне застаецца толькі. Зялёныя нататкі ў белых скрынях гэта хлусня. Ну і ўсё, у мяне ключы скончыліся тады. Гэта амаль канец забега. Ключом адчыняеш, а не молотам. Так, але іншыя скрыні па маёнтку маленькія скрыні можна адчыняць молотам. І таму я вырашыў, што можа быць я магу нешта з гэтым зрабіць. На жаль, не. На жаль, гэта так не працуе. Карткі ў мяне няма, я не магу падняцца тут на ліфце, вось тут. Пойдзем далей. Вяртаемся да ўваходу ў маёнтак, ідзем, у нас засталася адна дзвер. Вось адна дзвер толькі ёсць. Калі там тупік трапіць і не будзе магчымасці выкупіць яшчэ далей, то ну, гэта канец забега. Бежим. Толькі нам там патрэбна зайсці адразу ўправа, налева і направа, і потым до конца до самага. Так. Управа, налево, вправо, налево і можна до конца ісці. Я ўсё яшчэ капаць не магу, так? У мяне нема рыдлёўкі. Так, і вось яна апошняя. Сакрэтны праход альбо прамы праход. Давайте яго прамы праход просто зробім. Набором адмычак мы гэта не адчыняем, і гэта канец забега. Ну окей, ладно. Гэта ў нас будзе канцом забега. Я раблю зараз перапынак. Перапынак прыкладна 15-20 хвілін, можа трошки больш, не ведаю яшчэ. Конец дня. Побачимся з вами хутенька. Ўсё яшчэ працягваем. Сёння доўга стрым і будем працягваць. Хутка буду.
Зараз будем працягваць. У мяне вітаю усіх. Калі вы прыйшлі на перапынак, то вітаю у нас на канале. Мы зараз праходзім Blueprints і спрабуем прайсці яго до конца. Спрабуем. Я не ведаю, колькі мне далёка ли я до конца, блізка ли я до конца, не ведаю, не маю ніякага ўяўлення. Плюс кожны раз, калі я думаю, што я зраблю зараз крок наперад, я насамрэч яго не атрымліваю, я атрымліваю сабе яшчэ одну загадку ў твар. І у меня зараз вялікія пытанні да гульні, таму што ой, выбачаюся. Нешта. Вось, што, як гульня выглядае? Гульня — гэта набор пазлаў. І гэта не проста па тыпу пазл за пазлам вы вырашаеце. Гэта пазлы ў пазлах, метапазлы і якія праводзяць да яшчэ ускладненняў далей. Зараз праверу. Стану. Стану замяніў? Ёсць. Мы робім забегі кожны дзень спрабуем знайсці. Вітаю, мегапазерскі. Я вярнуўся, мы працягваем далей. Мы кожны дзень робім забег па новай, то бок у нас маёнтак абнуляецца поўнасцю, і мы спрабуем прайсці яго. У нас ёсць некалькі рэчаў, якія могуць нам дапамагчы зараз у гэтым. Так, гэта знешні пакой абраць. Давайте возьмем на крокі пакой сёння. Я жадаю знайсці пакой гэтага самага. Зараз нам бібліятэкі патрэбны. У нас ёсць бібліятэкі, у нас ёсць усё яшчэ шахматныя фігуры, якія нікуды не рухаюцца, блин. На жаль, усё ніяк мы не атрымліваем патрэбных. Мы атрымліваем караля, але каралеву мы ніяк, блин, атрымаць не можам, нам не шчасціць за гэтым. Давайте гэтае сховішча. Это будзе адначасова і золата, ключ і 2 гема яшчэ. Ёсць. Ідем далей. Вось гэта. Набіраемся гемаў, пакуль ёсць магчымасць, пакуль мы ў пачатку маёнтка. Лепей набрацца гемаў. Там была бібліятэка, але бібліятэка не настолькі ў прыярытэце. Вось гэта важней. Можна молот. Мы ж прадзяўблі молот. Я ж забыў яго аддаць, так? Ой, я дурны. Ну ладно, давайте возьмем молот. Абутак і набор гемаў. Ось. Уже не блага? Так, у нас, у прынцыпе, не блага. У нас ёсць 3 праходы наперад. Кухня можа быць карыснай. Можа быць вельмі карыснай. Але крокаў шкада на яе. Давайте возьмем царкву. Няма нічога ў царкве. Бойлерная. І патрэбна нам бойлерная зараз. Мне падаецца, з бойлернай я ўвогуле прасунуў яе куды толькі магчыма, і зараз мы маем максімальны набор усяго. Давайте я яе возьму, таму што яна дае праходы дадатковыя. У мяне ёсць што-небудзь? У мяне ёсць толькі молот. Так, адчынім сабе дзверы наперад. Пойдем яшчэ далей. Грінхаус. Мне ён патрэбны, але мне зараз патрэбны мой палепшаны молот. Палепшаны молот, не той, які ў мяне зараз. І гэта праблема. Тут же рыдлёвачка. Вось, я хацеў паскардзіцца, што рыдлёвачкай скартацца не магу, нягледзячы на тое, што яна літаральна перада мною. Так. Ёсць. Бойлерную пакуль. Давайте запустим бойлерную. Няхай наперад будзе. Ну? Актывавалася. Так, давайте калідор, каб распаўсюдзіць электрычнасць. Я не ведаю, навошта я гэта раблю. Мне не вельмі патрэбна электрычнасць паўсюль, але няхай будзе. Ва ўсе бакі пойдзе. Dark Room. Давайте просто спальню возьмем. Дворик нам уже не настолько остро потребны. Так.
Это Far Cry 5 New Dawn? Не, это Unreal Tournament. Можно вернуться назад? Давайте вернемся назад. Попробую просто вот эту дверь отчинить. І, може бути, я собі зроблю скорот назад. О, до речі. Пралка. Гэта адзіны пакой, які... Я не спрабаваў яе паляпшаць. Што ты робіш? Замяніць грошы... Ён каштуе 5. І замене усе нашыя зоркі з нашым алаунсам перманентна. Воу. Ачыстка дайсаў замяняе наши ключы з усімі нашымі... Так, это перманентная. А перманентна гэта што значыць яно заменіць? Так, это каштуе 5 золотых і заменіць усе наши крокі з усімі нашымі гемамі. Блин, вось гэта Star Treatment. Я не упэўнены. Ён кажа пра перманентнасць. І гэта што значыць? У нас зараз 50, по-моему... Так, у нас 50... Перманентна замяніць зоркі з алаунсам. У выніку у нас стане менш зорак, але стане больш алаунса. Просто, ну, раптоўна на 50... Блин. Мяне пужае вось гэта перманентная. Я зараз нават загуглю, каб мы гэта не працяўбліся зараз. Мне не хапае грошай ўсё роўна на гэта, але я жадаю праверыць. Star Treatment. Blueprints. У людей хутчэй все то же самое пытанне. Почекайте-ка, почекайте-ка. Усе... У сэнсе яно абмяняе. Я ўсё яшчэ не разумею. Я ў інтэрнэце бачыў іншы адказ зусім. Хто-небудзь можа падтлумачыць мне? Star Treatment. Не. Тут про спойлеры. Блин, я не могу знайсці подтверждение. Зараз тлумачэнне для тупых. Может быть, знайду зараз. Потому что гэта вельмі важная штука, я, может быть, зараз гэта бы і зрабіў. Зоркі я могу накопіць заўсёды. Ну, іх прасцей накопліваць, чым алаунс вось гэты. Як я зразумеў, мы можам паўтарыць гэта потым. З таго, што я начытаў у інтэрнэце, мы зможам гэта паўтарыць. Я прапаную... У нас 50 зорак ёсць. І 30 манетак на кожны дзень. Зоркі набіраць шчыра значна прасцей. Значна прасцей. Таму мы просто набіраем яшчэ 2 манеткі і ідзем у гэта самае. Ідзем у... Як яе? У гэтую пральню. І ў ёй адмываем свае грошыкі. Так. Одна праблема ёсць. У нас там царква па дарозе ідзе. Трэба будзе неяк, можа быць, воркшоп. Возьмем, таму што молат можам палепшыць. Молат. По-моему, молат, рычаг і гэта самае нам патрэбна, так? Так, рычаг, молат і, по-моему, батарэйка нам патрэбна, каб палепшыць молоток. Нам пакуль шчасціць.
Поворот налево тут зробім. Прямо не атрымліваецца, так? Мы ніяк не зробім. Давайте поворот налево і грошики атрымаем. Дарэчы, гэтага зараз якраз будзе дастаткова. Ну што, ідзем, робім зараз абмен гэты. Усё ж таки 50 залатых на кожны дзень, гэта ачмурэннейша. Так, вось оно 5 у нас. Я спадзяюся, потым гэтую штуку можна яшчэ карыстаць пазней. Star Treatment. Ну давай. І вось яны абменьваюцца. У выніку становіцца 50 алаунса на кожны дзень і 30 зорак у нас стала. Так. Яго можна абменьваць на потым. Добра, цудоўна. Мы зараз нехіла так палепшыліся, я вам скажу. Гэта вельмі моцна. 50 залатых у дзень, кожны дзень, гэта ж вау. На жаль, такі крокі ў нас амаль скончыліся на гэты забег. Гэта вельмі карысныя веды. Мы будзем гэтым карыстацца яшчэ пазней. Я думаю, калі мы наб'ем зноў зорак шмат, то гэтым будзем карыстацца. Калідор альбо проста калідор звычайна паставім. Акварыум альбо дворик. Акварыум поставлю. Яшчэ трохі грошай. Коучек. Не вельмі удала, у нас тупик зараз атрымаецца. Ну ладно, мне не той, каб шмат крокаў засталося тады. Я сюды пакладу, можа, нейкі прадмет, абутак, рычаг зламана, можа. Не ўпэўнены, потым падумаю, яшчэ можа нешта іншае пакладу. Дворик. О, металлодетектор яшчэ. Нам бы батарэечку знайсці, мы тады бы ў воркшопе зрабілі сабе зноў молоды гэтай і разбілі бы сцяну. Але пакуль батарэйкай нават і не пахне, глядзячы на мае крокі, мы вельмі хутка скончымся. Мне ўсё яшчэ не трапляе... Блін. Мне вельмі не трапляе гэтых... О, дарэчы. Я магу тут натыркаць нешта? Ладно. Монетки. Дзесьці ёсць яшчэ штосьці. Металлодетектор спрацоўвае, але я нешта не бачу. А вось яна. Монеточки пайшлі. Так, сакрэтны праход. Давайте вось гэта лепей. Сабакі, вітаю вас. Абсерваторыя, дарэчы, наконт зорак. Зараз іх стала менш раптоўна, але мы можам ўсё яшчэ карыстацца тэлескопам нават з паменшанай колькасцю. Ключики. Уф. Усё дрэнна, усё будзе тупик. Мне коты там кормятся зараз, калі вы можете пачуць крыкі котов. Давайте 9 крокаў. Это будзе альбо конец нашага забега, альбо я нават не ведаю. Оп, яшчэ крокаў знайшлі. Бассейн альбо библиотека. Давайте возьмем библиотеку. Выклічам сабе яшчэ одну кнігу, якая можа быць... Я ведаю чырвоную кнігу. Праклін чорнага моста. Я не памятаю, якого колеру яна.
Ніколі ў галаву не прыходзіла іх рабіць скриншоты іх звонку. Зараз пашукаю. Якая у нас кніга можа быць? Зараз. Мне падаецца, чорны мост, яна нейкая па тыпу шэра, чорная, нейкая такое. Так, ну па выглядзе яна ўвогуле чорная просто кніга. А яна нам не патрэбна, нам патрэбна зялёная, блакітная яшчэ. Я думаю, блакітная яна будзе архітэктарская. Drafting Strategy, так. Давайте возьмем архітэктурную вось гэтую, нумар 3. Няхай прывязуць гэтую кнігу. Апошнія крокі засталіся. Не тое, каб я зараз нешта карыснае без гэтага набыў. Я магу сабе паспрабаваць зрабіць... Я ж не дайду, так? Я хутчэй за ўсё не дайду. Калідор. Мне ёсць толькі адна надзея, што зараз будзе пакой адпачынку, якім я яшчэ набяру сабе кроку. У меня ж нічога такога няма, так? Я ўсё роўна стамлюся у выніку. Ключей шмат? Сэнсу няма. Так, тут нічога зразумелага няма. Яшчэ ключик. Шмат ключей, реально мы не датопаем яшчэ нават да дзвярэй. У нас 10 крокаў. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 крокаў мы нікуды не прыйдзем за гэтым. Я максимум магу аддаць у гэтую самую у шафу аддаць один прадмет нейкі. Ой, я прадзяўбаў крок. 2 нават. Мне падаецца, я зараз нават і туды не дайду. 3 крокі. Раз. Не дайду. Я літаральна там і скончуся. Не. О, аддаць магу прадмет. Давайте покладем абутак. Я не ведаю, насамрэч. Можа молот пакласці. Давайте молот покладем. Няхай ён ляжыць тут. Это наш апошні крок. Все, конец. Конец дня. Прабраліся далёка, сэнсу ў гэтым было не той каб шмат. Што мы... не, мы ў гэтым забеге, дарэчы, 50 залатых сабе атрымалі на кожны дзень. Гэта вельмі моцна. Мы вельмі крута зараз зрабілі. Так, падыходзім, забіраем свае грошы. 50 монет сваіх. У прынцыпе, нам з такой колькасцю грошай мы можам спакойна ісці, калі б нам траплялася бы дарагая крама, мы ў ёй спакойна маглі бы набываць у дарагія рэчы. Гэта вельмі спрашчае бы праходжанне, але зноў жа праходжанне, які сэнс у гэтых паляпшэннях, яны проста спрашчаюць забегі, так? Нам для прасоўвання... а давайте закінем 49 гэтых монет у святыню. Просто ўсё. Просто ўсё, што ёсць. Я ждаю паглядзець, што будзе такім выпадку. Нават візуальна там больш монет не становіцца, чым ёсць зараз. Што гэта? Танцор. Вы на 6 дзён можете заплаціць гемамі за тое, каб прагарнуць планы. Ну, такое. Шчыра. Нам гемы і так... ну, калі яно карысна, гэта тады, калі ў нас якраз такі гемы не выкарыстоўваюцца. Вось, тады можна круціць гэта проста гемамі, круціць гэтыя планы, і будзе ўсё ў парадку. Я жадаю паглядзець... Давайте прагуляемся, раз уж мы тут звонку, раз такая справа. Я не думаю, што гэты забег будзе хоць колькі карысным. Прагуляемся ў серверную яшчэ раз, якую мы адчынілі даўно. Нам патрэбны 3 чыпа, якіх мы
Халера яго ведаць здабудзем. Тут ёсць пароль ад адміна, протакола Black Bridge. І пароль мы нават ведаем чэла, які мае пароль, толькі чамусьці ён быццам бы як не актываваны альбо нешта такое, вельмі дзіўная карці халера. Мы нават падабралі пароль, і ён сказаў, што па тыпу, ну ён зараз не актыўны, гэты карыстач. Гэта было апошняе імя аднаго там персонажа. Ось, я яшчэ ўпэўнены, што мы туды можам прашпацараваць. Ну, неяк мне падказвае штосьці. А можа і не. Можа я прыдумваю. Можа і не. Гэтыя пячоры. Я ж сумняваюсь, што тут нешта ёсць, правильно? Малаверагодна. Гэтыя пячоры даюць нам перманентна гемы на кожны дзень. Па 2 гема кожны дзень. В прынцыпе, няблага. Але хацелася б больш. Ось у чым прыкол. Пачакай-ка. Ага, гэта гасіць адзін. Добра, не, вяртаем назад. Не ведаю. Вяртаемся ў маёнтак. Пачнем. Дарэчы, гледзячы на гэтыя бюсты, яны аднолькавыя кожны раз, так што, можа, я сабе прыдумаў. Воркшоп няхай будзе. Ён нам можа быць карысным. Рычаг. Ну, атрымліваецца, толькі батарэйка застаецца. Спальня. Давайте возьмем спальню. Нічога карыснага не бачу. І тут, хутчэй за ўсё... ну можам вось гэта ўзяць. Калі мы скрыначкі правільна разгадаем, то мы атрымаем сабе гемаў. Бяром. Выразы на 2 астатніх скрынях, праўда, гэтая скрыня хлусіць. Яны неправда, яна не можа быць так, таму атрымліваецца гэтая хлусня і дзесьці яшчэ можа быць хлусня. То бок, хутчэй за ўсё, не адна скрыня толькі праўду гаворыць. Гемы не ў гэтай скрыне. Гемы ў гэтай скрыне. Адна з іх хлусіць. Яна ў гэтай белай скрыне павінна быць. Не, ужо 3-й ўрадок. Я віншую нас. Скончылася наше праходжанне бясконцае. Дарэчы, з таго, што я 50 манетак там закінуў у гэтую самую святыню, у нас зараз грошай няма ні халеры. Давайте гэтую возьмем пакой, будзе больш крокаў. Чырвоная кніга, дарэчы. Гэта адна з кніг, якія у нас ёсць, і ў мяне ёсць там падказка. Так, глядзім у падказку. Зараз я вам таксама пакажу. Дзе яно? Гэта, па-моему, так, вось яно. Шукаем падказку з кнігі. Это ўсё скриншоты з гэтай гульні, таму што тут да халеры ўсяго. Так. Дзе яно было? Вось яно. Чырвоная кніга, старонка А, слова X. А гэта першае слово на старонцы. А як яно можа быць X? А ё-маё. Зараз будзе вельмі цікава. А ведь старонка А, яно ж пачынаецца адлік з тытульнага ліста, як яно казала там. Няўжо гэтая старонка лічыцца? Давайте паспробуем, можа, на гэтую ўсё ж такі. Блин, можа, я неправільна тады тую палічыў кнігу. Калі гэтая, то, напрыклад, старонка, гэта старонка А, ну, яна з тытульнага ліста, як яна абяцала, скажем так. А
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X. Marigold. Ключовое слово Marigold. Коли я правильно разумею. Marigold. Давайте... Я не ведаю. Адзначу. Marigold. Я не упэўнены, што гэта правильно. Давайте, можа, адразу тады пашукаем, калі я неправильно зразумеў, то будзе эту сторонку будем лічыць. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X. Made. Добре. Давайте, нехай будзе слово made. Это альтернатыўны варыянт, калі я неправильно зразумеў, што ён мае на увазе пад тытульнай старонкай. Ну, тытульная старонка — гэта ж самая першая, па тыпу яшчэ назва дзе ідзе. Так, вяртаемся назад. Давайте калідор будзе. Вельмі слабенькі ран будзе, таму што зноў жа грошай няма. Няма магчымасці нават зарабіць чагосьці такога. Хоць рэдкія пакоі у нас будуць зараз. Капаць я таксама не магу. Ну так, такое сабе пакуль. Па пачатку выглядае не вельмі сур'ёзна. Можа проста абсерваторыю я уже і не возьму. Зашибись. Ну ладно. В принципе, короткий ранг — это нормально. Обсерватория. Гем у меня есть. Давайте, давайте пошту возьмем, и это будет нам поляпшение на наступный забег. Тут яшчэ і грошка ў трошки. Новых листов не бачу. Можа яшчэ што-небудзь зможам палепшыць. Гэта літаральна зараз раблю так, каб наступны забег быў прасцей. Зачынена. Адчынена. Казино не пацягнуў. Нічога нам не дасць. І зачынена. Гэта канец забега. Добра. Канец забега. Таму што мы 50 залатых усандалілі ў гэты самы. У благословленні. Пошта приехала. По-перше, заберем гроши. Все ж таки 50 монет на дороге не валяются. И набор ключей. Ёсць. Сховішча. Сховішча альбо... Ну, сховішча, в принципе, неблагая штука. Давайте сховішча возьмем и запустим эксперименты из его. На Нир Автомат отправляется 1000. Дякую велике. Одразу заберем рубін гэты. Вось наш 7-й ліст. Я не памятаю, до речі, я рабіў яго Як я зразумеў, гэта ў выніку сейф. Ну, вось патрэбна адчыніць усе сейфы ў маёнтку, як я разумею. Увогуле, яны якраз таки насамрэч асноўны ключ гульні. Падаецца, 46-й пакой не такая важная штука. Так, заходзім у... Блин, неправильный пароль. Зараз зайдзем у сетева. Лонсонг пароль. Зайдзем, паспрабуем зрабіць нейкі эксперымент, які яшчэ нейкае паляпшэнне нам дасць, і будзем трыгерыць эксперыменты на працягу гэтага дня. Так, доступ, актыўныя тэрміналы. Зараз лабараторыя выключана, але мы можам яе актываваць.
нават не маючы ўвогуле ніякага пакою. Вось ён. Эксперымент. Зарабіць адну зорку, мне падабаецца. Кожны раз, калі вы знаходзіце смецце, калі вы капаеце, мне падабаецца гэта ідэя. Будзем зоркі зарабляць. Зоркі моцная штука. Як вызначылася, зоркі не толькі паляпшаюць, як жа добра, што я іх збіраў, а зоркі не толькі робяць абсерваторыю кожны раз мацней, хоць і з верагоднасцю таго, што ўсё пойдзе не так, але гэта набірае нам яшчэ і наш allowance. Allowance гэта наша моцная, ну, па-таку, колькасць грошай на кожны дзень. Allowance вельмі складана падымаць. А чаго студзень, люты, сакавік, красавік і толькі май застаўся май? Ды ён не застаўся, ён-то так-то травень. Ось, гэта хутчэй гэта самая савецкая штука, наколькі я ведаю. Ну, па-тыпу, першамай, вось гэта ўсё. Толькі таму назва была прыцягнута. А так ёсць назва травень. Ну, выправце мяне, калі не маю рацыі наконт прычыны, калі хто ведае, але мне падавалася заўсёды, што ў гэтым сэнс. Мы можам за 3... Клойстер добрая штука. Тоннелі я дакладна браць не буду, гэта не варыянт. Тоннель у выніку... Тоннель як бы можа быць супермоцным. Я магу да самага канца карацей калідора просто прабацаць праз увесь маёнтак на тоннелях. Але ніякіх паваротаў улева-ўправа, просто ад самага пачатку да самага канца. Вельмі брутальна. Давайте зробім сабе пакуль пашырэнне. Это калі б я спяшаўся ў самы канец маёнтка, было бы вельмі файна. Блін, у мяне няма рыдлёўкі. Это фейл. Обсерватория. Давайте обсерваторию возьмем. Зорочки поглядим. Блин, тупики буду сегодня. Что ж я такие невезучие? Кожны раз, калі плюс-мінус нормальный забег, я атрымліваю сабе гэты чэрап. Так, рычаг ёсць. Пакуль варштатам карыстацца не будзем. Планетарый альбо пакой. Ну, планетарый тупик дакладна будзе. Давайте не, давайте спальня будзе. Можа архівы ўзяць? Яны хоць не каштуюць гемаў. Давайте архів возьмем. Так, гэта не прайсці тут. Идем назад тады? Давайте назад сходим. Я ж абаронены, я ж уже... Дакладна, я ж узяў сабе гэтую самую бомбасховішча, я абаронены ад чорных пакояў. Чырвоных. Нормально. Идем налево. Чтоб такое взять? Можем себе взять тупик. И он хоть и у дрэнным месце будзе, але гэта будет тупик с 4 предметами. Давайте попробуем. А гэта что? Тут ежа? Ты же ежа просто, так? 10 кроков дае. Неблага. Наркамовка и Трашкевич. Ну, литерально то бок. Советская, не советская. Ну, ось і вся розниця. Мне падаецца выключна... Іншага тлумачэння я не бачу, акрамя якогось гэтага. Ну, па тыпу... Занадта... І гэта ж не толькі ў Беларусі, шмат дзе... Гэта першамай. Супер важная дата. Нарабілі вы паўсюль. Так. Гэта скрыня і блоки... Так, давайте заберу, а то у меня великая. Гэта скрыня і блакітная скрыня абедзве хлусяць. Яна не можа казаць праўду, таму яны не хлусяць. Гемы
у блакітнай у чорнай скрыні. І гэта ўвогуле бескарысна. Ну, карацей, у чорнай скрыні гэта адзіная магчымы варыянт увогуле. Максімальна простенькі наш. Ратунда. Вялікую залю возьмем у гэты раз. Я рэдка яе бяру, таму што яна даволі жорсткая. Тут 7 зачыненых дзвярэй, але ў мяне зараз ёсць набор адмычак. Зараз срэбраны ключ скарыстаем. Абедзеную залю, альбо... Давайте вось гэты калідор возьмем. Тады у нас будзе больш варыянтаў на потым. Зараз кожную паспрабуем адмычкамі проста адчыніць. Нешта не шанцуе. О, пашанцавала. Ну, хаця бы так. Не. Не. Тоже не шанцуе так, а? Вось тут будзе нешта. Оп. Добра. На гэтую ключ скарыстаем, бо тут ёсць прадметы. Тут ёсць грошыкі і ёсць рычажок. Усё яшчэ пілікае. А, вось, потому что тут монетка была. Падаецца ўсё. Тады мы... Давайте паспрабуем яшчэ гэтую адчыніць. Ну, зараз адмываць нам нічога не патрэбна, таму давайте кухню, можа. Альбо шафу. Давайте шафу возьмем. Дадатковы прадмет за тое, што мы у гэтым самым з калідора яе адчынілі. Плюс яшчэ 2 моцных прадмета на крокі. Зэканоміць нам кроку. Так, давайте сюды тады. Тут у нас закрыта наперад. Давайте направо яшчэ праверым. Вось гэта я бы жадаў, таму што я зноў ужо больш крокаў. А мы яшчэ і гем забяром за гэта. Цудоўна. Добры абмен. Блин. Волт. А у нас няма ж ключей. Навошта ён нам? Ладно. Будзе ключик. Больш нічога. Бачу, купон. На сёння. Прям будзе знайсці. У нас купон ёсць. Можа, давайте сходим назад і ад галоўнага ўваходу адчынім. Паспрабуем дзверы. Ось отсюда. Что у меня есть? У меня есть маска для сна и... Вось, дарэчы, вось гэта мы да халеры зараз атрымаем. Яшчэ цэлая пачка крокаў будзе. Яшчэ і бананы. Ух. Фауст, дзякуй табе вялікі. І мы зараз у цэнтры. У прынцыпе, нам без розніцы, які бок ісці. Давайте пройдем праз правам. Цытата з інстапоста аккаунта прамова. Травень, беларуская народная назва ад прыроднай назвы з'явы. Май ад мая, рымскай багіні, жонкі вулкана. Лацінская назва супала з беларускім словам май зеляніна, якую прыбіраюць хаты на Троіцу. А цё слова умаіць. Напрыклад, хату упрыгожыць сцены, вокны, падлогу зелянінай. Ага, окей. Мегапазерскі яшчэ тлумачыць. Назва май ўжо даўно вядомая і ўжываемая паралельна. У асноўным у прыметніках, але праз русіфікацыю савецкага перыяда сталі дадаваць перавагу маю, а пасля, каб супрацьстаяць русіфікацыі, сталі дадаваць
даваць перавагу траўню. Ну, май, як бы, я разумею, што ўсё ж такі ў лацініцы ён ёсць, як бы так атрымалася. Мне падаецца, што ён так выбіваецца, вось уключна. Ён як бы існаваў без гэтага. Я просто што вельмі пачаў у пэўны момант насаджвацца, і таму ўзнікла такая, скажем так, трохі канфліктная сітуацыя. Калі ў нас тэарэтычна можа быць календар поўнасцю як, ну, ось, январ па тыпу астатнія месяцы, але маем, ну, па тыпу свой яшчэ варыянт. Ну, не ведаю, карацей, я не спецыяліст. Я зараз спрабую на гэту тэму разважаць. Не. Я не настолькі разбіраюся. Давайте вось гэты пакой возьмем. Ага, ён толькі, блин, я яго не люблю, гэты пакой час-часу мяне ламае. Так. А можем праз ніз зараз выбраць? Давайте выберемся з маёнтка праз ніз. Нам зараз даволі далёка ісці. Мы сэкономім крокаў зараз. А зараз выберемся праз падвал. Зайдзем звонку і пойдзем зноў толькі налево. Трохі крокаў сэкономім. У прынцыпе, гэта не вельмі абавязкова, у мяне так нармальна крокаў. 87, нормально. Так, это не тое. Вось. Дарэчы, яшчэ і... У мяне ж нармальна гэтых самых ключэй. Не, давайте пакінем ключы на канец, калі што мы яшчэ ўнізе там спрабуем паачыняць больш гэтых скрынь. Яны даволі цікавыя. Вось, выйшлі на вуліцу. На 60 монет. Охренеть просто. Раней колькасцю 60 монет падавалася просто немагчымай. А зараз 50 гэта наш старт увогуле. Так. Можа просто напрамую прайсці, атрымліваецца, так? Усё яшчэ капаць не магу. Фігас 2 я тут пройду. Это конец забега. У мяне няма чым адчыняць гэта. Я забыўся, што тут ключ-картка патрэбна. Ну тады на выхад і ў падвал, і гэтыя 5 ключэй мы выкарыстаем на тое, каб пачыняць куфары там унізе. Бо ў мяне ні ключа карткі, ні пакояў. Мне патрэбны 2 пакоі спецыфічных, каб гэта зрабіць. У польскай мажыцы квецень-май. Так? Ну, май як бы ок. Просто адчуваецца, што ён выбіваецца з радка нашага. Ось. Дарэчы, не цікава, што палякі на гэтую тэму думаюць. Чаму май? Калі ў іх радок такі. Таксама. Так, вось сюды рэзервуар у гэтым напрамку. Я ж не заліваў рэзервуар, так? Мне не праснілася гэта? Не заліваў, усё добра. Магу калупацца. Так, у нас яшчэ 5 скрынь. Тут шмат якія глусяць, але ў прынцыпе, ну, чаму бы не. Мы... В першую чаргу мы адчыняем тыя, на якіх няма месяца. У другую чаргу, ну, і тыя, якія не чорныя ў ідэале. То бок соненька блакітная падыдзе. Зялёныя нататкі ў блакітных скрынях гэта праўда. Окей. Усе чырвоныя нататкі знойдзеныя ў вадзе, праўда, гэта хлусня. Чырвоныя нататкі ў прынцыпе хлусня. Ключ асанктума ў вадзе не... ну, карацей, не ў скрыне ў вадзе. А навошта нам ключ асанктума? Я і так яго знаходзіў дагэтуль. О, блин, я адчыніў тое, што не вельмі патрэбна было адчыняць. Так, я одну штуку проверить хотел. Так, ну давайте у вадзе апошнюю адчынім ужо, няхай водныя усе. Опа. Толькі адна скрыня ў рэзервуары мае ўзнагароду, і мы яе ўжо знайшлі. І калі гэта праўда, то ну окей.
толькі адна гаворыць праўду, і гэта так. Гэта не хлусня. Атрымліваецца, гэтай скрыні нават адчыняць няма сэнсу. Раз, два, тры, чатыры, 5 скрынь засталося. Я бы іх адчыніў усё роўна для супакаення. Потым, калі ў мяне ключы бы былі. Дарэчы, канец забега жа, правильно? Канец забега. Мы неяк не набліжаемся да рашэння шахаў. Я думаў, што шахі мы вырашым за па тыпу, ну, некалькі забегаў, там забегаў 4-5, і мы бы спакойненька сабе адчынілі яшчэ, але гэта был 3-4 стрымы таму назад. Так што я не вельмі веру ў тое, што так-то лёгка можна з шахамі разабрацца. Можна, дарэчы, было бы ў пэўны момант проста з фонтана ваду браць. Так. Вось, і зараз мы будзем толькі крокі губляць на тое, каб хадзіць. Это, ў прынцыпе, неблагі варыянт, таму што мы можам гем выкарыстоўваць для таго, каб праварочваць планы. Я думаю, прадуктыўны зараз будзе забег. Спадзяюся. Ось спальня. 2 крокі дадатковых на кожны ўваход, гэта добра. Плюс яшчэ даволі часта ў гэтым пакоі спальная маска ёсць. Ну, апошнім часам не шанцуе. О, вось што мне дакладна патрэбна, гэта вось крама. Мы можам проста скупіць усю краму, не задумваючыся. Метал-дэтэктар, маска для сна, рыдлёўка і соль. І ў нас усё роўна яшчэ застаецца 20 манетак. Ну, прыкалдэс, так? 2 крокі і яшчэ 5 крокаў мы атрымалі. Оп, добра. Пакой бяспекі, давайте яго прагарнем. Вось так. І пакой бяспекі ў нас зараз дазволіць. Мы можам пачаць эксперымент. Мы адразу некалькі рэчаў зробім. Па-перша, карткавая сістэма. Калі яна будзе адключана, то у нас дзверы адчыняцца гэтая. Так, гэта першая штука, якую зробім. Па-другое, мы запусцім эксперымент. Падключымся ў інтэрнэт. Swan Song. Пароль. Угу. Доступ до лаборатории. Угу. І починаємо експеримент. Зарабіць одну зорку, дадаць 3 акварыума ў сённяшні набор. Акварыумы, дарэчы, моцная штука, калі ты жадаеш просто даследаваць маёнтак. Одну зорку кожны раз, калі мы з'едаем яблык. Няхай так будзе. А я могу? Могу, давайте наперед пойдем. Блин. Ух, як же не было, як же драна. Архівы адразу. І выборы, які што б я не рабіў, тут драна будзе. Я ніжа, давайте вось так зробім, але гэта не вельмі прыемна. Дарэчы, я не памятаю, я выцягваў гэтую штуку альбо не. Тут ёсць нешта. Добра, гэта зачыненае. Гэта як выцягваць планы. О, не, пачакайце, тут нешта іншае новае.
Я думаў, што гэта чарговая другі том. Давайте я буду рабіць скриншоты гэтага яго. Так, мой по типы пакояў. Добра. Пакоі для драфта. Ці ведалі вы... О, пакоі. А ну, гэта класнае пакоі. Не ведаю такое сабе. Яны трапяць у... 8 класаў ёсць іх. Але ёсць яшчэ 9 пакой. Школьны пакой, карацей, важна. Нам патрэбна не сабраць усе школьныя пакоі, я так разумею. Гэта важна, таксама будзе. Там падказкі будуць. Як працуе бойлерная. Ага. Окей. Пакоі на будучыню, гэта добра. Вось гэта можна разагрэцца назад, калі ты замёрз. Это ўсё вельмі цікава. Тут пазлы, распаўсюджванне. Давайте адзначу тут нешта. Мемуары архітэктары Луіза Тэрейланд. Окей, ладно. Вельмі цікавае чытво. Нахрен не патрэбна. Таму што мы ўжо ўсё даведаліся гэта. Я вельмі пазбегаў гэтага пакоя, я вельмі позна яго зараз выцягваю, ён ужо мне настолькі неактуальны. Так, гэта я ж нават адчыніць не магу. Не, давайте вернемся назад. Я выйдзем трохі. Вось сюды пройдзем. Я шчыра думаю, як же дрэнна, а? Як же дрэнна. Давайте сховішча тады. Мне падаецца, зараз наш забег і скончыцца ўвогуле. Дабегаемся. 2 гема. Ні халеры не пачыняем сёння. Это я сказал, гэта я на гэты забег сказаў, што я адчуваю, што у нас усё будзе добра ў гэтым забеге, так? Дворык. Давайте дворык. Давайте яго прагарнем. Яшчэ раз. Вось так. Таму што гема мы ўсё роўна толькі для гэтага і выкарыстоўваем. У нас няма неабходнасці. Так. Покопаемся трохи. Возьмем сабе калідор з 2 выхадамі і такім чынам можам атрымаць сабе праход сюды, то бок тупік той сабе тут зрабіць. Доўна. Забіраем ключ. І, у прынцыпе, вось, наши 70 крокаў, працягваем далей. Патіо, у зялёныя пакоі будуць гемы распаўсюджаны, альбо просто калідор наперад. Давайте зелёные покои отчиним. Тут нема
чаго пакапаць. Вось яно ёсць. Калідор. Тут у нас будзе... Ну, в прынцыпе, не такі, як каб выбар. Давайте вось такі калідор возьмем. Мы яшчэ за гему можам выцягваць іншыя сабе пакоі паспрабаваць. Калідор, абсерваторыя і будуар. Давайте выцягнем проста іншае. Воркшоп. Няхай будзе. Батарейка, пачакайце, мне падаецца, зараз у мяне поўны камплект, не? Не поўны комплект. А што мы можам з батарэйкай зрабіць? Батарэйка, шуфля і вось гэта. Джекхаммер. Блін, а я магу сабе тэарэтычна молот гэта зрабіць, так? Яшчэ. Джекхаммер моцная штука, калі табе ўжо больш нічога не патрэбна адчыняць. Вось тады мы яго... Я прапаную пакуль што забіць. Калі мы знайдзем молот, то бок нашу шафу, то мы, в прынцыпе, можам і забраць яго адсюль. Царкву. Не, давайте перавыцягнем. Абсерваторыя, калідоры. Давайте яшчэ раз. А, гэта прагарнуць. Я памылку зараз зрабіў. Давайте абсерваторыю. Трошки больш шансаў. Каляска без чэрапаў. Ключык. Цудоўна. Гемы. Яблычкі. Ой. Усё, скрыжаванняў больш сёння яшчэ будзе. Не, ўсё, гэта ўсё цудоўна. Калідоры ва ўсе бакі. І мы атрымаем сабе праход да Foundation, які мы можам капаць, так? У нас ёсць рлёвачка. Мы тут зараз пакапаемся сабе. Ну, не тое, каб штосьці карыснае было. І яшчэ ключик. Погреб. Што значыць 3 гема яшчэ. Давайте вольны пакой гэты. Запасны пакой. І тут я спадзяюся на вось гэта. Якраз такі ідэальны варыянт. Бяром сабе басейн. З басейнам можам пайсці ўлева і ўправа. Варыянт салярыума вельмі ашмуральны, але я жадаю яшчэ пааткрываць пакояў, якія мы маглі прапусціць. Няхай тут будзе. Оп, ключик на падлозе. Гэта можа быць тупіком спакойна, і сюды мы вапхнем вось гэты брейкер. Карткавую сістэму адключаем, уключаем гараж. Зараз, калі карткавая сістэма, у нас быў кантрольны пакой. Так, пакой бяспекі быў. Такім чынам у нас ёсць гэта самае. Зараз усе карткавыя сістэмы адключаны, і яны будуць адчыненыя, таму што я яшчэ і зламаў яе там трохі. Так. Калідор альбо помпы. Давайте помпы поставім. Я зараз жадаю яшчэ одну штуку паглядзець. Можа резервуар запоўнім? Альбо давайте, можа, фонтан запоўнім. Наоборот, опустошим. Давайте фонтан опустошим. Мы ніколі не опустошалі фонтан. І у нас зараз ёсць магчымасць гэта зрабіць. Так, каб гэта зрабіць, нам патрэбна з другой у першую, карцей, пераганяць. Наадварот, з першай у другую пераганяць. Тады патрэбна, каб гэта правільна глядзець. З першая у нас вось яна ідзе, і яна заходзіць вось сюды. Яна пойдзе, няхай... Так, і резервуар... Резервуар у нас пойдзе вось так. Правильно? Треба наоборот. Я пераблытаў. Помылка. Так, вось так. І вось оно пойдзе ў резервуар, тое, што ёсць. Добра, мне падаецца, зразумеў. Адзінае, што прыйдзецца даволі актыўна пераключаць. Вось, і заліваем тое, што з фонтанам, няхай ідзе ўнутр нашага резервуарчыка.
У некалькі падыходаў тое ж самае зарабіць, і мы апусташым фонтан. Так. Так. Займе пэўны час. А той фонтан будзе пусты. Я так разумею, там усе грошы, якія мы паскідывалі дагэтуль, яны там назбіраліся. Так. Цікава, ці перманентна, хутчэй за ўсё не. То бок я калі іх збяру, то просто ў басейне, напрыклад, яны перманентна становяцца. Вось, і можа быць неяк можна што-небудзь прыдумаць в этом. Так. Амаль готова. Апошняе з фонтана пайшло, і я нават не буду пераліваць у рэзервуар. А, не, давайте перальем. Я ніколі не бачыў поўным рэзервуар. Давайте паглядзім на рэзервуар поўны. Можа, тая лодка нешта можа рабіць усё ж такі. Так. Робім ось так. Переключаем на резервуар. Выливаем в резервуар. Усё, повинен быть пусты фонтан и полный резервуар. Можем идти отсюда. Куды я могу? Я могу праз бассейн. Наскрозь. Ух, не дзеля дадатковых крокаў, давайте. У нас нормальна грошы, мы можам закупацца яшчэ. О, кухня, дарэчы, прыгожа выглядае, калі ёсць гэты. Калі ты на краю маёнтка. Вельмі прыгоженька. Так, набыць. Morning room. Что это такое? Добра, додалі. Это так само пайшло. Бананы. Крокі у нас зараз уходзяць на той, каб адчыняць пакой, таму чым больш мы крокаў маем, тым лепей. Мала іх зараз не будзе ніяк. Дакладна не будзем губляць палову нашых крокаў, гэта просто абсурд для нашай сітуацыі. Давайте вось гэтую штуку возьмем. І ключик яшчэ атрымаем за гэта. Бібліятэка добра, але архівы у нас заблакуюць. Блин, у нас бібліятэка гэта адзіны алітаральны выхад. Давайте возьмем яе. Кніга. Мы не ведаем нават, які ў яе колер, так? Morning room. Вось гэта. Давайте разгарнем яе. Іх нельга зараз прагарнуць. Чаму? Давайте. Я не упомню, што мне я калісьці атрымліваў гэты пакой. Так, это новенькі пакой. Дыск з апгрейдам. Цудоўна. Тут гемы і навіны яшчэ. Навіны яшчэ пачытаем. Ветачка. Навіны. Барон Маунт Холі называе свайго племянніка часовым спадкаемцам. Гэта за дзень да яго смерці, што альбо што? А не, вось он памёр, так. Праблема з сэрцам. Так. Ён быў вельмі вядомы. Нічога такога.
яго племянніца і папярэдняй спадкаемцы Мэттью Джонс, якая знікла, магчыма, памёрла за апошнія 6 гадоў. Часовым. Я так разумею, ну, як гэта, правіжнал гэта не толькі часовы, а яшчэ і, як гэта, другасны, скажем так, прыемнік, то бок не сам прамы. У яго была племянніца, вось гэтая пісьменніца, яна павінна была атрымаць усё. Але яна нічога не атрымала. Я думаў, спачатку мы думалі, што яна памёрла, але хутчэй за ўсё яна насамрэч з'ехала. Чым мы не ўпэўненыя. Вітаю, такой гульні я не бачыў. А яна... Вітаю, Вітанач. А гэта гульня вельмі незвычайная. Гэта гульня пазл з таямніцай. Усё пачынаецца з простага. Вам кажуць, глядзі, ты спадкаемец, Саймон хтосьці, гэты самы дзядзька, барон Сінклер, святой гары Холлі, ну, Маунт Холлі, карацей, святой гары. Ён памёр і пакінуў табе спадчыну. Але каб атрымаць яе цалкам, ты павінен у маёнтку у яго знайсці 46-й пакой. Але ў маёнтку можа быць толькі 45 пакояў. І гэта міфічны 46-й пакой. І вось праблема, чым мы займаемся зараз, гэта шукаем 46-й пакой і шукаем ужо на працягу амаль 40 гадзін. Мы даведаемся ўсё больш і больш таямніц маёнтка, вырашаем усё больш пазлаў, але і 46-й пакой усё яшчэ загадка, дзе ён знаходзіцца. Мы ўсё больш даведаемся пра сям'ю, і вось, напрыклад, гэтая газета якраз такі пасля смерці яго. Але хто тады чытаў гэтую газету? Ну ладно, неважна. Так, яна напісала «Чырвоны прынц», «Тушку» і новую падказку. Яе знікненне застаецца адным з самай трагічнай таямніц апошняга стагоддзя. Нягледзячы на то, што невядома, дзе знаходзіцца яна сама, яе жа сын, Саймон Пі Джонс, хлопчык, якому толькі 14 гадоў. Мы сын Мэрі? Это наша маці? Я толькі зараз зразумеў. Яна павінна была атрымаць спадчыну, але яна не атрымала, і мы атрымліваем, мы яе сын. Мы сын гэтай пісьменніцы. Так. Ён будзе наступным спадкаемцам пашыраючыся імперыі Сінка. Аднак гэта вялікая спадчына. Так, яна мае асабістую умову. Бла-бла-бла, што ён павінен прайсці нейкае вельмі складанае выпрабаванне. Ну, мы зараз у ім і знаходзімся, таму я не думаю, што нас это можа здзівіць. Добра. Ідзем назад. У нас не той, каб шмат праходаў засталося. І па выглядзе мы... дыск трэба ўставіць у пакой бяспекі. Як я магу вярнуцца, дарэчы? Сюды у басейне направа трэба згарнуць. У басейне направа. Монетачка завалялася. Што ўвогуле па праектах? Disco Elysium, новая версія. Насамрэч там новая версія гатовая. Як бы яе можна было бы выпусціць яшчэ ў суботу, але там трохі засталося, каб аддаць туды яшчэ пару дыялогаў. Яны амаль гатовыя, таму вырашыў трошкі прытрымаць. Я думаю, некалькі дзён розніцы вялікай не зробіць, а гэта будзе яшчэ 2 дадатковых дыялога на версію. Дарэчы, вестибюль. Ніколі не выцягвалі вестибюль, давайте выцягнем. Кожны раз, калі мы заходзім, 2 дзверы адчыненыя, 2 зачыненыя, так? Гэта тупик. Гэта... Давайте пакой малявання, вось гэта. Возьмем яго. Таму, ў прынцыпе, можна адправіць, просто трошки пачакаць і адправіць ужо трошки пашыраную версію. Ёсць... Толькі ў гэтай версіі будзе 10-5 дыялогаў, я зараз магу памыляцца. Па-моему, 2-3 ёсць, і вось 2 амаль гатовыя. Плюс там мелкія паляпшэнні яшчэ ёсць. Гэта новая версія. Плюс яшчэ Самурай Чамплу, агучка Самурая Чамплу, яна... Дзе яно? Я чую ўсё. Агучка Самурая Чамплу, яна прайшла ўжо, я літаральна на апошняй стадыі ўжо і прайшла, і
рыхтуецца яе выкладванне на платформы розныя. Таму у прынцыпе і самурай чамплу хутка будзе. Самурай чамплу, наколькі зараз я каб я не нахлусіў. Планы на выпуск самурая чамплу у тым, што спачатку яно будзе даступна толькі 1-2 серыі і пакрыху будзе выкладвацца астатнія серыі у вольны доступ, але калі вы жадаеце ўсё праглядзець адразу, то можна будзе гэта зрабіць на патрыёне і вам будуць выдадуцца ўсе спасылачкі. Вось прыкладна такая задумка. Так, я зараз давайте клойстр возьмем. У нас крокаў хапае. Давайте яго. Я не буду рызыкаваць. Мегапазерскі меў рацыю, мы не паўнагадовы і блукаць нам да 18. Не здзіўлюся. Гэта кабзда насамрэч. Я ўжо думаў, я шчыра, я калі пабачыў гэтай фігуры пад маёнткам, я ўжо падумаў, о, дык тут засталося фіганя. Вось зараз фігуры гэтыя разабрацца і ўсё. Мы знайшлі яшчэ некалькі пазлаў, мы вырашылі яшчэ некалькі штукаў вялікіх. Але гэтыя з імі мы так і не разабраліся з гэтымі шахамі. Давайте пошту. Няхай на заўтра нам палепшыць забег. Уже нічога няма, я не бачу. О, купончык. Вось так, з нейкай газеты даведаліся, хто на нашай маці. У Саймона ў 14 гадоў склероз, таму ён штодзень не заходзіць у маёнтак, як незнаёмы. Ты, я думаю, не моцна памыляешся, таму што ён нават не ведаў, якая ў яго дата, ну, якая дата. Ну, в сэнсе, які дзень ён увогуле тут, што тут адбываецца, невядома, ён абсолютно незнаёмы з гэтай галерай. Ратунда. Мы з ратундай можам насамрэч даволі шмат куды трапіць. Я прапаную яе трыкнуць. Яна не самы зручны прадмет. Ну, не самы зручны пакой. Мы разгарнем зараз яго ў два бакі. Це краптоўна. Пачаў бегаць і мяўкаць. За не халеры. Ёсць. Вось гэтыя дзве дзвяры возьмем. Зачынена, цудоўна. Зачынена, цудоўна. А чаму рэдна я тут зайшоў? Ну, раз такая справа, у нас застаецца толькі адны дзверы, але я бы іх адчыніў з іншага боку. Давайте вернемся трохі. Зачынена. А чаму рэдна? Зачинено. Вернемся назад, так? Что мы можем зрабіць зараз? Мы напоўнілі резервуар под нами. У прынцыпе, і ўсё. Давайте до резервуара сходим. Пакуль крокі ёсць. Карыстаемся гэтым. Лифт. Герой з амнезіі на пачатку гульні ўжо не актуальна. Гулец з амнезіі кожны гульнявы дзень. Маёнтак застаецца тым жа, але Саймон кожны раз забываецца ягоную планіроўку. Так. Можа, у яго проста праблемы, і яму насамрэч патрэбна дапамога, а ён па маёнтку блукае. Гэта максімальна напоўнены резервуар. Вось наколькі яго максімальна можна напоўніць. Бачыце, там лодка, так? Мне падаецца, дарэчы, адзін лішні. Можа быць, мы павінны адзін блок лішні... Ну, адзін блок у нас зараз лішні, мы павінны яго прыспусціць трохі на адну. Бо мне такое адчуванне, што... Ну, гэта відавочна штука для падарожжа з аднаго бока на іншы, так? І ўсё было бы цудоўна, толькі мы не можам трапіць на іншы бок, каб плаваць туды-сюды. Вось у чым моя праблема. Для таго, каб трапіць на іншы бок, мы павінны... Я не ведаю нават, што мы павінны зрабіць. Я не упэўнены. Для мяне гэта загадка зараз. Ось, гэту штуку мы прямо прайсці не можам. Мы можам прайсці вось туды, і вось гэтыя два. У гэтай вось два і туды мы прайсці не можам. Па магчымасці няма.
Што з гэтым рабіць, я не ведаю. Хоць бы не гэтую эту вагонетку бы адштурхнуць. Але ж не, я не магу. Трэба перабрацца на той бераг, каб можна было пераплыць на гэты. Ну вось, вось. Не, калі я змагу так рабіць, то потым я буду просто катацца туды-сюды. Я буду заўсёды з таго боку, ну, па тыпу. Просто заўсёды з правільнага боку заходзіць, але ж як жа нудотна. Я жадаю, каб яно ўжо вырашылася трохі. Просто мае пазлы не рухаюцца зараз. Я раблю забегі, якія не вельмі прасоўваюць гульню наперад. Ачмуральна. Давайте выйдем назад. Зайдем зноўку. О. Можем выцягнуць архівы альбо вялікую залю. Вялікая заля не падыдзе. Лабараторыя была бы не блага, у прынцыпе. Можа быць лабараторыю ўзяць. Лабараторыя не тое, каб нам патрэбна. Моцна. Давайте архівы. Там яшчэ трошкі калідораў адчыніцца. Архівы пра знікненне нашай маці. Так, і, дарэчы, вось гэтая штука нікуды не ідзе, там цікавае месца нейкае, не? Не, ўсё гэта проста распаўсюджвае архівы ў рознае месца. Ну, карацей, ён проста перадае электрычнасць. Гараж з ключамі. І магчымасцю выйсці на самы пачатак. А давайте, халера з ім. 3 ключа і можам адчыніць гараж увогуле. Мы зараз вернемся до самага ўвахода. Я жадаю праверыць одну яшчэ штуку. Это ж падзямелле, з якога памяшкання можна патрапіць на той бераг паводле мапы. З гэтага самага. З склепа. А склеп? Хутчэй за ўсё праход у склепе. Я зараз зразумеў. О, фонтан. Фонтан! Вы паглядзіце, накідалі мы, па-першае, мы накідалі гэтых манет, а па-другое, тут ёсць праход уніз. Не халеры сабе. На жаль, я гэтай манеткі выкарыстаць сёння не магу. Мне няма куды. Фонтан кудысьці вядзе. Зараз вызначыцца, што ў рэзервуар, так? Ага. Ключ ад падвала. Мы літаральна зараз з іншага боку прыйдзем. Зараз покажу план подвала, мапу подвала. Зараз я вам покажу, поділюся. Треба правильную мапу знайти. Де вона там була? Змінтуємо. Ось вона. Ми хутчэй за ўсё вось сёмая. Сёмая Торч Чембер. Гэта вось мы на ёй. Альбо не яна. Вось пятая, пачакайце-ка. Уваход з фонтана. Гэта реально мы тут. Мы апынуліся з іншага боку, але адна праблема. Нам патрэбны ключ ад падзямелля. А як мы... У нас жа ён ужо ёсць. Як мы атрымалі ключ ад падзямелля ў першую чаргу? Як нам гэта ўдалося? Як мы далі рада, а? Давайте пакідаем, карацей, яго тут. Таму што, я так разумею, мы можам падзямелле зараз трапіць з іншага боку. Як гэта будзе? Ачмурэнна. Так. Окей. Гэта вельмі моцны прагрэс зараз, раптоўны. І ў той жа момант нам няма чаго рабіць. Мы не можам там адчыніць. А, у нас ключы з'явіліся. Давайте абыдзем, вернемся ў гараж, а ключамі пачыняем яшчэ дзверы. Можа быць. А у нас няма... Morning Room, у яе няма ж было, не было ніякай фігуркі. Не, хутчэй за ўсё не было. Давайте зайдзем у яе. А, мы можам яшчэ праверыць гэта і іншым чым.
Цікава, калі манеткі не падбіраць, яны застануцца? Вантан жа не ў маёнтку. А некаторыя рэчы знікаюць, па тыпу ты іх адзін раз толькі можаш падабраць. Нягледзячы на тое, што яны як бы не частка маёнтка. Ну, то бок ты іх падабраў, і вось зараз гэта на зусім. Яны зніклі. Магчыма, я зрабіў памылку, можа не трэба іх было падымаць. Ну да ладно. У прынцыпе, мы просто ў дзень зарабляем, мы атрымліваем у пачатку дня 50 залатых, і я скажу ўжо... Нягледзячы на ўсё гэта ўсё, гэта не такая праблема. Мапа ўсе вочы засцілаю, выбачаюся. Кожны раз забываюся. Ну, амаль. Зараз давайте до шах дойдем, мы давно-давно... О, почекайте-ка. Гэта дзверы ад падвалу. Чамусьці яны тут кліпнулі скрозь гэта, я магу і паспрабаваць адчыніць з гэтага боку. Гэта хутчэй за ўсё пад фонтанам дзверы. Цікава, ладно. Бажок знайшлі. Так, ну і тут вода, дарэчы, ёсць. Можа, яе можна яшчэ неяк прыбраць. Вось гэта мяне цікавіць, бачыце? Castle. Што, і гэта вельмі падобна на шрыфт, які ёсць у гэтым. У музеі. Толькі што гэта мне дае? Я так разумею, мне патрэбна знайсці, калі гэта Castle, то мне патрэбна яшчэ 3 трохлітравых слова знайсці. Можа, музейныя словы і падыйдуць? Зараз я музейныя пагляджу. Можа, мы тады можам атрымаць сабе і нейкі набор 3 літарных слоў. Realize. Не, пачакайце, Castle гэта менш літар. Раз, два, 6 літар, так. Realize. Давайте я сабе нататку зраблю, паспрабую. Блин, Оля. Оп. Берем нататнічак даволі даўно сёння. Мы сёння амаль не бралі нататнічак, ён нам не патрэбны быў. Потому што гульня такія пазлы закидывала, якія альбо адразу рашаюцца, альбо штосьці, што я ўвогуле не ведаю, з якога боку падыходзіць. Так, вось гэты Castle. Тут і нахрен такое. Я напишу Realize. Полная безвузица, пакуль атрымліваецца. Я не думаю... Не, пачакайце-ка. Realize, яно больш літар. Чаго я туплю? Realize, это 7 літар, гэта ж не 6 літар. Ponder, гэта таксама занадта. Think, Ruminate. Вось гэтая. Не, пачакайце-ка, Ruminate занадта шмат. А дзе ў мяне атрымлівалася нармальна? Castle, гэта 6 літар, так? Think, Ponder... Ponder, вось оно. 6 літар. Ponder. Полная безвузица, я не бачу нават і блізка на хоць одного слова, хоць адным радку. Ну добра, пакінем. Як ёсць. Так, каралева. Яна тут нідзе не лічыцца, так? Ну тады няма ў нас неабходнага пакою. Без каралевы і караля мы не зможам гэты пазл вырашыць у любым выпадку. І яшчэ ні разу мне не выпадала. У мяне адзін раз выпадала кароль і каралева адначасова, але мне тады вежы, па-моему, не было, альбо штосьці такое. У выніку абсурдная сітуацыя, я ўсё яшчэ не магу вырашыць пазл, які падаецца ўвогуле прасцейшым. Збяры, проста атрымай патрэбныя пакоі, каб яны табе трапілі. І ўсё. І ты можаш вырашыць гэты пазл. Może просто подвал зараз. Давайте просто подвал. Меньше кроков згубим. Мне их и так не шмат.
Як же я атрымаў гэты самы ключ ад падвала? Мне патрэбны яшчэ адзін зараз. Другі ключ ад падвала. Не тут зайшоў. Блин, губляю толькі крокі. Ключ ад падвала. Дзе я яго знайшоў? У сейфе? Мне падаецца, можа у сейфе. Дзесьці павінен быць другі, тады я магу, у прынцыпе, праз падвал гэты перасоўвацца актыўна. Мне маёнтак не толькі патрэбны становіцца. Буду сабе пад зямлёю калупацца. Так, яшчэ адзін ключ. Гэта не аблага. Але і крокаў ужо не шмат. Так, давайте вот так попробуем. Ага, проход есть. Часовые. У нас есть несколько часовых. Ну, давайте вежу гэтую на заўтра сабе палепшэнне зробім. Атрымаем столькі ключоў, колькі у нас ёсць пакояў заўтрашніх пакояў. А заўтрашніх пакояў у нас раз, два, три. Ну, 3 атрымліваецца толькі. Я думаю, больш. Ну, ладно. Затое мы ніколі гэтую вежу не бралі. Першыню скарыстаемся. Паглядзім. Што ў ёй тут схавана такога? Набор адмычак. Что? Катсценка пошла. Мне падаецца, я зараз на шару гэта зрабіў. Я апынуўся ў гэтым пакоі момант, калі якой паказваў гадзіннік. Мне просто фартануло зараз. Я зараз сакрэтны праход адчыніў. Нешта пра напрамкі. Пра лебедзя і вось гэтая частка пліткі гэтай. Давайте таксама скриншотик. Окей, ёсць. Я зараз просто я на шару абсолютно адчыніў штуку. Шахматная фігура. Так, яе можна запісаць, але я не толькі... Вежа яшчэ не праблема. Кароль і каралева праблема. Давайте, Clock Tower. Вежа. Clock Tower, альбо что там? Вежа. Ну уже, король... Нават король не такая проблема. Королева... У нас, я толькі ведаю адзін пакой, у якому ёсць каралева. Гэта пакой леді. І ўсё, і больше нічога няма. Гэта 100% мне просто профартило. Блин. Мы зараз сакрэтку нейкую адчынілі. Што ты? Кожны з гэтых гадзіннікаў павінны выстаўлены быць на розны час. 5 з гэтых гадзіннікаў павінны быць выстаўлены на час. To time ending on the hour. Не ведаю, што маецца на ўвазе. Чырвоная гэта хлусня, таму не чытаем іх. Суседзі гэтай... Суседзі гэтых гадзінніка абоду павінны выстаўлены быць на час, якім ёсць 7. Добра. Ні адзін з гэтых гадзіннікаў не павінен быць выстаўлены на часы, якія маюць час 1, 2, ну, нумар 1, 2, 3 альбо 4. Гэты гадзіннік павінны мець той ж самы час, які мае тыя ж самыя 3 лічбы, як і іншы гадзіннік тут, але ў іншым парадку.
гадзіннікі размешчаны так, што іх часы іх час будзе ісці у гэтым самым уздымаючымся парадку. То бок самае ранняе да самага позняга. І ўсе патрэбна гэтую умову выканаць. Розны час. Усе павінны скончвацца на on the hour. Я не ведаю, што гэта такое. Я нават загуглю зараз. Такое ending on the hour. Гэта ўвогуле, які сэнс гэта можа мець. Ending on the hour. Это не то. А тлумачэнне ёсць? У пачатку наступнага гадзінніка. Гадзінніка наступнага часа. Окей, гэта поўная лухтаненька. Не павінна быць 1, 2, 3 і 4, так? То бок, давайте пачнем з 5. 5. Напрыклад. 5. Просто я зроблю 5, 6, 7. Ну, ось такое. Пять, 6, 7 і гэтак далей. Там зараз, ну, гэта дакладна не выканаецца умовы, але я не за гэтым зараз ганяюся. Скажем так, я спрашчаю сабе когнітыўную нагрузку у тым, што выставляю ўжо ім розны час. Девять. 10. 11, 12, так? Так? Это неправильно, гэта было вядома з самага пачатку. Кожны з гэтых гадзіннікаў павінна быць выстаўлены на розны час. Яны ўсе выстаўлены на розны час. 5 з гэтых гадзіннікаў павінны выстаўлены быць на час, які скончваецца ending on the hour. І вось гэта мяне ламае, я не разумею гэтага. Тое, што я знайшоў тлумачэнне on the hour, гэта значыць у пачатку наступнай гадзіны. Што значыць наступнай у гэтым выпадку, я не ведаю нахрен. Так, далей, наступнае правіла. Суседзі гэтага гадзінніка павінны абодва мець лічбу 7. Гэта будзе 7:00, а гэта будзе 9:07, напрыклад. Напрыклад. Ні адзін з гэтых гадзіннікаў не павінны мець 1, 2, 3, 4, альбо... 1, 2, 3, альбо 4. А гэта значыць, што ў нас не можа быць гэта самае 11 і 12. Ну, ніяк, таму што увогуле. Гэта павінна быць увогуле да 9, хутчэй за ўсё, 9. Нават 10 не падыдзе. То бок мы абмежаваны лічбамі. Мы можам, у нас ёсць дыпазон ад 5 да 9,59. Вось гэты дыпазон, усе яны павінны быць у гэтым дыпазоне. Таму што інакш у нас з'яўляецца адзінка ў гадзіне, як мінімум у гадзіне. І 5 гадзіннікаў павінны быць у пачатку гадзіны, так? Гэты гадзіннік павінна быць выстаўлены на той же самы гадзіннік, як і тут, толькі лічба павінна быць у адваротным парадку. А гэта значыць, што ён можа быць, напрыклад, калі мы ўявім сабе, што ён, напрыклад, мае толькі 9, так? 9,59. То, ў прынцыпе, ён
Не, гэта не можа быць. Што ў нас можа быць у адваротным парадку? 8... 9:58, і тады 8:59 у нас можа быць яшчэ адзін гадзіннік, так? 8:59, давайте-ка, паспрабуем. Гэта 8:59. Гэта у нас будзе 9:58. Гэта у нас будет 9:59, потому что больше часу не застаецца ніякага. А ты у нас будешь, я не ведаю, паміж 9, 9:37, я не ведаю, любая штука подойдет на самом деле. У меня ж не можа быць, ну, гучыць так, што у іх ва ўсіх можа быць правільна, ну, я магу мець некалькі правільных рашэнняў у гэтай задачкі, неяк так гучыць. Уся яна павінна быць выстаўлена на розны час. Ёсць. 9:07, 9:37, 9:58, 9:59. Гэта таксама, дарэчы, праўда, таму што напісана ад рукі. Гадзіннікі размешчаны ў такім парадку, што іх час будзе павялічвацца у, ну, заўсёды карацей расці, то бок злева направа яны будуць расці. Добра. 5 гэтых гадзіннікаў павінны быць выстаўлены на only hour. Раз, два, 3, 4. Неправільна. Не на пачатку гэтай гадзіны. 9:07. Тады 8:59 не падыдзе. Тады нам патрэбна, можа быць, рашэнне насамрэч толькі адно і ёсць. 7:39 не падыдзе. Давайте паспрабуем 9:07. Так, у нас одна, гэты гадзіннік павінна быць у адваротным парадку. Тады лічба павінна быць менш. Давайте паспрабуем. Няхай гэта будзе 9. Так, 1 яно не можа мець, 1, 2, 3, 4 яно не можа мець. Это проблема. То бок яно у мяне... слухайте, тут реально можа быць толькі одно рашэнне, магчыма. 9:37, 9:59, 9:07. Давайте 9:05, напрыклад. Там павінна быць семёрка, так? У абодвух выпадках. 70 не можа быць. Можа раней усё зрабіць трохі. Напрыклад, яны павінны мець семёрку у часе, а гэта можа быць альбо хвіліна, альбо гадзіна, так? То калі гэта будзе... Таксама, а што калі яна таксама будзе семёрку мець? 8:05. 8:09, давайте так. 8:09, а гэта будзе 9:08. — 9:08. Тады гэта можа мець 9:06, напрыклад. Гэта 9:07, тады гэта 0:08. І тут яно занятое. 9:09, тады яно паўтараецца. Блін. Тут сапраўды выглядае так, што ёсць вельмі абмежаваная колькасць варыянтаў. 5:80... Так. Блін. Трэба. Какога яшчэ гадзінніка гэта прыдумаць? У мяне крокаў не той каб шмат. Трэба падумаць. Я зараз сабе на так паспрабую зрабіць. Рашэнне. Так, калі запішам... Блін, гэта можа ў гульне нават прасцей рабіць. Блин.
не можем уйсці, можа быць ніжэй зрабіць. Гэта давайте гэта можа ўвогуле яно просто у мяне інфляцыя трошки атрымліваецца, так? Можа быць у мяне патрэбна гэта самае. Як ён? Мозг мой зламаўся ўжо трошки, можа на сёння можа ўжо занадта пазлаў. Пятая раніцы гэта максімальная, так? Тут у нас 8:05, напрыклад. Выставляем, так? Бяром з гэтага падыходзім. Так, просто самае мінімальнае спрабуем умесціць гэта 8:05. Вось так. І тады вось гэтае можа быць 5:08. Так? Ну, мне падаецца. Так. 5:08. Так, гэта у нас кожны з павінен мець розны час. 5 з іх павінны быць у пачатку гадзіны. Гэта хлусня, а вось гэта павінны ў сабе мець 7. 7 і 9:07. Ну, ў прынцыпе... Не, я магу сабе мець яшчэ адну. Яна можа быць бліжэйшы час да 5:08, гэта... Мне падаецца, у гэтага пазла некалькі рашэнняў, усё ж такі. Але зараз паспрабуем ад самага мінімальнага ісці. Вось па тыпу, самыя мінімальныя лічбы, якія мы можам атрымаць. Гэта 5:57, так? Гэта да бліжэйшае, альбо 5:07. 5:07 я не магу выставіць, яно ніжэй. 5:57. Гэта найбліжэйшае, якое мы можам выставіць, так? О, стаміўся я ўжо. Так, гэта у нас можа мець любы час, насамрэч. Яна можа мець... Яна ж не кажа колькі. То бок, бліжэйшы час гэта будзе 6, напрыклад. Так. Бліжэйшы час гэта будзе 6. Ну, самае найбліжэйшае, што мы можам выставіць. Ёсць. І гэта павінна мець 7, семёрку. Калі яна павінна мець семёрку, то гэта будзе у нас 6:07. Это самый наиближайший час, когда она может бить семерку. 6:07. Правильно? Я же покуль виконываю правила. Так, 6:07. И это у нас может быть, ну, самое что за угодно. Например, просто 7. А 7 раніца. Ну, такое вот. Ой, блин, я что? Не то только 7. Так, 7, 8:05 и 9:59. По идее, это повинно быть решением. Кому не? Я может, не до конца разумею эту only hour. Ну, вы серьезно, я адзінае, якую я не до конца разумею, гэта only hour. Пачатка по типу, пачатка наступнай гадзіны. По типу яны павінны мець, гэта павінна расцягнуцца як мінімум на 5 гадзін. Добра, давайте тады 9:00 сюды поставим. 8:05 гэта у нас перастановачка якраз такі вось гэтага будзе. 8 гэта у нас 6 6:07. Гэта павінна мець... А што калі... Тогда яна мае 7, вось гэта, тады яна будзе семёрку мець у лічбе. І тады яно таксама складзецца. 7, а гэта 8 будзе. Воу! Only hour азначала, што яно будзе ў наступным... А ты што такое? Ключа санктума. Што, блин, такое санктум? У мяне... Я ўжо некалькі разоў знаходзіў гэты ключ. Куды мне яго? Вось куды мне яго прысунуць, а? Эх. Ён жа не ключ ад падвала. Мне ад падвала бы ключ зараз. Ну, што мне рабіць з гэтым? Крокаў у нас засталося ўсяго 5. Мы далёка не уйдзем. Карацей, only hour гэта азначала, што кожны раз павінна быць наступная гадзіна, то бок яны быць па парадку, па 5, 6, 7, 8, 9. Ну, вось такое. І тады яно мае сэнс.
куды мне тады можна прайсці яшчэ. Па выглядзе ўвогуле нікуды. Я ўсё панабываў. Дыскетка я дыскетку забыў выкарыстаць. Ой, я дурны, ой, я дурны. Так. Раз, два, три. І там я таксама зламаюся, так? Я паўсюль зламаюся, я не змагу дайсці. Блін, у меня дыскета тут. А дзе я здабыў? У Морнінруме, падаецца, так? У Морнінруме хутчэй за ўсё здабыў. У які я хрен зараз траплю. У мяне быў перманентны апгрейд, я яго прадзяўбаў. Раз. Два. Я ж ніяк сабе не атрымаю, так? На кухню я не траплю, на кухні я ўжо ўсё набыў увогуле. Абсерваторыя, вось гэта адзіны шлях. Самы блізкі шлях гэта вось гэты. Альбо... ну... Давайте праз падвал я там у падвале стамлюся просто. 2 крокі ў падвале я толькі магу сабе дазволіць, я праз падвал нават не прайду. Я настолькі увлёкся з усім астатнім, што я забыўся на гэты самы. На дыскету. Упс. Непрыемна. Ну і так, я просто не дойду. Я нават яшчэ не туды пайшоў, так? Бо я заблукаў ужо. Так, вось гэта павінна быць выхадам. Усё, конец. Томился. Уф. Так, ну дыскету шкада. Яе Морнінрум мы не так часто можем туды трапіць, таму гэта праблема. У астатнім, у прынцыпе, няблага. Мы атрымалі яшчэ ў Клоктауэре гэты Санктум Кій, які зноў жа невядома куды. Мы яго ўжо знаходзілі не першы раз. Я не ведаю, куды ён павінен ісці. Што такі гэты Санктум і чаму ён мае ключ? Ну, ось скрынчка ёсць. Так, неблага. Маска і компас. Неблагие предметы. Фонтан адчынен, давайте паглядзім, колькі там монеток. Так, монеткі ўсе зніклі. Ну, то бок той, што сабраў, то яно сабралася. Я кожны дзень закидываў па монетцы, і ўсе тыя монеткі за адзін заход забраў, але ў прынцыпе, знаў жа, пры маёй колькасці 50 монет самага старту, мне ўжо такія штукі не вельмі дапамогуць. Мне толькі паляпшэнне вось кожнадзённае ёсць. Давайте возьмем школу. Паспрабуем сёння школьных планаў пана выцягнуць. Окей. Тут шкаданенький. Так. Так. Робім яшчэ гэты забег, як мінімум. Ну, я думаю, што я сёння хаця бы... Не, сёння прагрэс нармальны, просто што ўсё роўна... Колькі у нас стрым? Амаль 7 гадзін. Я думаю, што гэта далёка яшчэ. Я думаю, гэтай гульне яшчэ ёсць што паколупаць. Чаго я не чакаў ад яе, што яна будзе такая гіганцкая. Яна пры гэтым, ну, як яна гіганцкая? Яна мае шмат слаёў. Камісарыянт, ось яго забяром. І у нас тут да халеры гемаў. Набор гемаў. Рыдлёўка. Павелічальнае шкло адразу забіраем усё просто таму, што можам. Мы можам сабе гэта дазволіць. Пры нашай колькасці грошай. Школьны пакой. Карысна. У ідэале іх 8 штук адчыніць, гэтых школьных пакояў. Але яны кожны раз пачынаюцца з нуля, ну, з першага.
Мне патрэбна за один дзень набраць іх 8 штук, у ідэале 9. Там ёсць сакрэтны нейкі 9 клас. Бібліятэка... Давайте... Перамалюем. Вось. Другі клас. У нас толькі 4 было максимум. Таму тут можа быць сюрпрызы. Воркшоп. Давайте перавыцягнем. Яшчэ один школьны пакой. Трэці клас. Вітаю ў трэцім класе. Это у нас трошки хіміі, так? Это хімія. Яшчэ один. Не. Ось. Вось он будет 4-й клас. Так. І я магу його разгарнуць. Я ждаю його разгарнуць у іншы бок. Ось так. Чудоўна. Геаграфія. Ёсць. І гэта быў апошні заўсёды у нас план. Не. А колькі я аддадаў сабе? Мне падаецца, гэта ўжо ўсё. Давайте офіс дададзім. Знешне дадае 8 классных комнат. Окей, ладно. Восемь классных комнат. Погреб можа быць, давайте сабе выцягнем у гэты раз. Просто каб бы сабе больш гемаў атрымаць, таму што гема ўсё ж такі не бясконцыя, а нам патрэбна будзе яшчэ выцягнуць яшчэ 4 пакоя класных. І тут мы можам у тэрмінале распаўсюдзіць грошы. На маёнтку. До речі, выплату персоналу. Давайте выплаты персоналу возьмем. Цікаво, что она дае. Я ўсё яшчэ не ведаю, что это такое. Payroll. Чеки будут размешаны ва ўсіх гэтых самых пакоях прыслугі. Якія зараз знаходзяцца. Я не ведаю, что гэта за халера. Зарплата. Ёсць дата на гербе. Дай-ка. Не, гэта ж лічба просто. Это просто лічба. Альбо гэта дата. Давайте з рымскіх. From Roman to... Roman... Numbers... From numbers to numbers. Нумералы, вось. Бяру. MCCX. CCX. Раз, два, три. Сколько это? 1, 2, 1, 3. Давайте запишу. MCCX 3. 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1, 3. Давайте попробуем на сейфе. Чем бы нам не поспробовать? О, грошики. Не завожу. Так, сейф адчынім тут, покажем яго. Мне падаецца, оно не будзе так просто. Не. Яшчэ грошыкі. Зноў школьны пакой выцягваем. Гэта чырвоны пакой, і, дарэчы, гэта новая штука. Арт-клас. І, хутчэй за ўсё, яно будзе
Якраз такі тлумачэнне, навошта партрэты па тыпу патрэбны. Так, намалюйце рэчы, якія у іх ёсць толькі адна розніца у назве. Неправільна. А вось гэта, вось, напрыклад, правільна. Гэта корн і эйкорн і корн, напрыклад. Вось гэтыя партрэты, вось яно падказка нам на партрэты. Трэба было школьныя пакоі выцягваць значна раней. Так, перавыцягваем. Зараз толькі выцягваем гэтыя пакоі, пофіг на ўсё астатняе, насамрэч. Пакой бяспекі можа быць? Не, нахрен яго. Вось одна школьная яшчэ адзін школьны, разгарнем яго, каб у нас месца было яшчэ нашага. Опа. Гістарычная паперка. Давайте-ка. Наступны слайд. Я так і не прачытаў гісторыю Рэдзінгтона і ўвогуле каралеўства. Окей, ладно. Давайте пачытаем, што тут. Хто быў першым каранаваным каралём Фенаріс? Гэта было ў кнізе. Я не чытаў яе зноў жа. Які горад у Фенаріс названы у гонар гістарычнай фігуры Фен, Оріс альбо Рэдзінгтон? Як шмат сыноў было ў чацвёртага караля Аріндзіі? 2, 5, 8, 6 і 66. Так, Міндоўг. Ну, правильный адказ, правильный. 10 баллов. Так. Як доўга доўжылася вайна пятай эры? Якое месца... Ну, які з кантыненту не аб'яднаўся з Фенаріс падчас вайны? І які быў сцяг забаронены? Чорны сцяг, хутчэй за ўсё. Так, давайте паглядзім. Адказы тут ёсць. Правильно, 4 з 6. Правильно, зноў 4 з 6. Давайте я подзначаю просто. Name call for я. 4 з 6 правильно. Так само 4 з 6 правильно. Ні у кого нема абсолютно правильного. Вось там яшчэ ёсць. Ага. Толькі палова правильно. Окей. Я подзначаю сабе, але мне падаецца, там просто ў кнізе напісана адказы на ўсе гэтыя пытанні. Калі што, у меня будуць скриншотики, іх можна заўсёды будзе разабраць. Я просто не вельмі разумею, навошта мне гісторыя. Ну, як бы не агульна, а па тыпу гэтай гульне. Па тыпу, што які пазл яна вырашае. Давайте бібліятэку ў гэты раз выцягнем. І я нават не ведаю, мне патрэбна кнігу некую паспрабаваць. Давайте Свимбёрд, яна блакітная, по-моему, так? У меня будет книжечка. Обсерватория. Давайте обсерваторию. Только не тупики, калі ласка. Попадается не будет, не. Нема. Добра. Коридор. Не буду карыстацца. Я сёння толькі гэта самае рабочыніць максімальна. Дворык. Заробім зараз яшчэ. Дакладныя адказы код ад сейфа. Можа быць. Праблема якая? Сейф павінен неяк падказваць. Мы адчынялі толькі адзін сейф. І гэты сейф літаральна меў тэрмінал, які меў магчымасць адчыніць гэты сейф, так? Маё меркаванне, што пакой, у якім знаходзіцца сейф, павінна быць, ён павінен сам па сабе падказваць, дзе шукаць адказ. Это маё пакуль меркаванне, яно можа не мець, я не магу не мець абсолютна рацыі, это можа быць поўная лухта. Але гэта пакуль лепшае, што мне ў галаву прыходзіць. Дзе?
Амаль паспеў да пачатку стрыма. Ну, вельмі своечасова. Вельмі своечасова. Так. Вось, школьны пакой. Яшчэ адзін выцягнем. Гэта 7 клас. Што мы тут вывучалі? Чаго як гэта клас? Алгебра. Вось гэтага мне зараз не хапала. Так, яблычкі. Але гэта мы ўжо ведаем. Гэта у квадраце... О, ёсць яшчэ нешта. Дробі. Там далей не толькі квадраты пойдуць, там дробь пойдуць. У кого-нибудь есть полные правильные отказы? У кого списать можно? Дети. Опа, предметик як я не зауважу. Это вельмі неправильно. 7 з 12 только правильно. Там, карацей, ёсць яшчэ новая штука. Гэта вось такое. 8 з 12 правильно. 9 правильно. 16. 16 на 16 гэта значна больш. Чым 61. Гэта неправільна. То бок гэта ўжо 11, як бы застаецца. 3 у квадранце мінус 5 гэта правільна, правільны адказ. 12 у квадранце гэта... Колькі у нас 12 у квадраце будзе? 12 на 12. 144 мінус 2 гэта не 19. 2 неправільных у чалавека. 7 мінус 5 у квадраце. Што? Я не разумею. Як оно можа быць у квадраце? Як 5 можа быць у квадраце? А, пачакайце-ка, не, яно на баку стаіць. Гэта іншая штука. Гэта не квадрат. Гэта іншая аперацыя нейкая. Давайте зраблю зноў жа скриншотик. Будем разбирацца з гэтым, калі сутыкнемся. Панараблю скриншотаў. Вось гэта, дарэч, самы удалы. Тут больш за ўсё правильно напісана. Типу 9 з 12. Ну, добра. Тут так само помилочок даволі шмат. Нормально. Окей. Марина пише, я поспела падчас гэтага стрыму і паабедаць і павячэраць. Ну, я, в принципе, не здзіўлены. Я літаральна перад гэтым стрымоў паспеў, літаральна паснедаў перад стрымоў, паабедаў падчас гэтага стрыма, і ён усё яшчэ працягваецца, яшчэ далей ідзе. Так, у нас класных пакояў. Раз, два, три, чатыры. Раз, два, три, чатыры, 5, 6, 7. У нас ёсць толькі адзін апошні класны пакой. Зараз будем круціць, пакуль не выцягнем патрэбна. О, шоурум. Давайте яго просто... блин, памылка. Таму што я гэта зрабіў. Я не магу выцягваць зараз у вялікай колькасці, як я жадаю. Хронограф, срэбраная лыжка. О, вось гэта давайте возьмем на потым. Один предмет у нас захаваецца до завтра. Два предмета у нас захаваюцца до завтра. Выпадкова. О, апошні школьны пакой, які у нас толькі можа быць. Ну, мы можам тэарэтычна 9 выцягнуць, калі мы знойдзем... Я не памятаю, што канкрэтна вучым Эраян. Гэта іншая мова. Гэта... Памятаеце нататку, якую я не зразумеў, як чытаць? Вось гэта яна... Вокабуляр. Раней Райан не выкарыстоўваў аніякіх глаголаў, так што зараз вельмі складана не глагол, дзеясловаў. Так, are comprised almost entirely of loan words and are mainly used to describe physical actions. Давайте-ка. Перешотик. Аффиксы. Префиксы и суффиксы. Добро. Я не буду. Мне моего мозга, я выбачаюсь, моего мозга уже не хопіць. Я думаю, это карысная інфармацыя збіраю, але гэта патрэбна, можна прачытаць тады один ліст зашифраваны. Это добра, але я яго уже не потягну.
Я зараз ужо не найду у сябе сілы на гэты пазл. Small hue. Hue, small. Что? Так, small hue. На другой боку ты пытал, что такое hue. Ну так, я не мог прочитать нечто. Гэта прыстаўка, і hue гэта хаос. Маленькі дом. Там патрэбна кантэкст яшчэ глядзець. Ну, па тыпу. Мы, хутчэй за ўсё, яшчэ, можа, які-небудзь схаваныя штукі знойдзем. Блін. А не няма магчымасці, што ў мяне класны пакой. Яшчэ адзін класны пакой. Апошні экзамен. Калі ласка, займіце сваё месца. 8 гадоў адукацыі. Апошні экзамен, інструкцыя. Ваш экзамен... Реально, у нас 30 хвілін на экзамен. У нас экзамен пачаўся, людзі. Ваш экзамен пачаўся. У вас зараз ёсць 30 хвілін, каб выканаць 18 сторонак пытанняў, звязаных з усімі ведамі за 8 гадоў. Калі вы не ведаеце адказы на пытанне, прапусціце яго і верніцеся пазней. Гэта адчынены экзамен, вы можете карыстацца любымі сваімі нататкамі і можете атрымаць любую інфармацыю з іншых пакояў, якая можа вам дапамагчы. Пакуль вы выканалі, але умова, каб вы выканалі тэст за 30 хвілін. Пасля таго, як вы выканаце ваш экзамен, ён будзе ацэнены выдалена, і рэзультаты будуць дасланы вам на наступны дзень. Добра. Сэм пакінуў свой дом о 6 раніцы і ехаў 5 гадзін на захад і праехаў 8 сцягоў. Ён потым разгарнуў на поўнач на Таннерфорк і праехаў яшчэ 2 гадзіны на поўнач і праехаў 4 сцяга таго ж колеру перад тым, як прыехаў Прынсдейл у поўдзень. Якога колеру былі сцягі? Чырвонага, хутчэй за ўсё. Вы не паверыце. Зараз, пачакайце-ка. Зараз нататачка будзе. Раптоўны экзамен я такі на паўгадзінкі, Я думаў стрым скончваць, у меня мозгоў уже не хапае на гульню, а тут яна такая, давай-ка. Экзамен яшчэ апошні табе праверыць. Такі, мне патрэбна мапа горада Рэдзінгтон, Фен, Оріс. Гэта не чырвоны, гэта іншы, хутчэй за ўсё, гэты. Рэдзінгтон, Тринсдейл Лейк. Там есть такая штука. Таннерфорк, Тринсдейл, яны былі чырвоныя, хутчэй за ўсё. У папярэднім сцэнарыі, дзе жыў гэты самы Сэм, праехаў 8 сцягоў, а потым разгарнуўся на Таннерфорк. Зараз я шукаю яго на мапе. У мяне была мапа. Angel Tower, Botanical Gardens. Ага, гэта па-за межамі мапы, якая ў мяне ёсць. Трэба знайсці месца, якога няма тады. Вялікі горад Фен. Можа быць, магчыма. Оріс, ён жыў у Орісе. Вось дзе ён жыў. Знайшоў. Наступны. Які колер больш за ўсё звязаны з калідорамі? Аранжавы. Які з наступных будзе найменш патрыятычнае спалучэнне пакояў? Колеры краін патрэбны. У мяне такіх няма. Я не ведаю колераў краін. Я гэта ніколі не вызначаў, таму што гэта мне ніколі не было патрэбна. Нам патрэбна можа быць зараз. Так. Я максимум знаходзіў чорнае. І ўсё.
зараз шукаю краіны. Фен-Аріес гэта чырвоны, так? А царква у Фен-Аріес гэта нармальна, таму што чырвоны пакой, таму Фен-Аріес неправільна. Ну, нормально. Крама гэта жоўты колер. Арх-Аріес. І мне няма, я не ведаю, які колер у Арх-Аріеса. Рая. Блин. Я не ведаю колеру. А, слухайте, у меня можа есть гэтай самыя скриншотики географии их. Альбо я не я рабіў скриншоты географии. Пакой з географии. Вось оно. Мораджай. Так, гэта быў колер кожнай. А не, гэта не колеры краін. Блин, у меня ўсё роўна няма. Так. Давайте наугад, я не ведаю. Можа потым мне ўсплыве. Які колер фрукта, які дае плюс 3 крокі, калі з'едзены? Толькі зялёны, я не ведаю. Гринхаус? Ну, можа быць. Рая фіолетовая. Ну, дзякую вялікі, толькі у нас вы, ну, падмацуйце чым-небудзь, а то гэта просто, ну, спроба. Вось. Так, які колер фрукта? Што у нас дае 3 крокі? Банан, гэта жоўты. Банан, по-моему, 3 крокі дае. Проблема, вырашыце наступны пазл. Так, 5 мінус 5 помножить на 2, гэта 0. 5 помножить на 2, гэта 10. Плюс 12 и помножить на 2, 24. 5 минус 2 гэта 3. Помножить на 5 гэта 15. Плюс 1 гэта 16. Минус 5 гэта 11. Ось. 10 помножить на 4 гэта 40. Поделить на 5 гэта сколько у нас? 8. Минус 4 гэта 4. 1 минус 4 гэта минус 3. Помножить на 2 гэта минус 6. Плюс 7 гэта 1. 3 минус 4 гэта минус 1. Помножить на 8 гэта минус 8. Поделить на 2 гэта минус 4. Плюс 5 гэта будзе 1 у нас. Які элемент перыядычнай табліцы адлюстроўваецца сімвалам Сі? Мне была таблічка. Я, до речі, сапраўдная таблічка Менделеева падыдзе, але я лепей адчыню. Мне была. Жонка падказвае карбон, але я жадаю мець эту таблічку на наступнай яшчэ, каб не гадаць карацей. Так. Дзе там была она? Яна ж была, у меня 100% яна была. Была. Я кажу, была. Где ты? Можна наадварот раней. Альбо не, я бачу фото з гэтага самага, я табліцу Менделеева ў выніку не фатаграфаваў гульне. Ну, спадзяемся, што яна поўнасцю супадае з рэальнай, таму поўнасцю ў гэтым карыстаемся. Карбон. Які элемент знаходзіцца ў перыядычнай табліцы адразу пад геліем? Хе. Я зараз возьму і гэты самы адчыню табліцу Periodic Table. Periodic Table. Ёсць она. Таблічка, я, дарэчы, знайшоў у інтэрнэце просто таблічку канкрэтна з блюпрынце, каб не гэта... не тая таблічка, не тая, не з лічбамі, а нармальная. Вось, пад геліум NE элемент
ёсць. Які з наступных несапраўдны элемент? Добра, пераглядаем. Y не выглядае як сапраўдны элемент. А не, ёсць такі. LL шукаю. Падаецца, няма. На всякий выпадак правяраю МТ. Зараз МТ. МТ знайшоў і хо. Гэта у нас... Так, і хо ёсць. То бок вось гэтым выключэннем. Ну, гульня, табайся. Ну, гульня. Ось, дякую вялікі. LL у нас неправильно. Які элемент у перыядычнай табліцы адлюстроўваюцца табліцай сімвалам АГ? Аргон павінен быць. Срэбра, окей, жонка выправіла. Я уже не магу. Гэтыя варыянты трэба не спяшацца, іх нельга абіраць другі раз. Запомніце гэта. Які элемент не можа быць выкарыстаны на напісанні слова clues? Уран можа быць. Карбон можа быць. Радон не можа быць. Ён жа ра, по-моему, нешта такое, так? І хлорин. А хлорин гэта у нас тель. Плюс, так. Радон толькі. Як шмат элементаў на верхнім радку? Толькі 2. Так. Горад Фен знаходзіцца на поўдзень ад якога месца? Гэта у мяне ёсць адказ таксама. Гульня, я не разлічваў, што ты мне зараз экзамены будзеш закидываць. Не халера сабе, блин. Так, дайте-ка мне, блин, паведамленне. Зараз не паведамленне, у нас тут таймер. Я стрессую на экзаменах, кабзда, вы шо? Так, где там вырубить? Ось, вырубил. Каю мапу. У нас есть, у меня есть одна мапа, мне падаецца, я не ўсе мапы рабіў фоткі, але гэта павінна быць дастаткова, каб вызначыць. Так, город Фен. А я не ведаю, мне яго няма. Так, іншая мапа. Фен знаходзіцца на поўдзень ад Морнинг Бэй. Нешта такое. Морнинг Бэй. Добра, там вельмі маленькія проста. Як шмат гарадоў у Фен Аріес больш за Реддингтон? Да ніводнага. Яны ўсе, ну, па тыпу, больш за яго, не, максимум 2 па памерах. Давайте 2. Якой з наступнага не знаходзіцца паблізу ад Фен Аріес? О, гэта... Давайте-ка. Шукаю. Геаграфічная мапа. Не, раней яна была. Просто я тады не вызначаў, дзе які востраў, і я забіў... Вось. А дзе Аріес? Аринда Аріес, Арк Аріес і Рая. Рая, Нюанс. Караріка тады атрымліваецца. Караріка. Это адзін і далёкі. На іншым гэтым самым паўсферы мясцовай. Які з іх азначае Аркаріес? Аркаріес, по-моему, горы, але зараз пераправеру. Павінна быць горы. На татачку. Так, Аркаріес, так, гэта гора. Які кантынент знаходзіцца дакладна на поўнач ад Раі? Зараз.
Арінда Арієс знаходиться. Рая... Альбо Арінда Арієс, альбо Арк Арієс. Фен Арієс? А, яно, Фен Арієс по типу лічиться діти два паўкантинента, короче, я зрозумів. Фен Арієс. Так. Дзе ты знаходзішся зараз, калі прымаеш гэты экзамен? Маунт Холлі, Реддингтон, Фен Арієс. Якія два гэты самыя карацей малюнкі падыйдуць, каб адлюстраваць літару Б? Birch Tree і Oak Tree, Hay Bale і Mug of Ale, Birds and Bookstore, Wings and Honey. Я не упэўнены, таму што гэта патрэбна ўявіць сабе малюнкі гэты. У нас засталося менш за 15 хвілін, я палову экзамена яшчэ. Колькі яшчэ там? Колькі яшчэ? Колькі? 46 пытанняў? Ёпарасота. Я не упэўнены. Гэта я прапускаю. Які з наступных кавалкаў мастацтва не паказаны былі ў 5 класе? Мне патрэбна адысці і пайсці, блин, у 5 клас. Ёпарасота. Блин, трэба было запомніць, што там было ўвогуле. 7. Экзамен 14 хвілін. Яны здзекуюцца. Гэта просто гульня такая, на табе экзамен. Херач. Я пры гэтым пакінуў гэта на потым. Я не ведаю, давайте я скриншотик зраблю і там разберуся. Скриншотики. Шей. Вяртаемся туды і глядзім, што ў нас ёсць. Блин. Мне падаецца, мае сэнс ужо просто натыркаць частку адказаў. Таму што хвілінкі цякуць. Это ўсё не так хутка. Так, доступные сторонки. Так. Прай, Брайт, не было. Флен, Джангл не было. Які з наступних бла-бла-бла не показані на уваході. Вейстерінсдейл, Realize. А почему Realize? Нельзя два варианта? Ну давайте Тринсдейл. Ці можете ви знайти розницу? Б і М Р адкази. Що пропускаємо? Який був першим королем Фен Арієс? Ідрітська сила. Зараз я перебираю нотаточки хутенько. Так. Гэта апошні клас гісторыі быў. Міндоух, блин, няма такого варыянта. Ён-то правільны. Ён-то правільны, варыянта такого няма. Блин, там трэба кнігу по гісторыі прачытаць, мне падаецца, каб гэту штуку раздупліць. Блин, моих нотаток, мне гэтых скриншотаў занадта, я просто лістаю праз іх вельмі доўга. Я возьму, карацей, так, генерал Тескін. Яго, по-моему, вось он. Принц Лірсон. Падаецца,
Тут два чела за генерала гэтага. Ну добра, давайте генерала гэтага возьмем. Тэскін. А якой эры была знішчана чыгунка Фенаріс? Блин. Давайте трэцяя эра. Як доўга цягнулася вайна апошняй пятай эры? 22, 22, 12, 22. Два чела отказали. Тады 22. Так, 10 хвилин засталося. Якая была столица Фенаріс першая? Давайте Оріс, не ведаю. Я ўжо просто трэба натрыкивать. Якая дала dirigible to head away their victory parade to the conclusion. Арендаріс, няхай будзе. Дзе змагаліся? Angel Tower, не ведаю. Так, наступная. 6 у квадранте. 36. 3 у квадранте. Я не ведаю, як гэта працуе. Гэта мінус по типу. Мінус 3 у квадранте. Гэта мінус 36. Мінус 3. Гэта атрымліваецца мінус 39. Але такого варіанта няма. 3 на 3. Не, 3 на 3 9, пардон. 3 на 3 9. Гэта мінус 9 і мінус 12 атрымліваецца. 12 вось у гэтым штосьці, я не ведаю. Ён квадрант таксама, але не квадрат, ён набок пагорнуты. Гэта значыць, што ён павінен быць нечым яшчэ. Можа гэта куб? 144 давай будзе. 11. І вось гэта я не упэўнены, гэта што? В прынцыпе, не ведаю. 8. Так, 4 в квадрате, у нас 8 хвилин засталося. 2 однольковых малюнка. Так, 4 в квадрате, 16, плюс 5, 21, помножить на 2, это 42, минус 1, это 41. И вот эта херня, няхай будзе 140. Все. Якое иранское слово для дома? Hue. Что значит не wait у иранском? Холера. Я не вучыў гэтую мову. Что? Вы ляснулись, альбо что? Так. Have яйт. Яйт гэта гейт. Штосьці гейт. Новая брама. Фраза Трейвенля может быть перекладена 7 разными способами. Якая из них не подыходить? Якая неправильная? Это старое древо мной Трейвенля. Трей 3. Трей... Усё, што сі дрэва. Трей, вен старое альбо канчатак. Вось гэта я не бачу гэтага самага. А што такое ле? Ле, недостатак мяне. Гэта старое дрэва мной не я не валодаю ім, гэта правільны пераклад. Яно не вельмі старое таксама. Я не старое дрэва таксама, вось гэта я не бачу, вось гэта не падыходзіць. Як бы вы сказалі наступную фразу іранскамі, у цябе вельмі доўгае імя. Просто шукаем імя і у прынцыпе ўсё. А мы не ведаем слова імя. Вода, дрэва, дом, слова, лор. Лорлу Раадау, ось няхай будзе.
як бы вы сказали па-іранскім, на мяне не разлічвайце. Ля. Можа быць. Я не ведаю, я зараз гляджу просто. А, ле. Просто літаральна гэта меморацыя. Так. О, что это такое? Выкарыстоўваючы прадстаўленыя тэрміны РАІ для напрамкаў, які будзе самы дакладны шлях, каб ён прайшоў з кропкі А ў кропку Б. Трэй, мне падаецца. Трэй. Трэй гэта дрэва, так? Няма такога увогуле. Адсутнічае. Гэта хлусня, гэта падманка. Паўсюль ёсць у кожным варыянце. Майн, там, матрэй. Можа быць вось гэта, давайте. Пофиг. У нас реально уже пошла 5-я хвіліна, у нас апошняе пытанне. У старажытнай Арындзі нумар 8 быў лічыўся гэтым самымі карцей разумнымі людзьмі Айрана, што яно з'яўляецца матэматычна ідэальным. Але толькі адна з іх лічылася ідэальнай па тыпу ідэальнай васьмёркай. Мне падаецца, гэта куб усё ж такі, тады яно атрымліваецца. Я не ведаю насамрэч. Можа, давайте вось няхай будзе вось такое, просто таму што прыгожа. Конец экзамена. Усё. Вось гэта давайте. Гринхаус. Няхай будзе. Усё, я ж усё пратыркаў. Што не пратыркаў? Альбо яно само залічыць. Вось гэта яшчэ. Вось гэта, няхай будзе. І вось гэта. Оп. Экзамен скончаны. Я віншую нас з праходжаннем экзамена. Результат экзамена мы даведаемся на наступны дзень. Адразу нам яго не дадуць. Готика 1 атрымлівае 1000, дзякую вялікае. Гэта было стрэсова і вельмі нахрен нечакана. Экзамен пасярэдзіне просто не халеры. Так, карткі ў мяне няма ўсё роўна. Банкаўскае сховішча, няхай яно будзе. Чаму? Да потому. Няма ніякай логікі. У мяне нават няма ключыка да гэтага ўсяго. Вось, усё паляцела да мяне. Вось он ключ ад санктума, які я не ведаю, куды мне скарыстаць. Нататка ад мэріі. Уф. І ведаеце што? Это таксама хутчэй за ўсё фінал. Ну, по тыпу, мы не зможам прасунуцца ў гэты дзень. Результат экзамена мы ацэнім... 51. Што яшчэ магу набыць? Компас. Давайте хронограф. Няхай будзе. Ніколі хронограф не выцягваў. Што яшчэ раз не дае? Я просто выцягнуў яго зараз. Калі вы выцягваеце, вы можете запусціць час. І у нас больше... Что такое rewind, я не ведаю. Зараз паглядзім. Фігура ў сейфе. Там толькі пашпарты былі. І гэта фонарі з пашпарты. Ідзем пераправерыць. Лепей пераправерыць. Сейф не такая частая. Так. Фігура ў сейфе. Не, фігура ў сейфе гэта ў мяне ёсць. Ты пра шахматную фігуру. Я падумаў, што ў ячэйкі. Я думаю, што я ў ячэйках прапусціў. Не, у ячэйках усё нормально, фігуру ў сейфе я ўжо бачыў. Яна ў мяне запісаная. Мне літаральна не хапае каралевы. І пры гэтым, ну, я каралеву ведаю, дзе яе здабыць, просто што яна не выпадае, ні халеры. Вось гэта праблема. Так, я хоць не заблукаў? Не заблукаў. Либо заблукаў. Вось яшчэ у нас ёсць один коридор, один варыянт, як мы можам выйсці адсюль увогуле. Зачынена. І ўсё, гэта канец. Насамрэч. Больше нічога няма. Тут вось ключыкам можам... Яшчэ пошта. Добра, на наступны дзень будзе пошта. Гэта ўсё. Гэта дзень, канец гэтага дня. На гэтым я буду скончваць, таму што мы ўжо амаль 8 гадзін.
Я, блін, пазлы крутыя, але мой мозг ламаецца ўжо трохі. Дарэчы, давайте скриншотики яшчэ панаробім вось гэтай халеры. Вось гэтая рэвалюцыя, я так разумею, было паўстанне, чырвонае супраць чорных. Фенаріс. Нешта тут. Кароль. Але зноў жа, гэта проста слайды і што мне з іх? Я ж не магу іх павялічыць, так? Я не магу бліжэй разглядзець іх. Не. Ну і ўсё. Это быў апошні слайд. А, не апошні, вось гэта апошні. Ну, у прынцыпе, окей. У нас ёсць цэлая кніжка, якая расказвае гэтую гісторыю, так што, у прынцыпе, нам слайды гэта не вельмі абавязкова. А, вось ёсць яшчэ адзін пакой, які можам упахнуць. Фрызер. А давайте. Ідэальнае заканчэнне. У нас гэта ўсё замарозіцца. Марожанкі не будзе, калі што, я адразу кажу. Няма тут марожанкі. Марозіва адсутнічае. Ёсць ось халадзільнік з льдом. Просто найлепшае, што у нас ёсць. Піва? О, слухай, гэта я не правяраў. Па выглядзе не. Бачыш, усе вось скрыначкі магчымыя для піва, яны пустыя. Так што не, піва таксама няма. На гэтым я буду скончваць. Я скончваю дзень. Так, канец дня. Хоць і прасунуліся далёка, але гэта ўсё яшчэ не канец. І мы, напрыклад, пазл з гэтым самымі. О, цікава, карпаратыўны кампус. У нас адначасовыя навуковыя і гэты самы, і шмат канферэнц-штук. Вось, мы хоць і прасунуліся, але ў нас усё яшчэ не хапае, напрыклад, пазл з шахамі ўсё яшчэ не вырашаны. Ён як бы пазл не складаны. Праблема ў тым, што нам шахі правільна не выпадаюць. Мы прайшлі экзамен, даведаемся результат экзамена ў наступны раз. Гэта будзе ў сераду. А заўтра у нас Baldur's Gate. Мы будзем у Baldur's Gate праходзіць на самай высокай складанасці. Плюс яшчэ, ну можа не самай высокай, з перманентнай карацей захаваннем. Не памятаю, якая яна канкрэтна ідзе. І будзем праходзіць з інтэграцыяй Твіча. Я зараз буду наладжваць гэту інтэграцыю з Твічом, каб вы маглі абіраць варыянты ў гульні. Паглядзім, да чаго гэта ўсё дойдзе. Вось, а вам жадаю добрага дня, добрага вечара ўжо вельмі нават вечара. Мы пабачымся з вами заўтра. Да пабачэння. Я развітваюся ўжо з вами. А я ж не паглядзеў, хто у нас чым займаецца і куды вас я збіраюся адпраўляць. У нас ёсць што? Дзе хто? Бачыш Граэля, ён гуляе ў Need for Speed. Бачу Bill Ash у Death Stranding. Бачу The Ladys Cake зноў у Need for Speed, толькі Carbon. Там Underground, Carbon і Need for Speed, да халеры. І Ватафака таксама у Death Stranding. Што такое? Што здарылася? Руді абяцаў сёння ўвечары ретра-стрым. Цудоўна, просто я ўжо не дасяджу. Мне патрэбна перапыначак. Вось. І так даволі доўгі стрым. Так, давайте я вас дам Bill Ash у павольнае падарожжа па Death Stranding. Перадаю ёй. Вам жадаю спакойнага добрага дня. Да Рудзі вы зможаце завітаць, калі пажадаеце, калі ён там пачне стрым. Я не ўпэўнены, калі ён яго пачне. Перадаю да Bill Ash. Добрага дня.